Раздел 8. Солнце на бесхмарном небе такое великое, яркое, расплавленное, что его не видать. Мором святла залито все навокал. Не ворухне обвялым листом клен на узбочине дороги, не отзовется птушка. Все живое разомлело, замерло, стаилося. Хоть бы подых ветру сколыхнул засмяглую гарачыню. Лес здалёк здаецца сінім. Понад лугам з рэдкімі стажкамі сена, над жытнім полем, якое пачынае ўжо жаўцець, пераліваецца, трымціць смуга. Пераджніўная пара. Калі жытні колас не наліўся, болей не нальецца. Зямля як прысак. Перасохла рэчачка паміж мястэчкам і вёскай Кавенькі. Толькі сям-там віднеюцца срабрыстыя лужынкі вады. Калі б у рэчцы вялася рыба, то цяпер яе можна было б лавіць без баўтушы, рукамі. У такую спякоту найчасцей здараюцца лясныя пажары. На доле ў сасонніку ўсё, ігліца, шышкі, вецце, сухое, як порах. Пакінь незатушаны вугольчык, не затапчы недакурак. І пойдзе шугаць, іскрыста белае полымя ад дрэва да дрэва, а выносістыя сосны імгненна будуць успыхваць, як свечкі. Спякотным полуднем по прасёлкавай дарозе да Кавенек праляскатаў коламі лёгкі вазок, запрэжаны шустрым мышастым жарабком. У гэтым вазку звычайна ездзіць аграном-драгун, але цяпер у ім малазнаёмы у казеньках чалавек высокі, худы. Перад хатай старасты чалавек спыняе ўзмыленага ўсяго ў мокрых пісягах жарэбчыка, адчыняе вароты, заязджае ў двор. Двор зарос травой, паркан пастаўлен на жывую нітку. На хляве прагніўшая страха. Аднекуль з-пад паветі выходзіць стараста Іван Буян, разамлелы, валасаты, в адной сподняй сародцы. Буян распрагае коня, вядзе пад паветку. Можа, кваску, Іван Прокопович, вынесі. Шэлег прагна прынікае да вялікай меднай конаўкі, зробленай са снарада. Дык глядзі коня. Я пайшоў. Можа, начаваць прыйду. Не турбуйцеся, Іван Прокопович, все будзе як трэба. Шэлег, не спяшаючыся, крочыць шырока, як майдан вуліцай, у другі канец вёскі пад самыя сасновыя пасадкі. Сасоннік рэдзенькі, малады. Праз яго вузкую паласу праглядвае паляна, а потым зноў лес. На вуліцы ні душы. Перад апошняй хатай на момант спыняецца, азіраецца па баках і, адчыніўшы веснічкі, ідзе ў двор. Гаспадар на ганку точыць бруском сякеру. Добрый дзень, Петро. Прыйшоў? Прыйшоў. Чакае з ночы. Ідзіце ў хату. У хаце паўзмрок, прахалода, праз прычыненыя аканіцы цэдзіцца скупое святло. На ложку поперак напаўляжыць чалавек, звесіўшы на падлогу ногі. Зачуўшы рыб дзвярэй, ён падхопліваецца. Ты, Іван Прокопович? Я. Здароў, Якубоўскім. Прысаджваюцца да стола, засланага белым абрусам. Якубоўскі, досыць малады, чарнявы, шырокія плечы шчыльна аблягае новае камандзірскае абмундзіраванне, нават з партупеяй. Вылеты камандзір, заўважае Шэлег. У сасонніку трое маіх,
і 3 перад вёскай у жыце. Баішся, што прывяду, як бы нездаволена гаворыць Шэлег. Не бойся. Стары воўк сляды блытае. Я не з мястэчка прыехаў, ды, здаецца, па пятах не ходзяць. Хоць усё можа быць. Ды кінь ты, Іван Прокопавіч. Дзеля тваёй жа бяспекі. Маё дело простае. Скочыў у лес і канец. Усё маё нашу з сабой, як сказаў адзін філосаф. У хаце ціха, чуваць, як дзынкае аб шыбіну муха. Адчуванне такое, што на дварэ толькі світае. Пахне полыном, мятай. Цяпер слухай, нахіліўшыся да твару Якубоўскага, пачынае Шэлег. Пра гэта можаш сказаць аднаму Валюжычу, болей нікому. 3 парашутыстаў злавілі, ты ведаеш. Але іх цэлая група, нібыта з радыёстанцыяй, мабыць, разведчыкі. Трымае з імі сувязь Міцуля Семён, ляснік з Грамоў. Міцуля наш, але ўсё адно падысці трэба тонка. Можа, патаіцца. Ты разумееш, што было б, каб удалося залучыць у атрад дэсантнікаў. У іх радыёстанцыя. З Масквой можна звязацца. Звабліва. Каб толькі ўдалося, удасца. Міцулю намацаў драгун. Парашутысты быццам хочуць далучыцца да партызан. Так што дзейнічай. Калі цябе чакаць, пытае Якубоўскі. Роўна праз тыдзень. Тыдзень, можа, пратрымаюся. Сачыць пачалі, факт. 3 паліцаяў запальнічкі заказалі, як згаварыліся. Так што наведваюцца ледзь не кожны дзень. Сям'ю Буян перавязе ў пятніцу, пакуль што в Азяркі. Асцярожны стук. Заходзіць драгун у расхлістанай шэрай сародцы без шапкі, але з партфелем. У вазку ехалі разам з Шэлегам, але драгун заскочыў да сувязнога ў суседнюю вёску. Сляды прывялі ў гэты двор, зычна пачынае ён. Самаўпраўная парубка. Гаспадар гэтага дома зваліў 2 сасны. З уладанняў, якія належаць вялікай Германіі. Немцы за гэта не хваляць, не дуры, Васіль, перарывае Шэлег. Што сказала Адась? Драгун адразу робіцца сур'ёзным. Адась быў у буйках. Мукі на млыне 2 тоны. Млынар сволач. Адчувае сябе як у Бога за пазухай. Колькі паліцаяў? 14, мясцовых 3. З буйкоў трэба пачынаць. Шэлег барабаніць пальцамі па стале. Вёска наша. Калі знішчым гарнізон, будзе база. Сем'ямі в атрад пойдуць. Важна, каб ні адна сволач жывой не выйшла. Наўрад ці адновяць тады немцы гарнізон. Ахоўваць буйкі лёгка, адна лясная дарога. Калі што ў лес, на хвіліну усталёўваецца цішыня. Валюжыч лазіць ля чыгункі, паведамляе Якубоўскі. Разбіліся на 2 групы, інструменты дастаюць. На днях што-небудзь будзе. Камсамольцы таксама варушацца, дадае драгун. Іх яшчэ зімой Анкудовіч арганізаваў. 6 чалавек. Аднаго свайго ў паліцыю паслалі у час арышту. Аўсяніка наконт зброі гэта яны ці рабілі. Аманал выкралі ў паліцыі. Аманал трэба забраць у атрад, патрабуе Якубоўскі. Частку можна аддаць. Інструмент для цябе таксама яны дастаюць. Ужо хутка 2 месяцы з таго дня, як немцы пачалі хампаць,
прымакоў і былых актывістаў. У мястэчку Шэлег не сустракаецца з драгуном. Яшчэ па вясне рашылі. Астаецца драгун. Шэлег з сям'ёй ідзе ў атрад. Шукалі месца для сям'і. Міны падкласці не паспелі, а цяпер чыгунку ахоўваюць немцы. Паблізу Гарбылёў партызаны пусцілі пад адхон цягнік. Міця пайшоў наймацца ў рамонтную брыгаду. Яна перашывае тупіковую каляю. «Нікса работа», — катэгарычна заявіў тоўсценькі дабрадушны з выгляду майстар-немец, акінуўшы хуткім позіркам шчуплую Міцеву постаць. За Міцю заступіліся рабочыя. «Пан, ён арбайтен чыгунка да вайны, спецыяліст. Гутарбайтен». Майстар з недаверам яшчэ раз зірнуў на Міцю і гэтак жа хутка, як і прыняў, адмяніў рашэнне ранейшае. «Хорошо, я писать твой фамилий. Только гельд маешь получать з наступны тыдзень. Будзе проверка работа». Задаволены сваёй праніклівасцю, майстар зарагатаў. Спрыту у рабоце рамонтнікі не выяўляюць. Раз-пораз наладжваюць перакур, падоўгу адпачываюць, і такое ўражанне, што пуцейцы сабраліся выпадкова і хутка разыдуцца кожны па сваім. Немец-майстар, здаецца, не звяртае ўвагі на яўны гэты сабатаж. Часта некуды збягае, імкліва перабіраючы кароткімі ножкамі, потым паяўляецца шаблонам у руках, вымярае ўзровень нахілу, таропка запісвае лічбы ў сшытак з чорнай вокладкай, час ад часу знімаючы форменную шапку з блішчастым казырком і выціраючы пот пачырванелай лысіны. Прозвішча немца Фогель. Рабочыя яго не баяцца. На перакурах нізенькі гулік стараецца чым-небудзь дацяць рабога хадоську. Робіць гэта з вялікай асалодай. «Мычыпар», — прыстае да хадоські, «раскажы, як паступаў у акадэмію». Пуцейцы усміхаюцца. Іх замаўляе, мабыць, не сама гісторыя, чутая 1000 разоў, а не адчэпная гулікава упартасць. Міця таксама ведае гэту гісторыю. Да вайны хадоська збіраўся стаць памочнікам машыніста. 3 ці 4 разы ездзіў паступаць на курсы, але правальваўся на іспытах. Іспыты не цяжкія. Трэба было ведаць 4 дзеянні арыфметыкі, дробы і напісаць невялікую дыктоўку. Дыктоўку якраз і не мог асіліць хадоська. Па чутках нават у сваім прозвішчы рабіў памылку, напісаўшы замест «Нічыпар» «Мычыпар». «Мычыпар», працягвае дапытвацца гулік. «А ты б цяпер паехаў паступаць? Цяпер жа па-руску пісаць не трэба. Едзь, паступіш». Пуцейцы рагочуць. Разам з імі раздзірае да вушэй шырокі рот хадоська. «Не паступай, Мычыпар, у машыністы. То я проста пажартаваў. Ідзі ў паліцыю. Дадуць амуніцыю, вінтоўку, гарэлкі колькі хочаш пі. Будзеш начальнікам над намі. Хадзі сабе па шпалах, як Фогель ці Адамчук. Убачыш, што кардаш слаба ўколвае, у каршэнь яму ў хрыбет. Мліна, а? Рукі будуць чыстыя, без мазалёў. Ну навошта табе ішачыць з намі? З тваім здароўем я даўно пайшоў бы ў паліцыю. Няма ў мяне толькі здароўя.
рагоча Хадоська. На обед путейцы паселі под тупіковы насып у тень, горача і душна. У нерухомым, нібы застылым паветры востра пахне полыном. Павольна, нечутна плаваюць стракозы. За 2 леты пуці да тупіка зараслі страшэнна. Клуначкі з хлебам, цыбуляй, агуркамі. Фогель падаўся обедать на станцыю. Митя нічога з сабой не ўзяў, не думаў, што з першага дня прыйдзецца стаць на работу. Ідзі сюды, паклікаў Кардаш. Пасядзім, пагаворым, перакусім трохі. Пуцеец маўкліва адлажыў на разасланую паперку кавалак хлеба, 2 маласольныя агуркі. Еш, да вечара далёка. Сам укусіў разы са 2 і, адсунуўшыся глыбей у тень, лёг на спіну. Кончылася твая навука. Стараўся, галаву ламаў, і прапала ўсё. Немец адукацыі не пытае. Біка і лом і ўсё. Вайна ж яшчэ не кончылася, запярэчыў Міця. Далёка немец зайшоў. Гавораць, Маскву акружае. Калі такое было? Паспрабуй цяпер выгнаць. Пра Маскву брэшуць, прамовіў Міця. Кардаш, прыўзняўшыся, спалохана азірнуўся, зноў лёг, хвіліну памаўчаўшы, спытаў: А ты адкуль ведаеш? Чытаў іхнюю газету. Разбіраеш? Разбіраю. Кардаш заплюшчыў вочы, нібы размова яго зусім не цікавіла. Помаўчаў некалькі хвілін. Нарэшце асцярожна, з жэстам рукі папрасіў Міцю прысунуцца бліжэй. А што яны пішуць у сваіх газетах пра нас? Народ наш. Што думаюць рабіць з намі, які будзе парадак? Не ведаю, не пішуць пра гэта. Хваляцца, што заваявалі зямлю. Заваявалі. Кардаш павярнуўся тварам да Міці. Дык я ж пра гэта і кажу. Павесяць табе бірку з нумаром на шыю і будзеш грукаць молатам. А ён над тваёй душой павісне. Ён пан, а ты нішто. Майстар не прыціскае, здаецца. З Фогелем можна жыць, згадзіўся Кардаш. Рабочых не б'е. А хто б'е? Спытаў Міця. Немцы на станцыі б'юць, ды яшчэ як. Адамчук, калі што, руку таксама прыкладвае. Той Адамчук, што да вайны майстрам быў, той самы. Рад, што немцы хоць у брыгадзірах пакінулі. Выслужваецца. Кардаш накрыў твар шапкай, змоўк. Гарачыня не спадае. Сонца плыве ў бязвоблачным блакіце і паліць нясцерпна. Над чыгункай трымціць смуга. Здаецца, там, за станцыяй, рэйкі канчаюцца, і між зялёнага поля віецца рэчка. Міця ўспомніў нядаўнюю ноч, праведзеную ля радыёпрыёмніка. Вайна дасягнула данскіх стэпаў. Там гэтак жа нясцерпна паліць сонца, грымяць гарматы, над стэпам дым і пыл, сонца не відаць. Нашы адступаюць, і пыл на іх тварах, на губах, у горле. Калі скончыцца адступленне і на якім рубяжы? Стэп шырокі, бяскрайні,
расце там трава, кавыль і перакаці поле. У небе кружаць орлы. Не, цяпер не орлы, а нямецкія самалёты. Кідаюць бомбы на байцоў, запыленых, змучаных. Бомбы немцы вязуць па чыгунцы. Можа, па гэтай самай, на якой сённяшняя дня працуе Міця. Ён, значыць, памагае немцам. І ўсе пуцейцы, якія тут з вясны, таксама памагаюць. Ці думаюць яны пра гэта? Што збіраюцца рабіць далей? Рамонтнікі, затуліўшыся ў цяньку, спяць. Пахрапвае з-пад насунутай на твар шапкі кардаш. Маладыя тыя, што, як і Міця, хадзілі да вайны ў школу, заядла дымяць самасадам і слухаюць Гуліка, які пацвельваецца з хадоські. «Мычыпар», — прыстае Гулік, — «раскажы, як ты хацеў жаніцца з Ганкай?» Хадоська робіць выгляд, што спіць. «Мычыпар, ты як паклаў Ганцы на калена руку? Дык яна што?» «Я не клаў на калена рукі», — адзываецца Хадоська. «Ты ж не бачыў? Не таіся, Мычыпар, я ўсё ведаю. Ганка табе спляжыла па мордзе. І ты пайшоў дадому, правда?» «Ды не спляжыла». Міця падняўся, адышоўся прэч, натужна скрыгочучы тармадамі, да станцыі набліжаецца цягнік. Гэта 5-ты састаў, які прайшоў з раніцы. Але тыя 4 праскочылі станцыю сходу. Назаўтра Міця ўбачыў Адамчука. Нізкі, каржакаваты чалавек з чырвоным тварам, нібы толькі што вылецеў з лазні, спрытна скача па шпалах, загадвае, пакрыквае. Позірк вачэй рашучы, цвёрды. Здаецца, Адамчук ходзіць па ўласным двары, так вольна і ўпэўнена трымаецца. На першы погляд, не Адамчук памочнік у Фогеля, а Фогель у яго. Ну а як калаціўся ён, калі разам з Міцем мінулым летам ляжаў у кар'еры пад бомбамі? «Пан», — падумаў Міця, — «такімі былі і паны». Пры Адамчуку тэмп работы прыкметна ўзняўся. Нават Гулік прыціх і не падколвае, як учора, абыякава Хадоську. Брыгадзір стаіць над каркам, як прыганяты. Відаць, яму падабаецца адчуваць сябе начальнікам. Ведаць, што ніхто з тых, хто зацята б'е кіркай, варочае жалезным ломам шпалы, не запярэчыць і не агрызнецца. Міця шалёна ненавідзіць Адамчука. Боль, крыўда, што сабраліся ў грудях за апошні год, як бы увасобіліся ў жывы вобраз. Ва ўяўленні Міця малюе карціны расправы з брыгадзірам. Вось ён душыць яго за горла. Адамчук хрыпіць, на слізкіх губах пена, пухатыя вочы наліваюцца крывёю. Здраднік просіць літасці, але Міця няўмольны. Праз некалькі хвілін такая кара здаецца недастатковай. Прыдумвае страшнейшую. Бачыць Адамчука прыстаўленым да тэлеграфнага слупа. Паўз слуп ідуць пуцейцы, плююць свайму начальніку ў твар, б'юць нагамі ў тоўсты жывот. На 3-й дзень Міця непрыкметна кінуў у адхон у высокую траву гаечны ключ.
Салдатам-ахоўнікам, якія занялі другую пустую будку ля птахавага пераезда, мясціна падабаецца. Іх 10, з імі сабака. 8 радавых, 2 унтэр-афіцэры, аўчарка Касо, аддзялення ахоўнай роты. Камандзір аддзялення нейкі камлюкаваты ліпке, адначасна і начальнік штуцпункта нумар 16, як цяпер называецца будка. Мясціна і 2-кіламетровы участак чыгункі падабаюцца салдатам, таму што размяшчаецца блізка ад мястэчка, ад харчовага склада. Але, зрэшты, не гэта галоўнае, пра галоўнае маўчаць. Салдаты радуюцца, што іх улада на палатне распаўсюджваецца толькі да лесу. Лесу у душы пабойваюцца ўсе. Было б, вядома, прыемна слухаць лясных птушак, ласавацца ягадамі, дыхаць свежымі пахамі. Але ж партызаны, пра якіх салдаты наслухаліся, калі служылі яшчэ ў Польшчы, ля самага Фатерлянда, менавіта і жывуць у лесе і страляюць адтуль. І таму, што салдатам выпала ўдача, яны з першага дня сталі горача завіхацца, каб ператварыць звычайную будку у гняздо абароны. Батальённае ротнае начальство ў мястэчку часцей, чым іншыя штуцпункты, яно праверыць гэта. Салдаты будуюць дзоты. 2 драўляныя, засыпаныя зямлёй і абложаныя дзёрнам склепчыкі звернуты сваімі амбразурамі ва ўсе 4 бакі ад будкі. Матэрыял гатовыя памечаныя лічбамі бярвенні і шчыты падвезлі са станцыі. Але на трэці дзень высветлілася, што не хапае некалькіх бярвенняў, каб завяршыць апошні 3-й ярус накату. Унтэр-афіцэр ліпке загадаў спілаваць сасну. Быў ясны летні поўдзень. У сінім небе лёгкія хмурынкі, на поле ўсё буяе, аўсы пачынаюць красаваць ячмяні, звіняць мушкі і пчолы. 2 салдат, увязаных на цельных сарочках, грузны з адвіслым жыватом Венігер і малады касавокі аўстрыец Петерле, які на фронт не трапіў дзякуючы таму, што прырода бадаравала яму гэты недахоп, узяўшы сякеру і пілу, рушылі пад сасну. Спакваля па кругу абышлі дрэва, як бы прыкідваючы, ў які бок яго валіць, патупалі на грудку, але ніводзін не ўзяўся за тапор. Салдаты прыселі. Петерле выняў з кішэні штаноў пачак цыгарэт, патрактаваў Венігера і, пстрыкнуўшы запальнічкамі, абодва закурылі. Пад сасной цянёк, прахалода, на доле, паросшым рэдкай жорсткай травой, расколатыя чарнаватыя шышкі. З грудка, як на далоні, відаць мястэчка, зялёнае, прывабнае. Дым ад цыгарету ецца шызымі колцамі, нябачна раствараючыся над галавой. Салдаты кураць, маўчаць. Слухай, Петерле, пачынае Венігер, у вас у Тіролі лясы? Лясы, сасна, елка, бук, граб, много лясоў. Па гарах і схілах скрозь, у далінах менш. Ты любіш лес? О, асабліва, калі пайсці туды з фрэйлен. Ой,
няшчасны кныр. Вы, аўстрыйцы, все бабнікі. Лягчэй на паваротах, гер Венгер, пярэчыць Петерле. Сам фюрер з Аўстрыі. Дарэчы, ён нарадзіўся недалёка ад мясцін, адкуль паходжу і я. Дык бяжы, крычы, дубіна. Ну, чаму не хваліся, а? Пішы рапорт камандзіру батальёна, атрымаеш орляў без чаргі. Петерле высокі, статны. Вузкі, досыць прыемны твар, з гарбінкай нос, русявыя з прыгожым зачосам валасы. Крыху псуе аблічча косае, як у зайца, левае вока. Заўсёды здаецца, што Петерле падміргвае нябачнаму субяседніку. Першыя 2 гады ён меў ільготу. На віхлястым аўтамабільчыку, прыстасаваным да горных дарог, звозіў у даліну на малочны завод блішчастыя бетоны з малаком. Іграў на дудцы жалейцы, падобнай да тых, якія былі ў кожнага пастуха, хадзіў на вечарынкі. У армію Петерле забралі, калі яму споўнілася 23 гады. І ён рады, што трапіў у ахоўны батальён, а не на фронт. Орляў будзе восенню, гаворыць Петерле. І цяжка зразумець, сур'ёзна ці жартуе. Пасля поўнага года службы. Закон ёсць закон. Нават калі б я даводзіўся пляменнікам самому фюреру. Дурань, сплёўвае Венгер. Мало такіх, што нават і не нюхалі казармы. Аціраюцца каля баб. Восенню ў нас хораша, не слухаючы, працягвае Петерле. Цішыня, вінаградны сезон, свіныя сасіскі з чырвоным перцам. Ой, казіны сыр, вяселлі, слімак. Цяпер ты гэта бачыш толькі ў сне. Загадай ліпке, сасніш. Будзеш тарчаць у гэтай дзірцы да другога прышэсця. У вас кіслы настрой, гер Венгер. Петерле кладецца на спіну, падклаўшы рукі пад галаву. Вы не з той нагі ўсталі. Вышэй галаву. Ой, всё ідзе найлепш на гэтай лепшай з планет. Восенню вайна скончыцца, на фронте перамогі. Нельга не радавацца салдату вялікай арміі фюрера. Брандахлыст, крывіцца Венгер, сабачы недаробак. Пакаштаваў бы хлеба на фронте. Што б ты запеў тады? Кожны горад бярэцца крывёй. Наколькі мне вядома, гер Венгер, вы таксама не былі на фронте. Я сумняваюся, ці хочаце вы туды. Мяне не пашлюць на фронт. Хоць у гэтым я маю перавагу перад такімі асламі, як ты. Тон размовы паміж Петерле і Венгерам яшчэ нічога не гаворыць аб іх сапраўдных адносінах. Яны дружаць, добра адзін другога разумеюць. Венгер не малады, яму пад 50, і ведаў ён іншыя часы. Шахтёр з Сілезіі, Штейгер. Ён некалі належаў да сацыял-дэмакратычнай партыі, быў нават функцыянерам, арганізаваў касу узаемадапамогі ў маленькім пасёлку. За гэта, пасля таго, як да ўлады прыйшлі нацысты, адсядзеў год у канцэнтрацыйным лагеры, адкуль яго выпусцілі датэрмінова як спецыяліста. На фронт не паслалі,
Яго асоба не заслугоўвала поўнага даверу. Але калі пачалася вайна, не пакінулі і ў шахце. Служыў на мытні ў Польшчы. Адтуль, калі ў фюрэра з салдатамі стала туга, накіравалі ў ахоўны батальён. Вясной на Волхаве загінуў яго сын. Яму было ўсяго 19 гадоў. Да арміі, да вайны з Расіяй маршыраваў у калонах Гітлер-Югенда, зычна спяваў і прызваны ва ўзброеныя сілы, а з бацькам не перапісваўся. Петерле, з якім яшчэ ў Польшчы зблізіўся Венігер, не намнога старэй за Курта сына. Там, ля будкі ўзводзячы дзоты, салдаты і сам унтэр-афіцэр Ліпке ў адных нацельных сарочках, а некаторыя, нават скінуўшы іх, грукаюць, стукаюць, рэжуць заступамі дзёран, насвістваючы кожны сваё, а гэтыя пад сасной сядзяць ужо цэлыя паўгадзіны і яшчэ не ўзяліся за сякеру і пілу. Так да бясконцасці працягвацца не можа. Слухай ты, казіны малакавоз, гаворыць Венігер, не хочацца мне нішчыць сасну. І мне не хочацца. Але ж аб гэтым ты не скажаш унтэр-афіцэру Ліпке? Не скажаш? Пабаішся? Магу сказаць у больш прымальнай форме. Як гэта? Скажу, напрыклад, што сасна спадабалася лейтенанту Эрліху, і што я ўспомніў аб гэтым, узяўшыся за топор. Могу прыбавіць, што Эрліх цэлую гадзіну хадзіў вакол яе і нават хацеў прысесці. Паспрабуйце даказаць, што гэта не так. І наўрад ці адважыцца распытваць унтэр-афіцэр Ліпке лейтенанта Эрліха аб яго пачуццях. Такіх штучак не прымаю. Венігер падняўся, тужэй зацягнуў рэмень на жываце. Скажу без віхляння. Узышлі на пераезд. Петерле несе пілу і сякеру, Венігер з пустымі рукамі, абодва ідуць да будкі, дзе завіхаюцца астатнія салдаты. Праляцеў цягнік, нагружаны, цяжкі. Все разагнулі спіны і, трымаючы ў руках інструменты, праводзілі яго позіркамі, пакуль не прагрукатаў апошні вагон. Што здарылася? Крыкнуў Ліпке, выціраючы пот загарэлай шыі. Чаму не працуеце? Не крычы, Руді. Венігер назваў унтэр-афіцэра па імені, даючы знак, што размова будзе інтымнай. Тое, што прагулялі, адробім вечарам. Ёсць прычына. Унтэр-афіцэр, нахмурыўшы брові, з неразуменнем пазіраў на Венігера. Той падступіў да яго. Ты можаш сказаць, колькі мы тут прабудзем? Што за дурныя пытанні, ты салдат? Не ведаеш. Дык навошта сеять бруд там, дзе жывем? А? Паглядзі на сасну. Я тебе не разумею, што ты хочаш сказаць? Не варта, Рудзі, валіць сасну, яна ўпрыгожвае месца, дзе будзем жыць. Хіба табе не захочацца паляжаць у ценьку? Ай, глупства, загад ёсць загад. На 200 метров ад чыгункі лес все адно паваляць. Ды кто лез? А гэта ж одно дрэва. Ідзіце,
і валіце. Ліпке павысіў голас. Накат трэба закончыць да заўтра. Загаварыў Петерлі, які да гэтага маўкліва стаяў збоку. Гер унтэр-афіцэр, са сна спадабалася лейтэнанту Эрліху. Я чуў сам, сказаў, цудоўнае дрэва. Хадзіў вакол, любаваўся. Я ўжо гаварыў аб гэтым геру Венігеру. Ну і што? Мне яна, можа, таксама падабаецца. Лейтэнант Эрліх яшчэ сказаў, што дрэва нагадвае яму радзіму, скінуў мундзір і паўгадзіны сядзеў у ценьку. Унтэр-афіцэр Ліпке яшчэ болей нахмурыўся. Яго шырокі, зрэзаны маршчынамі твар зрабіўся злосны. Венігер з гэтым аўстрыйцам задалі загадку. Загадак Ліпке не любіць. Ва ўсім паважае дакладнасць, яснасць. Д'ябальшчына, гаворыць унтэр. Нічога не зразумееш. Лейтэнант жа не гаварыў, каб не чапалі дрэва. Ён спадзяецца на вашу здагадлівасць, гер унтэр-афіцэр, прыходзіць на выручкі Петерлі. Ведае, што вы ўгадваеце яго жаданні, як у Польшчы з тымі гусямі. Гісторыю з гусямі памятае кожны з аддзялення, якім камандуе унтэр-афіцэр Ліпке. Дзякуючы ёй на аддзяленні як бы проліваецца святло дабрачыннасці з боку камандзіра роты лейтэнанта Эрліха, і даброты жыцця яно адчувае трохі лепш, чым іншыя аддзяленні. І ўсё за адной добра адкормленай тлустай гусі. У Польшчы салдаты ахоўвалі элеватар і, карыстаючыся тым, што зерня хапала, тыдні за 2 да каляд кожны набыў сабе гусь. Гусі жылі ў дашчаным хлеўчуку, размешчаным на процілеглым канцы двара наводдаль ад дома, які займала аддзяленне. Але ўсё адно дзела пахла гауптвахтай, калі не ад чым-небудзь большым. Бо хто мог паручыцца, што сытае гусінае гергетанне не даляціць да вушэй начальства. Тады пайшлі на хітрасць. Склаўшыся, прикупілі да 10 гусей 11-ю. Яе наканавалі лейтэнанту Эрліху. Аб гэтым напаўжартам намякнулі яго дзяншчыку, прыблудзіліся, маўляў, гусі, ёсць нават адна лішняя, але не рэзаць жа іх цяпер. Сільвестр блізка. Дзяншчык цудоўна ўсё зразумеў, а лейтэнант да самага свята не пачуў недазволенага паблізу ад вайсковага аб'екта гергетання. Ты ліс, Петерле, усміхнуўшыся, гаворыць Ліпке. Хітры аўстрыйскі ліс. Не ведаю, як лейтэнанту, а табе цянёк падабаецца. Але дзе мы возьмем дзерава для накату? Привязем на ваганецы со станцыі, гер унтэр-афіцэр, выгукнуў салдат, там цэлыя штабелі. Петерле пераможна зірнуў на Венігера. Той стаіць нахмураны, злосны. Маладзейшы у душы смяецца са старэйшага. Петерле лепш ведае, што, ходзячы на цянькі, ні да чаго не дойдзеш.
У гэтым жыцці не прыходзіцца разлічваць на шчырасць, сумленнасць, на прамыя дарогі. Удачу якраз прыносіць тое, што людзі прызвычаіліся называць дрэнным: хітрасць, падман, падладжванне. Калі хочаш жыць, віляць хвастом, таксама навучышся. Прыходзячы да Юрыя Басняка, Сергей заўсёды застае яго на канапе, прыстаўленай да грубкі. Апрануты ў зялёны халат з пантофлямі на валасатых нагах, ён або ляжыць, пазіраючы ў столь, або сядзіць, абхапіўшы калені рукамі. Сядай, не мяняючы позы, запрашае Юрый. Пракляты радыкуліт. Месца не знаходжу. Побач з Юрыем іншы раз сядзіць Франя Бейзік. Чарнявая, падобная на цыганку, з прыгожымі, ледь-ледь касаватымі вачамі. Юрый жыве ў Фране на становішчы прымака. Ёй належаць і два гэтыя пакойчыкі ў драўляным барачнага тыпу НТСаўскім доме. І ўся вопратка, што на Юрыю. Аднак у Франіным доме Юрый адчувае сябе поўным гаспадаром. Франя, загадвае ён, зрабі так, каб цябе не было. Нам трэба пагаварыць. Франя, апусціўшы вочы, выходзіць з пакоя. Яна як бы саромеецца Сергея, ніколі не ўмешваючыся ў яго размовы з Юрыем. Ён адчувае сябе таксама неякавата. У тым, што Франя, нічога не ведаючы пра мужа, які на фронце ўзяла прымака, няхай сабе і Юрыя, ёсць штосьці ганебнае. Прыліпла, прыжмурыўшы вочы, падміргвае Басняк. Зімой ледзь упрасіў пусціць на кватэру, а цяпер без слёз не развяжешся. Баба як кошка, хто пагладзіць, то і добры. Няўстойлівы элемент, баба. Сам вінаваты. Мог пайсці на другую кватэру, да якой-небудзь 80-гадовай. Калоў бы ёй дровы, друг ты мой, Сергуша. Ты зеломал і несмышлен, як гаворыцца ў свяшчэнным пісанні. Апрача хваробы, якая зрабіла мяне няздольным да фізічнай працы, у наяўнасці, так сказаць, аспект палітычны. Не забывай пра від на жыхарства, які магчымы з высокага дазволу мясцовага паліцай-прэзідэнта. Хто з так званых бобікаў, хоць у іх галовы падобны на, да каменных шароў на набярэжнай маёй дарагой Адэсы мамы, мог бы паверыць, што такі бадзяга, як і я, здольны надоўга ўтрымацца ля асобы, якая, мякка кажучы, дыша на ладан. Хіба ж мяне выпусцілі б з турмы, каб не Франя? Зрабілі б звычайныя харакіры і канцы ў баду. А тут сталая прапіска, амаль што шлюб па законах ваеннага часу. А як жа ты пакінеш Франю? Яе ж абвінавацяць? Басняк робіцца сур'ёзным. Франя хорошы чалавек. Расстацца з ёй будзе нялёгка. А дзе другое выйсце? Я ж камандзір, старшы лейтенант. Прыйдуць нашы, спытаюць за ўсё, за акружэнне, за палон, за гэтыя паўгода мядзведжай спячкі. Прычым тут акружэнне, не разумее Сергей. Хіба ты трапіў добраахвотным? Жаўтароты ты яшчэ, Сергуша, не ведае жыцця. Хто мне ці табе паверыць, што мы біліся да апошняга патрона? Скажуць, шкуру ратавалі. Будь спок.
Праўда, у мяне адзін дакументцік у наяўнасці. Пачытай. Юрый расшпільвае халат, задзірае сарочку пад левым плячом. На смуглявай густа зарослай спіне сінеюць 3 вялікія небырваныя рубцы. Пачастунак Адольфа Гітлера. Прах безвіннага отрака Юрыя мог бы даўно пакоіцца ў гліністай зямлі пад горадам Умань. Жалезнае здароўе не пусціла да прайцоў райскія кушчы. Я, Сяргуша, купаўся круглы год, цёплая вада ці ледяная. Таму вылежаў 12 дзён у пшаніцы, еў, так сказаць, злакі у іх першародным выглядзе. Выжыў, хоць кашчавая стаяла над галавой. Зараны гэтыя! Юрый апускае вочы, прыцішае голас. Адольфу прыйшлося трошачкі раскашэліцца. 5 салдатиков, мягко кажучи, носами в землю. Это только тыя, что трапили на мушку. А я еще и пару гранаток шпурлянул. Юрий, широкоплечий, черноволосый, с хударлявым мужным тваром, выкликае у Сергея суперечлівае пачуцці. Ён хвалькоў, гэтым няма сумнення. Калі сапраўды такі адважны, то не сядзеў бы, трымаючыся за спадніцу этой франі. Даўно пайшоў у лес, у мястэчку яго нішто не затрымлівае. Нейкай часткай сваёй свядомасці Сергей насцярожаны да басняка. Але ён бачыў яго другім. Разам прасядзелі ў камеры болей за месяц, спалі на адных нарах, на трухлявай саломе, ели з адной міскі. У цагляным падвале раённага банка, які паліцыя пераабсталявала пад каталажку, за месяц перавярнулася процьма народу. Туды садзілі затрыманых у начны час сабатажнікаў, гэткіх, як басняк, прымакоў, якія на прадвесні, баючыся, што яны пойдуць у лес, немцы хацелі прыбраць да рук. Сергей ведае, басняку пагражалі паслаць у лагер ваеннапалонных, схіляючы, каб паступаў у паліцыю. Ён не паддаўся. 2 разы вадзілі да начальніка паліцыі, вяртаўся з успухлымі шчокамі, але вясёлы, спакойны. 2 разы адразу пасля арышту білі шампаламі і Сергея. І менавіта тады, ў першыя дні, ён зблізіўся з Юрыем. Калі першы раз вярнуўся з-пад шампалоў, яму ўсыпалі 20, і кінуўся на нары тварам у салому, плачучы і хаваючы бяссільныя слёзы свайго сораму, яго ўсцешыў нехто іншы, як басняк. Ён маўкліва прысеў побач, падняў на спіне сарочку, і Сергей адчуў, што ён прыкладвае да яго спіны, да самых балючых мясцін, холодную сталь ляза. Лязо ад цела награвалася. Юрый адыходзіў, апускаў яго ў бачок з вадой, што стаяў пры дзвярах, і прыкладваў зноў. Боль сапраўды сцішыўся. Але куды даражэй было другое. Сергей нібы ўпершыню адчуў, што такое таварыш у цяжкую хвіліну. «Адкуль у тебя нож?» — спытаў назаўтра Сергей. «Нож?» Юрий адвярнуўся да сцяны, расхінуў пінжак і непрыкметна для Сергея з нейкай патайной складкі выхапіў адточаную бліскучую фінку. Не нож,
а зброя у мэтах самааховы. Мы ж не ў цешчы ў гасцях, а ў немцаў. Зразумеў, Верабей? Это было нялёгка, рызыкоўна пранесці ў камеру фінку. Усіх, хто трапляў сюды, старанна абшуквалі, адбіраючы не толькі жалезныя рэчы, а рамяні, папругі. Сергей з павагай зірнуў на Юрыя. У заплёванай бруднай каталажцы з рудымі падцёкамі на сценах, кіслым спёртым паветрам, тупатам паліцэйскіх над галавой, Юрый адчуваў сябе як дома. Ні на хвіліну не вешаючы носа, сыпаў анекдотамі, расказваў сотні вясёлых гісторый. У яго прыемны, грудны барытон, і вечарамі, калі ў камеры ледзь бачна трапятаў язычок каганца, шчодрасць, якую паліцэйскія дазвалялі не кожны вечар, а арыштаваныя ў расхлістаных зрэбных сарочках з нячэсанымі ўскудлачанымі галовамі, з чорнымі нагамі ў покат клаліся на нары, Юрый пачынаў спяваць. Песень, як і розных гісторый, ведаў безліч, былі вясёлыя, сумныя, рускія, украінскія і нават блатныя. Мар'яночка моя, ты славная, твоя грудь, два тугих бугарка. Сергей заўважыў. Арыштаваныя, нягледзячы на тое, што з прыемнасцю слухалі Юрыя, рагочучы пасля яго жартаў, анекдотаў, трымаліся з ім, як бы са стояным недавер'ем, з дапытлівасцю, якая не знаходзіла выйсця у шчыра і проста зададзеных пытаннях. І гэткіх жа ясных адказах. Там у камеры Юрый пра сябе не расказваў. Ніхто не ведаў, хто ён і адкуль. Ведалі, што акружэнец, прымак, такіх паліцыя нахапала многа. Зімы яшчэ яны рэзалі і калолі на паліцэйскім двары дровы, чысцілі канюшню, прыбіральню. Двое ці трое, спалохаўшыся няпэўнасці, якая чакала іх наперадзе, згадзіліся стаць паліцэйскімі. Мясцовыя людзі, звязаныя паміж сабой чымсьці небачным, але трывалым, моцным, заўсёды з насцярогай ставяцца да чужых. Магчыма, гэтым і тлумачыўся той схаваны за знешняй добразычлівасцю недавер да Юрыя, які свяціўся ў вачах дзядзькоў, што разам з ім і Сергеем сядзелі ў каталажцы. Мясцовы чалавек, які зрабіў злачынства, адчуе гэта не толькі сам, але і яго сваякі, родзічы у другім і нават трэцім калене. А што возьмеш з чужога? Сёння ён тут, а заўтра няма. Сярод местачковых паліцаяў больш палавіны такіх, якія невядома адкуль прыплылі. Так думаў Сергей, стараючыся разгадаць прычыну той халаднаватай дапытлівасці, насцярожанай цікаўнасці, з якой арыштаваныя глядзелі на Юрыя. Юрый як бы, быццам не адчуваў гэтага. Сам ён нікога ні аб чым не распытваў, не праяўляючы абсалютна ніякай цікавасці да таго, за якія правіннасці трапілі ў камеру яго часовыя таварышы. Вось гэтая як бы далікатнасць, а таксама незалежнасць, з якой Юрый трымаў сябе перад паліцэйскімі, ўсё больш умацоўвалі Сергея ў думцы, што Юрый чалавек надзейны. Сергея выпусцілі першага. За 2 ці 3 дні перад гэтым, вясновым вечарам, калі распрануўшыся ад млоснай духаты летне дагала, яны ляжалі на нарах, размаўляючы аб кнігах і кінафільмах, Юрый нечакана прызнаўся, што ён старшы лейтэнант, камандаваў ротай,
родам з Адэсы, трапіў у акружэнне пад Уманню, уцёк з жытомірскага лагера. Расказваў Юрый гэтак усхвалявана, што не верыць яму было нельга. Той вечар іх канчаткова зблізіў. Інстынктыўная перасцярога, якая жыве ў кожным, хто адчувае, што адно неасцярожнае слово можа каштаваць жыцця, не дазволіла Сергею лішне развязаць язык. Ні слова не сказаў ён пра хлопцаў, пра пачатую імі справу, пра Міколу, які з павязкай паліцэйскага на рукаве ўжо двойчы завітваў у камеру, непрыкметна падміргваючы яму, Сергею. Звярок насцярожанасці, які ўсё ж прытаіўся у даверлівай Сергеевай душы, трымаў вуха вострай пазней. Калі Юрыя выпусцілі, і калі Сергей па 2, той па 3 разы на тыдзень заходзіў на кватэру да Юрыя. Хлопцы супроць дружбы з Юрыем. Ніхто з іх, за выключэннем Вілюгі, не захацеў з ім знаёміцца. Сергей разумее, што не проста так нагаворваюць яны на басняка. Калі глядзець іх вачамі, то Юрый сапраўды не заслугоўвае даверу. Але існуе непісаны закон, паводле якога людзі ў стане ўтрапення, у стане ўзрушанай душэўнай раўнавагі самі імкнуцца насустрач сваёй пагібелі. Сергей не знаходзіць сабе месца ад горычы, яго гонар, самалюбства ўтоптаны ў гразь шампаламі, пад якія яго двойчы клалі паліцаі і аб якіх, безумоўна, ведае кожны ў мястэчку. Яму Сергей проста не можа, не здолее, каб яго нават прымусілі прыстасоўвацца да тых форм барацьбы, да якіх фактычна схіліліся астатнія. Ды і на носе Германія. Таму ён прагне барацьбы адкрытай, хоча страляць ва ўпор, не хаваючыся ва ўсіх гэтых паліцаяў, немцаў, іх прыслужнікаў. Яго істота напаўняецца дзікай радасцю, калі ён пачынае ўяўляць, як расправіцца з усёй гэтай зграі, як будзе, не ведаючы літасці, рэзаць, калоць, страляць, знішчаць ненавісных яму вылюдкаў. Менавіта тут пачынаецца супярэчнасць. Сергей адчувае, што ён, як і ўсе яго таварышы, звязан па руках і нагах адказнасцю за сям'ю, за яе лёс. Разумее, што ніхто не пашкадуе яго бацькі, маці, сястры і брата, калі толькі стане вядома, што яго ў мястэчку няма. Тым болей, што ён мечаны, у яго воўчы білет, але ў той жа час ён не можа сабе ўявіць, што яго павязуць у Германію, што там, на чужыне, прыйдзецца рабіць на немцаў, ненавідзячы іх. Успамін пра сям'ю расхалоджвае Сергея, хістаючы яго ўпэўненасць у тым, што зробіць правільна, калі пойдзе ў лес. Але зноў захліствае хваля шалёнай нянавісці, думкі мітусяцца, блытаюцца, у душы адно толькі жаданне помсціць. Бываюць хвіліны, у гэтым Сергей баіцца прызнацца самому сабе, калі ён ненавідзіць бацьку, маці, за тое, што звязваюць яму рукі. Як было б добра, каб быў адзін, ні дня, ні гадзіны не сядзеў бы тут у смярдзючым паліцэйскім кодле. Зрэдку всплывае вобраз Рыты, прыносячы смутак. Шляхі іх разыходзяцца. Рыта жыве сваім і хоць ні разу не адштурхнула, але не імкнецца да яго. Крыўда
Адчай, нянавісць перамешваюцца ў балючы клубок, гнятуць душу, не даючы спакою. В апошні месяц хлопцы аддаліліся. 2 ці 3 разы забягаў Шура. Один раз Міця расказаў, што прыходзіў знаёмы шафёр, які цяпер у партызанах, даў заданне дастаць гаечныя ключы. Пахваліўся, што слухае радыё. Сергей не дапытаўся, дзе і хто ўстанавіў прыёмнік. Раз Міця не гаворыць, не запрашае слухаць, не трэба. Сам ён не будзе напрошвацца, у яго свой шлях. Радыё цяпер не галоўнае, трэба дзейнічаць, а не слухаць радыё. Сядзець дома Сергей не можа. Штодня ідзе да Юрыя. Юрый, зрэшты, згодзін пайсці ў партызаны. Рушаць утраіх. Юрый, ён, Вілюга. Раздзел 9. На станцыі Шура Гарнак трымаецца незалежна. Ён прыдарожны тэхнік, і немцы яго любяць. Да тупіка, дзе працуе брыгада, Шура падкаціў на маторнай ваганетцы. Да Адамчука падышоў, як да роўнага, сунуў у рукі запіску. Перавялі працаваць да вас, загад шэфа, матарыстам на ваганетку. Міці Шура як бы не заўважае, нібы наўмысна адварочваецца. Толькі на 3-й дзень пад вечар, калі брыгада ўжо заканчвала работу, падышоў да Міці. Курыць цыгарету, трымаецца самаўпэўнена, як начальнік. Поедзеш за мной. Загадаў Адамчук, трэба завесці майстру цэмент. Ён будзе ганак рамантаваць. Майстрам Шура назваў Адамчука. Той жыве ў каменным доме за станцыяй. Я дастаў ключы, сказаў Міця. Учора хадзіў да драгуна, але дома не застаў. Па тых умовах, якія паставілі гусоўскі драгун, Міця нічога не павінен гаварыць пра сваю дзейнасць сувязнога. Але ён расказвае ўсё. Сакрэтаў паміж хлопцамі няма. Ідзі ты з ключамі, адмахнуўся Шура. Хіба не ведаеш? Немцаў панаганялись у вёскі, партызан хочуць знішчыць. 2 эшалончыкі ля гарбылёў кольнулі. Паліцаяў у буйках перабілі ўсіх. Самім трэба што-небудзь рабіць. Завтра возьму тебе трубы возить, подкладем міну. Прыехалі на станцыю, знайшлі немца-кладаўшчыка, атрымалі 2 папяровыя мяшкі з цэментам, на паперцы, якой аддалі кладаўшчыку, пячаць з нямецкім арлом, на мяшках таксама арлы, толькі большых памераў. Я трохі знюхаўся з 2 нямецкімі чыгуначнікамі, расказвае Шура, калі селі на ваганетку. Адзін другога баяцца, паміж сабой слова лішняга не прамовяць. Думаеш, у самой Германіі рай? Які там рай, усё па картачках. Работа да 7-га поту, пры кожным кроку хрысціся на Гітлера. Чаму яны нашу моладзь у Германію сватаюць? Таму што ў саміх рукі кароткія, хоць і заграбушчыя. Хочуць на нашай спіне ў рай выехаць. А чаму немцы баяцца адзін аднаго? А ліха іх ведае, толькі кожны дрыжыць. Мабыць, сагнуў іх Гітлер баранні рог. Сказаў слова не так, садзіся за дрот. Ай, фашызм. Адамчук сядзіць у альтанцы за дашчаным сталом. Обедае. Ён у сподняй сарочцы, расхрыстаную валасатую грудзіну, чырвоны твар залівае пот, на стале перад брыгадзірам ёмістая бутля. А,
Матарыст, прывітаў Адамчук Шуру. Давай сюды. За труды праведныя належыць. Міці брыгадзір не заўважае. Міця адышоўся. У чаканні Шуры прысеў на лавацы пад клёнам. Адсюль чуе ўсё, пра што гавораць у альтанцы. Пан майстар, немцы вас паважаюць, выпінаецца Шура. Другому б яны цэменту не далі. Я не раз чуў, як яны пра вас гаварылі, кажуць, строгі начальнік і справу ведае, спецыяліст. Немцы не дурні, аб сваёй выгадзе клапоцяцца. Адзін раз, праўда, я чуў, я таксама. Толькі гэта глупства, пан майстар, нагаворы. Людзям языкі не завяжаш. Што ты чуў? Ну? Гавары ўсё, не бойся. Нехта ўвёў вушы шэфу, што вы пры бальшавіках актывістам былі, што вас за гэта нават медалём узнагародзілі, і што ў лесе былі. Ох, сволачы праклятыя! Это ўсё свае. Свае падкопваюцца, вочы ім коле. Ну, майстрам я быў, гэта ўсім вядома. Хіба я хаваюся? Медаль той. Яшчэ летась я занёс і здаў жандармерыю разам са зброяй. Прасіў я таго медаля. Ці што? Далі? Узяў. Табе, каб павесілі, Хіба ты адмаўляўся б? Той, вядома, не, пан майстар. Слухай, матарыст, калі што пачуеш яшчэ, скажы адразу мне, не забудь. Я табе аддзячу. Я яшчэ магу аддзячыць, хоць на мне, на мяне там і нагаворваюць. Пабачым, хто каго. Сволачы, От сволачы. Міця слухае, і ім авалодвае незразумелая абыякавасць. Яшчэ учора ён ненавідзеў Адамчука. Цяпер гэтае пачуццё знікла. У міцевых вачах брыгадзір адразу змізарнеў. Ён баіцца, калоціцца, хоць і служыць немцам. Шура выйшаў ад Адамчука, пахістваючыся. Размаўляе гучна на ўвесь голас, і Міця непакоіцца, што скажа што-небудзь лішняе. Выпіць у пана начальніка чарку не грэх, гарланіць Шура. Асабліва, калі пан начальнік добры чалавек, калі душа ў яго адкрытая. Правда, я кажу, Міця, Залаты чалавек, Адамчук. Я для яго гатовы ўсё зрабіць. Нават труну, хорошую труну з нямецкіх дошак. Ціха ты, яшчэ пачуе хто. Шура п'яны. Міця адвёў яго дамоў, жыве Шура у старэйшай сястры. Міцю не спіцца, выйшаў на двор, прысеў на ганку. Ноч душная, без расы, з паплавоў плыве густы, гаркаваты пах скошанай травы. Далёкі край засланага хмарамі неба паласою частыя, без грому, маланкі. Сонна перагукваюцца ў кустах за насыпам дзве птушкі. Немцы у будцы насупраць спяць. Чуваць, як пахаджвае па двары вартавы, чарнее на грудку сасна. Недзе каля лесу раз-пораз блізкаюць агні кішэнных ліхтарыкаў. Па палатне ходзяць вартавыя.
Наперадзе ці ззаду іх крочыць бацька, ахоўваючы чужую чыгунку. Ні немцы, ні бацька не ведаюць, што заўтра Міця зноў пойдзе падкладваць міну. Міцю здаецца, што ён стары, ўсё бачыў, усё ведае. Чым вымяраецца бег часу? Тады да вайны час вымяраўся тым, што за зімой наступала вясна. У мястэчку вырасталі будынкі, у газетах пісалі пра новыя заводы і фабрыкі. Ён, Міця, рос, пераходзіў з класа ў клас. Сам пра сябе ён тады не мог сказаць, што, перайшоўшы за 1 год з 8 ў 10, стаў разумнейшы за таго, які вучыўся ў 8. Цяпер зусім другое. Цяпер той Міця, які за год скончыў 2 класы, гэтаму, які нічога не скончыў, здаецца далёкім, незразумелым чалавекам. Той быў проста блазнюк. Ён нічога не ведаў пра сапраўднае жыццё. Дык як жа бяжыць час? Ясна, што няроўна. Ён можа ляцець, так што замільгаціць уваччу, закружыцца галава. І можа цячы спакойнай рачулкай паўсядзённасці. Жыццё пайшло так, што людзі як бы нанова шукаюць адзін другога, не давяраючы ранейшым меркам. Шырокіх дарог няма. Засталіся вузкія сцяжынкі. У цемры ночы на насыпе паказалася чорная постаць, і па кроках Міця здагадаўся, што гэта бацька. Ён на абходзе, відаць, зазірне ў двор. Ты, Міця? Спытаў праз хвіліну бацька. Я. Можа б, заўтра на работу не пайшоў. Падсабіў рэзаць дошкі. Не магу, трэба ісці. Дык ты ранечкай збегай, адпрасіся. Сказаў, не магу. Хай яна спрахне гэта твоя работа, раззлаваўся бацька. Не было 5 лет, дык сам знайшоў. Хто цябе піхаў у тую брыгаду? А ўсё таму, што бацьку не слухаеш. Што табе цяпер бацька? Міця маўчыць, спрачацца няма сэнсу. Бацька патупаў па двары і зноў рушыў у абход. Увесь тыдзень з таго дня, як у другой пустой будцы пасяліліся абвешаныя зброяй немцы і пачалі будаваць свае ўмацаванні, Сцяпан Птах ходзіць змрочны, павесіўшы галаву. Такое суседства яго не радуе, не абяцае нічога добрага. Салдаты карыстаюцца тым жа, што яго сям'я калодзежам, заходзяць у двор, бяруць з-пад паветкі дровы. Яны як бы загадзя залічылі яго ў свае памагатыя. Зусім іншы выгляд набывае служба. Чыгунку ахоўваюць салдаты. Яны паводзяць сябе як на вайне. І калі ён будзе хадзіць разам з імі, то атрымліваецца, што ён на вайне да баку немцаў. Уражаны гэтай думкай, ад якой нельга не адмахнуцца, не вытлумачыць як-небудзь інакш, Сцяпан наважыў неадкладна выбірацца з будкі. Чакаць не выпадае. Тут не месца для жыцця. Трэба ў сваю хату. Хата яшчэ не дагледжана, без вокон, без печы, але іншага выйсця няма. На дварэ лета, абы дах над галавой, скончыўшы службу і нават гадзіны не задрамаўшы, Сцяпан бяжыць на сваю сядзібу. Міця прасядзеў яшчэ з гадзіну.
Нарэшце наважыў пайсці на вышкі, ухлеў і прылегчы. Калі пачуў на насыпе таропкія крокі, нехта бег, падхапіўшыся, Міця выскачыў за будку і здрыгануўся ад таго, што ўбачыў. Чырвона-барвовым полымем палаў увесь заходні край неба. Здавалася, што нехта вялізны і нябачны афарбаваў яго ў колер крыві. Над мястэчкам і будкай неба па-ранейшаму нізкае, чорнае, нібы ў хвіліны поўнага зацямнення. І на імгненне мільганула страшная думка, што там на захадзе узыходзіць сонца. Вёска гарыць, прыйшла здагадка, відаць, вербічы. Падбег бацька, задыхаўся і ў першую хвіліну не мог вымавіць слова. Што ж гэта дзеецца на свеце? Міця! Голас у бацькі глухі, трывожны, паляць, нішчаць. Це ж шукаць ратунку? Вінаваты ці не вінаваты, канец адзін. Там жа ў той вёсцы, што гарыць людзі, дзеці, Божа, Божа! Яны народ запалохаць хочуць, а потым знішчаць будуць. І цяпер ужо, бачыш, знішчаюць. Такая іхняя палітыка, ім патрэбна зямля, а не людзі. Дык што, усіх знішчаць? Ім галава не баліць, чым болей, тым яны лічаць лепей. Гітлер хоча даць маёнтак кожнаму немцу, які ваюе. Бацька з сынам зайшлі ў двор, хмары патроху разганяла, ў прагалах выблісквалі зоркі. Было парадкам за поўнач. У мястэчку надрыўна вылі сабакі. Узвілася ля лесу ракета. Нервуюцца і немцы, што ахоўваюць чыгунку. Няўжо ж нашы папусцяцца? Уздыхнуў бацька. Другі год вайна ідзе. Проста сказаць, знішчыць народ, а? Нашы дзяды, прадзеды тут жылі. А цяпер нам загадваюць на неба лезці, ці як? Гэта фашысты, тата. Лічаць сябе вышэйшай расай, хочуць панаваць, а другія, каб на іх рабілі. Сваіх паноў папраганялі, а цяпер пасадзіць на шыю чужых? Думаеш, партызаны так сабе аб'явіліся? Яшчэ не тое будзе, пабачыш. Гаварылі, як роўны з роўным. Пад раніцу водбліск пажару пачаў бляднець, толькі неба ў тым баку, дзе гарэла, нібы зацягнута нерухомым воблакам. Раніцай Шнапс пацвердзіў тое, аб чым здагадваліся, спалены вербічы, вёска, дзе летась Міця капаў акопы. Немцы прыгналі адтуль у мястэчка статак кароў, 2 чарады свіней і авечак. Людзей жывымі спалілі ў царкве. Усіх, каго схапілі, старых і малых, рэдзенькая мокрая шнапсава барада з прыліпшай саломінай дрыжала, калі ён расказваў. Усім тое будзе, азіраючыся па баках, закончыў Шнапс. Я ж думаў, яны хоць у Бога веруюць, а яны паляць народ у царкве. Дзе не палі, ўсё адно, сказаў бацька. Правага, вінаватага не шукаюць. Нехта скінуў поезд, а пацярпелі усе. Праўду пра іх пісалі фашысты. Далёка тая праўда.
пакуль дойдзе да нас, акалееш. Дай мне на тым тыдні коня, Кузьма. Да добра ў гэтай будцы не даседзіся. На станцыі навіну ведалі. Хмурыя пуцейцы сядзяць ля пагаўза кураць. Адамчук паявіўся на хвіліну, маўклівы, прыгнечаны, і адразу знік. Фогель зусім не прыйшоў. Работа стаяла. «Хто са мной трубы вазіць?» Падкаціўшы на ваганетцы, зычна спытаў Шура. «Два рэйсы і можна да хаты». Ніхто на яго не зірнуў. «Поедем с тобой», — Шура позваў Мітю. «А то уляціць ад немцаў, жартаваць не любяць». Узялі з пагаўза некалькі тонкіх жалезных труб. Іх трэба завесці на ахоўны пост, такую ж, як і птахава бодку, размешчаную на процілеглым канцы за 6 кіламетраў ад станцыі. Салдаты, якія жывуць там, хочуць зрабіць сабе душ. Ваганетка мінула крывую, калі Шура затармазіў тут. Таропка, азірнуўшыся, скаціўся в адхон у кусты, на чыгунцы нікога. Праз хвіліну вярнуўся, трымаючы пад пахай напакаваную аманалам калашыну. «Разграбай пад стыкам, трэба выбіць калодку». Спяшаючыся, хвалюючыся, выграблі з-пад рэйкі баласт. Ломікам Шура спрытна вывернуў драўляны чурбачок, загнаны пад стык між шпаламі. У ямку палажылі міну, знізу ў стык між рэек Шура воткнуў звычайны патрон, выняўшы зубамі папяровую затычку, засыпалі міну сухім баластам. «Парадак?» — Шура вытер рукавом поту, скочыў на ваганетку. «Дэтанацыя павінна быць!» «Правералі ж? Зазор вялікі, бутэлечка не зваліцца, прыйдзем вечарам у 3 з Лобікам і Сергеем, калі што, з нагана». Шура таксама хваляваўся, твар гарэў, раз-пораз выціраў буйны іскрысты пот. Гэта быў страшэнны выбух. Ён страсянуў вячэрняе наваколле, глухімі раскатамі пракаціўся по мястэчку. Міця чакаў выбуху, сядзеў на ганку, блукаў па двары, пачало цямнець, а цягнік не ішоў. Ноччу паязды ходзяць нечаста. Запалілася адна зорка, другая. Ноч пачыналася сухая, душная, без расы, як і учора. Нарэшце здалёк пачуўся гул да будкі. Поезд цягнуўся страшэнна марудна. Выйшлі маці, паклікала вячэраць, адмовіўся. На станцыі цягнік стаяў доўга, мабыць, набіраў ваду, стала зусім цёмна. Немцы ў будцы насупраць палеглі спаць, як і учора расхаджваў вартавы, ціха насвістваў. Апошняе цярпенне канчалася, дрыжалі калені. Тады пачуўся гудок, сіплы, нібы надтрэснуты. Міця павіс на жардзіне плота, затаіўшы дыханне, чакаў. Калі раздаўся выбух, Міця паволі адышоўся ад плота. Пумслівая радасць, якая на імгненне ахапіла істоту, адразу знікла. На двары суседняй будкі валтузня, крыкі каманды, ляскат зброі. У душы расла трывога. Як там хлопцы, ці паспелі адбегчыся ад палатна? На станцыі крычаць недзе там, на далёкай будцы, куды з Шурам вазілі трубы, страляюць, брэшуць сабакі. Міцю скаланула ад страшнай думкі. Сляды! У немцаў сабакі. Можна высачыць след. Маці, устрывожаная выбухам, зноў выйшла. Ідзі ў хату. Хай бацька, чорт ведае, дзе валэндаецца, дык ён хоць на службе, а табе што трэба? Пятлі на шыю шукаеш. Міця ў будку не пайшоў. Лёг у хляве на вышках, але заснуць не мог. Прашчыліну у даху блішчыць зорка.
дрыжыць раз-пораз губляючыся. Востра пахне зёлкамі, якія маці развесіла па сценах. На шастку за сцяной трывожацца куры, душна, млосна. Пачуўся гудок. З захаду, збоку, дзе ахоўвае чыгунку бацька, данёсся прыглушаны гул новага цягніка. Поезд падыходзіў ціха, на малой хуткасці, мінуў будку, на некалькі хвілін прыпыніўся на станцыі, потым натужна пыхкаючы, ляскаючы буферамі, пакаціўся на ўсход. Міцю стала крыўдна. Раз бесперашкодна пайшоў цягнік, значыць, яны з Шурам нічога не зрабілі? Усё, што некалькі хвілін назад непакоіла, здалося смешным. Немцы нават не заўважылі выбуху. Для прыліку пастралялі і ўсё. Толькі пад раніцу забыўся сном цяжкім, пакутлівым. Міця прыйшоў на станцыю, калі брыгада была ўжо ў зборы. Ля перона незвычайны састаў. Паравоз спераду, 2 здвоеныя ззаду, 2 вагоны пасажырскія, некалькі звычайных вагонаў, платформ і ў галаве эшалона на платформе вялізны пад'ёмны кран. Як і учора, пуцейцы сядзелі, курылі, Шуры сярод іх не было. На Міцю ніхто не паглядзеў, ніхто, здаецца, нават не заўважыў яго прыходу. Зноў, як і ноччу, стала трывожна. Нешта здарылася, ён гэта адчуваў. Няўжо што з Шурам? Мільганула думка, і ад яе цела напоўніла холодная млявасць. Стаяў, баяўся паварушыцца, баяўся першы вымавіць слова. На імгненне Міцю здалося, што ўсе ведаюць пра міну. Толькі наўмысна хаваюць гэта за насцярожанай абыякавасцю. У яго дрыжалі калені, і ніяк не мог адолець прыкрых агідных дрыжыкаў. Незвычайны, рознакаліберны састаў заляскаў буферамі, крануўся, рушыў на захад. Галаўны паравоз бездапаможна грукаў ззаду, не шыпеў парай, не пыхкаў дымам, кароткая труба звернута на бок. Прыйшла радасная здагадка, эшалон все-таки кульнуўся. Падышоў Фогель, разгублены, нібы вінаваты, не мітусіўся, як заўсёды, а нерашуча перамінаўся з нагі на нагу, выціраў пот з лысіны. Нарэшце гучна заявіў: «Партизан капут! Наши солдатен ісці ў лес, акружаць і бах-бах!» Майстар выцягнуў абедзве рукі, сашчапіў пальцы, паказваючы, як будуць акружаць партызан. У Міці адлягло ад сэрца. «А партызаны, пан з лесу, бак-бак!» — запярэчыў Гулік. «Іх многа, у іх ёсць стрэльбы!» Майстар, відаць, не зразумеў, бо згодна кіўнуў галавой. «Партызан швах, швайн сабак!» — развіў нейкую сваю думку. «Партызан страляць за вугал, нікчэсны война!» «Так-так, пан Гулік сядзіць, глядзіць на майстра аднымі вачамі. Страляюць, падлы, з-пад цішка. Нідзе ад іх не схаваешся. Москоў капут, Ленінград капут, война, канец, партызан нікс!» — закончыў Фогель. «Ёсць спакойнай работа!» Пуцейцы, забраўшы інструмент, рушылі са станцыі. Пачаў накрапваць дождж. Міця глядзіць на кусты, на лісці вісяць празрыстыя кропелькі. На вачах зелянее трава, адмываючыся ад густога пылу. Жвір прагна ўбірае ў сябе ваду. Міця спакайнее, радуецца. Дождж
прыб'е сляды. Не застанецца ніякай прычыны для непакою. Брыгада не дайшла яшчэ да месца, дзе меціцца перашыўка палатна, а дождж лінуў нібы з вядра. Рамонтнікі кінуліся хто куды шукаць сховішча. Міця з кардашом абмоклі, але дабеглі да будкі стрэлачніка, схаваліся пад ёй, будка стаіць на высокіх палях. Кардаш часта дыхае. Над галавой рыпяць масніцы, нехта ў будцы ходзіць. Ты чуў? Шэпча Кардаш. Ноччу цягнік на 273 падарваўся. Таму бэсціць фогель партызан. Як падарваўся? На міне? Партызаны міну падклалі. Бачыў, рамонтны цягнік на станцыі стаяў. Паравоз ляцеў з рэек, паднялі, а 3 вагоны разбіла ў трэскі. Нехта ж і месца выбраў на крывой якраз. А калі гэта было? Ноччу. Я выбух чуў, грымнула, аж шыбы задрыжалі, так і падумаў. Зноў цягнік скінулі, як каля вербіч. Гэта ж яшчэ 2 тыдняў не прайшло. Ай, што будзе? А што можа быць? Як што? Вербічы ж спалілі. Дабяруцца і да нас. Не дабяруцца, упэўнена прамовіў Міця. У мястэчку поўна немцаў паліцэйскіх. Што яны, самі сябе спаляць? Самі вінаваты, прамаргалі. Няхай лепш вартуюць. Навартуеш, хіба ты не чуў? На вёскі наехала немцаў. Арыштоўваюць, страляюць, а партызаны тут пад носам. Кажуць, вялікая сіла ў іх. У каго? У партызан? Міця сам здзіўляецца са свайго спакою. Душа кіпіць, крычыць, просяць выйсці незвычайнае слова, але ён стрымлівае сябе. Развага бярэ верх. Ад таго, што Кардаш ні аб чым не здагадваецца, Міця трохі звысака, з адценнем перавагі глядзіць на пажылога пуцейца. Немцы не ўзялі рабочых пуці расчышчаць, працягвае Кардаш. Не хочуць пагалоскі. У рамонтным цягніку адны немцы. Адкуль жа вы ведаеце пра аварыю? Хіба схаваеш? Абходчыка дапытвалі. Цэлую ноч трымалі. Выпусцілі пад раніцу. Абвінавачваюць абходчыка? Хто яго ведае? Пусцілі ж. Там не адзін ён, там і немцы ходзяць. Дождж лье густымі празрыстымі струменямі. У лужы, якая расплылася ля стрэлачнікавай будкі, скачуць бурбалкі. Па памостках, згорбіўшыся, хаваючы галаву ў каўнер, прабег чалавек. Няўклюдна сігаючы праз шпалы, замітусіўся ля стрэлкі. Нажылі паноў на шыю, са злосцю гаворыць Кардаш. У будцы ж немец сядзіць. Шышка невялікая. Сам стрэлачнік. Дык бач, сам не пабег на дождж, пагнаў нашага. Хоць бы плашча даў на плечы. Сядзіць, жарэ сабе булку са шмальцам. А ты скачы пад яго дудку. Ось табе і рабочы клас. Немцы баяцца адзін другога, успомніўшы шуравы словы, сказаў Міця. Калі гэты стрэлачнік будзе за панібрата з нашым, то яму самому пападзе. Баяцца, я прыкмячаў сам. Наш фогель дрыжыць перад начальнікам станцыі, перад жандарамі. Ну іх, калі што не так, то доўга не рассусольваюць. Плясь па мордзе і качіся. Пуцеец сумна усміхнуўся. Ідзі скардзіцца ў прафсаюз. Але ж рабочыя хоць не б'юць,
як да чалавека. І рабочыя ёсць такія, што паганяюць панства. Бачыў на станцыі прыбіральню, а? Шыльды навесілі для рабочых, для немцаў. Паспрабуй, зайдзі ў яго палавіну. То як на цябе той рабочы паглядзець, а? А каб з цябе дух выйшаў, падла нямецкая. Якія ўжо там сакрэты ў цябе. З усходу да станцыі набліжаецца доўгі паражняк. Перад паравозам павольна коцяцца дзве платформы з баластам. Паравоз пыхкае натужна, нібы вязе гружаны састаў. На тармазах, адкрытых платформах салдаты ў чорных блішчастых накідках, у касках з аўтаматамі пра шыю. Першы за сённяшні дзень, заўважыў Кардаш. Баяцца! Бач, паражняк пусцілі і платформы з пяском наперадзе. Хітра прыдумалі. Пачуўся крык. На путях адзін пад дажджом вытанцоўвае Фогель, размахваючы кароткімі рукамі, склікае рабочых. Трэба ісці, гарлапаніць. Фогель у гумавым плашчы з капюшонам. Мабыць, збегаў на станцыю. Адамчук, пануры, маўклівы, у форменнай даваеннай тужурцы дыбае ўслед. Пуцейцы вылазяць з-пад штабелёў нехаця, намоклі, нягледзячы на сховішча. Пан, трэба спяцоўка, прыстае да майстра Гулік. Нікс, спяцоўка, война. Нікс, спяцоўка, нікс, работа. Тады есть саботаж, ахвотна тлумачыць немец. Цябе трэба канцлагер або страляйт. За што страляць, а? Табе ж, бачыш, казна ўсё дае, чаравікі, шинель, шапка, а нам што? Мы ж на вас робім, дык дайце і нам. Твой есть доўгі язык. Ты гаворыш палітыка. Можаш сядзець турма. Усё турма, ты турма, не здаецца Гулік. А хто на вас ішачыць будзе? А? Дзе такога жылаватага знойдзеце? Свет прайдзі, не знойдзеш. Пуцейцы рагочуць. Адамчук крочыць трохі наперадзе, не ўступаючы ў гаворку, робіць выгляд, што нічога не чуе. Міцю хочацца зірнуць брыгадзіру ў твар, убачыць на ім замяшанне, злосць. Але той ідзе, панурыўшы галаву, не адварочваючыся. Такім Адамчука Міця бачыць упершыню. Трэба слушаць загад. Подступивши до Гулика, миролюбно говорит майстер. Ми есть маленькие люди. Загад есть закон. Мусим жить по закону. Война. Язык ховать за зуб. Ферштейн? Ферштейн. Ферштейн, пан. Теперь ані пикну. Як рудая мышь. Слово сказать потягне, то заткну рот суконкой. Хай яго немаць. Ще ў турме насядзіся. Дождж перастаў, па небе плывуць калматыя хмары, цірусіцца імша, у ляску ля чыгункі трубіць у ражок пастух. Мокра, няўтульна. Фогель пахаджвае па палатне, нацягнуўшы на галаву на шапку капюшон. У чорным плашчы ён падобны на сытага, задаволенага шпака. Адамчук, спаслаўшыся на тэрміновую справу на станцыі, знік. За ўсю раніцу, што прабыў у брыгадзе, ні на каго не павысіў голасу. Пуцейцы расклалі на адхоне агонь, па чарзе сушацца. Подтулил хвост, як тютька. Подміргваючы Міцю, усміхаецца Гулік. Патыліцу чухае.
партызаны ж і яму гасцінчык могуць падаслаць. Вось вам, дарагі таварыш майстар, ад чыстага сэрца за тое, што рамантуеце немцам дарогу. Мы яе ж каматуем, а вы рамантуеце. А табе не прышлюць, пярэчыць Кардаш. Ці ты, можа, не ў немцаў служыш? Я што? Я 10-я спіца ў калясе. Несвядомы элемент, беспартыйны, непісьменны, з мяне спрос невялікі. Божая авечка. Такі, як і ты, дядька. У тебе 2 дзяцей, у мяне 3. Твоих дачок, правда, можна замуж аддаць. Шкада, жаніхі забавіліся. А моя пяхота зранку такі хай падымае. Уцякай з хаты, бульбы ім дай, да яшчэ з малаком. Панскія нейкія дзеці. Ва ўсіх дзеці. У Фогеля, што над табой стаіць. Думаеш, няма? Я нічого не кажу на Фогеля. Думаеш, у Германії быў вялікай шышкай? Я дапытваўся, рамонтнік, які мы з табой. Далі шапку з кокардай і прыслалі сюды майстрам. Ён і рад. Не фронт все-таки. Пасля абеду Фогель не вярнуўся. Замест яго прыгрукатаў на ваганетцы Шура. Ён самаўпэўнены, шустры, на твары нельга заўважыць ніякіх перамен. На Міцю зноў не глядзіць. 2 чалавек на станцыю. Смаліць шпалы. Майстар загадаў. Пасля работы будзе палучка. 2 хлопцаў-школьнікаў селі на ваганетку, пакацілі з Шурам на станцыю. Начальства болей ніхто не чакае, і нават тыя, хто яшчэ корпаўся на палатне, кінулі інструмент, згрудзіліся ля агню. «Мычы, пар!» – пачаў Гулік. «Кажуць, ты збіраешся ў партызаны? Будь асцярожны, Фогель, калі пранюхае, ой, то не спусціць!» «Чхаў я на Фогеля!» – заяўляе Хадоська. «Ён сам боится!» Все рагочуць, ніхто не чакаў ад Хадоські такой рашучасці. «А калі пранюхаю ўсё-таки, то што ты будзеш рабіць?» «Я яго ломам по галаве!» Гаворка хіліцца ў небяспечны кірунак. 2 ці 3 пуцейцаў адыходзяць ад агню, але Гулік не зважае. «Партызаны, гэта ж бандыты, Мычыпар, а? Ты хіба не ведаеш? Ой, зловяць цябе немцы, накінуць як бычку шворку на шыю і павядуць на вяровацы. Тады запяеш, не спаймаюць», – фанабарыцца Хадоська. «Я такія карчы ведаю, што як залезу, ніхто не знойдзе». Брахалі, значыць, што ў партызаны збіраешся. Хочаш у карчы? Нагавораць жа людзі. Або ў балота зашыюся. І Ганку вазьмі з сабой. А то пакуль будзеш сядзець у балоце, які-небудзь немец да яе падлабуніцца. А што ты думаеш, а? Ганка дзеўка смачная, хоць і канапатая. Але ж ноччу не відаць, а? Выбухнуў рогат. Хадоська, нібы яго гэта зусім не датычыць, рагоча гучней за ўсіх. Калі вярталіся на станцыю, Кардаш адстаў, пайшоў поруч з Міцем, пазіраючы ў зямлю, прамовіў: «А ўсё ж трэба асцярожней, хлопец. Я, думаеш, не бачыў, як ты кідаў у адхон гаечны ключ? Мяне не бойся. Калі што, і падсабіць магу. Але всякія людзі ёсць, асцеражней трэба». Чырвань заліла Міця ў твар, перахапіла дыханне. Раздзел 10. За Сюзанніным домам агароды 2 процілеглых вуліц.
Скрозь бульба, па разорах жоўтыя шапкі сланечнікаў, зялёныя кіяшныя зараслі. Прайшлі дажджы, і ўсё буяе. На мяжы агародаў вузкая, зарослая драгунцом травой дарога, платы, грушы, дзічкі, штовечар Міця сядзіць з Сюзанай на плоце пад старой шыракаверхай дзічкай. Адсюль відаць школа, гмах вадакачкі, усе найбольш прыкметныя размешчаныя ў гарадку будынкі. Міця гэтыя дні адчувае сябе дужым, смелым, ведае і робіць тое, чаго другія не ведаюць і не робяць, таму проста не можа не прыйсці пад грушу, не сядзець да поўначы, абняўшы Сюзану. Калі надыходзіць патрульны час, яна яго гоніць. Але ён не ідзе. Хочацца бачыць, як яна хвалюецца. Яму радасна. Яна яго беражэ, хоча яму падабацца. Штовечар прыходзіць у новых адпрасаваных блузках, якія ён бязлітасна, абнімаючы яе, камечыць. Груша Светка. Месяц серпок, які ўздымаецца за школы, таксама Светка. Ночы зорныя, летнія, пролятаюць імгненна. Міцю хочацца, каб Сюзана лічыла яго бясстрашным. Прама ён не гаворыць, але выразна намякае, што слухае савецкае радыё, прымае ўдзел у яшчэ больш небяспечных справах. Сюзана туліцца бліжэй, просіць, каб асцерагаўся. У гэтыя хвіліны яна для яго як маці. Адзін раз Міця прыйшоў на спатканне з наганам у кішэні, які выпрасіў Сергея. Сюзана спалохалася, увесь вечар дрыжала. Ён не мог яе супакоіць і пайшоў дамоў раней звычайнага. Сюзана не бароніцца, дазваляе сябе абнімаць, цалаваць, як бы ўся аддаецца пад уладу яго мужчыны. Ад гэтага Міця поўніцца нязвыклай радасцю. Ноччу, перашмыгваючы вуліцу, каб не нарвацца на патруля, ідучы росным поплавам да будкі, заходзячы ў двор з процілеглага боку, каб не заўважыў паставы ля другой будкі, адчувае, як усё пяе, звініць у душы. У мястэчку трывожна, сувязі з партызанамі няма, драгун, да якога Міця нядаўна завітаў, занёсшы гаечныя ключы, загадаў, каб у гэтыя дні ён да яго не паяўляўся. Але, хмелеўшы ад нязнанага раней шчасця, Міця не зважае ні на што. Сюзана як бы засланіла сабою увесь свет. Толькі пра яе ён цяпер думае. Па вёсках немцы, у мястэчку славакі. Выгрузіліся яны з эшалона тыдзень назад, жывуць у памяшканнях былога ляснога тэхнікума. Мова славакаў зразумелая, самі простыя, бяскрыўдныя, у зялёных, зусім не падобных на нямецкія мундзірах і пілотках. Нямецкімі салдатамі местачковыя дзяўчаты не гуляюць. Калі і ходзяць, то 2 ці 3 хлюндры, на якіх паказваюць пальцамі. Са славакамі знаёмяцца некаторыя. Вяртаючыся ад Сюзаны, Міця бачыць, як сям-там на платах сядзяць парачкі. Ён ідзе у недазволены час, але славакі нічога не хочуць заўважаць. Пад грушу ў той вечар Сюзана прыйшла ціхая,
замаркочаная. Не цалуй мяне, Міця, можаш заразіцца. Ён не поверыў вушам. Ну, укол мне зрабілі. Заразілі воспай вятранкай. Паляжу 2 тыдні і пройдзе, ў Германію не возьмуць. Я ў спісах. Мар'я Івановна папярэдзіла. Ён як бы упаў з неба на зямлю. Не мог прамовіць слова. Якой нікчэмнай, мізэрнай здалася яму ўласная пахвальба апошніх дзён. Чым выхваляўся? Сюзанна рызыкуе жыццём. Сотні такіх, як яна, павязуць у Германію, ў невядомасць. Хто іх абароніць, заступіцца за іх? Міця панэла маўчаў. Сорам паліў твар. Сюзанна зразумела яго маўчанне па-свойму. Не бойся. Вятранка слядоў не пакідае. Мама укол зрабіла, яна ж фельчар. Мой твар будзе такі самы. Гулліва павёўшы плячамі, як гэта ўмеюць рабіць толькі дзяўчаты, дадала: ну, я з табой хачу быць. Толькі з табой. Няўжо ты нічога не разумееш? У спісах мог быць Сергей. Але Міця ў той вечар пра яго нават не ўспомніў. А паўдні па галоўнай доўгай пыльнай вуліцы мястэчка прамчаліся адна за адной 3 машыны. 2 вялікія, падобныя накрытыя фургоны грузавікі і легкавая. Прыехала зондеркаманда службы бяспекі на чале з маёрам Гугоглівіцам. Сам маёр, досыць маладжавы, з востраватым прыемным тварам, з пенсне на носе, з-пад якога паблісквалі праніклівыя шэрыя вочы. Адзін на заднім сядзенні чорнага лакіраванага «Опель» капітана, які ішоў апошнім. Як і ўяўляў Гугоглівіц, мястэчка аказалася звычайнай захалуснай дзіркай. Некалькі соцень драўляных хацін, вуліцы раскіданы як попала, ніводная не замошчана. 2-3 прыстойныя будынкі толькі ў цэнтры. Маёр з сумам паглядваў праз апушчанае шкло. Нічога цікавага. Вялікая драўляная вёска яму не абяцала. Мінуўшы плошчу, машыны звярнулі да белага 2-павярховага будынка школы, дзе знаходзілася жандармерыя, спыніліся. Маёр вылез з кабінкі, лёгкай пружыністай паходкай падаўся да ўвахода, ля якога з аўтаматам на шыі пахаджваў вартавы. Ззаду, чотка адбіваючы крок, ішоў лейтэнант Опус, на галаву вышэйшы за маёра, ў цесным для сваёй фігуры мундзіры. Вахманы, іх чалавек 20, згрудзіліся ля машын, гучна перамаўляюцца. Хвілін праз 10 всё стала на месца. Маёра, вядома, чакалі. Все ведалі, што прыехаў з надзвычайнымі паўнамоцтвамі. У кабінеце начальніка жандармерыі, немаладога шчуплаватага капітана з жоўтым хваравітым тварам, на якім напісаны разгубленасць і страх, сабраліся начальнік паліцыі, здаравіла гэткага ж росту, як лейтэнант Опус, і мясцовы бургамістр, які досыць спакойна прывітаў маёра на рэзкім швабскім дыялекце, што выдаваў у ім «Фольксдойча». Адсутнічаў палкоўнік Зайде, камандзір ахоўнага батальёна на чыгунцы,
Але маёру растлумачылі, што палкоўнік рад будзе бачыць яго ў сябе. Гугаглівец кісла зморшчыўся. Разумеў фанабэрыю вайскоўцаў. «Вінаўнікі дыверсій на чыгунцы злоўлены?» — спытаў маёр, звяртаючыся да шэфа жандармерыі. «Прымаем меры, гер-маёр. Гарнізон малы, галоўным чынам ахоўная служба. Мала людзей. Агенты, партызаны, камуністы вядомы?» «Так, гер-маёр. Дакументацыя падрыхтавана, яўных улік няма, падазрення. Мы на дзяжурнай службе, гер-капітан. Павінны дзейнічаць рашуча. У вас дзень у дзень дыверсіі, а вы нічога не робіце». «Не зусім так, гер-маёр. Аперацыя ў Вербічах праведзена ўзорна. Што было ў нашых сілах, гэта не ваша заслуга, дарагія. Вербічы знішчаны карным атрадам СД. Жандармеры і паліцыя прымалі пасільны удзел, гер-маёр». Этая бессэнсоўная размова пачынала нерваваць Гугаглівіца. Капітан, відаць, па ўсім тыповы паліцэйскі служака, які прывык падшываць паперку да паперкі, каб апраўдаць кожны крок. У яго пад носам могуць расхаджваць партызаны, ён і пальцам не варухне. Дзіўна, як пры такім начальніку жандармерыі было дагэтуль ціха ў раёне. Павярнуўшыся да бургамістра, стараючыся гаварыць спакойна, маёр спытаў: «Калі адпраўка рабочай сілы ў Германію?» Высокі насаты фольксдойч адказаў стрымана, захоўваючы ўласны гонар. «Назначана на нядзелю. Колькі адпраўляеце? 600 чалавек. Это першая партыя. Узрост, пол, моладзь. Пераважна да 20 год. Жаночага полу 420, астатнія мужчыны. Магчыма, беспарадкі. Думаю, ўсё будзе спакойна». Маёр пранікліва зірнуў на бургамістра. У тым, як фольксдойч трымаецца, адказвае: «Штосьці падкрэслена смелая, якасць, якую нечаста сустрэнеш сярод мясцовых акупацыйных адміністратараў». Чалавек гэты нібы наўмысна падкрэслівае, што незалежны ад жандармеры і нават ад яго Гугаглівіца. Усміхнуўшыся, маёр падумаў: «Ідэаліст правінцыяльнага маштабу. Яму, відаць, няўцям, што такое СД». Услых сказаў: «Трэба размясціць маіх людзей. Да работы приступім зараз жа. Вызвалены 4 пакоі, гер-маёр», — паспешліва загаварыў жандар. «На другім паверсе светлыя, сонечныя. Мы не ведалі, колькі людзей у вашай камандзе можна яшчэ вызваліць». Бургамістр запрасіў да сябе. Зрабіў гэта напышліва, па-старамоднаму, як рабілі некалі добрыя нямецкія бюргеры. «Вас, гер-маёр і пана лейтенанта, рад буду бачыць у сваім доме. Маю гонар перадаць запрашэнне і ад жонкі». Адразу павесялеўшы, пакінуўшы халодны афіцыйны тон, Гугаглівіц адказаў: «Дзякую за клопаты, панове. Месца, думаю, дастаткова. Мы будзем спаць па чарзе, бо работы хопіць на дзень і на ноч. Нічога не папішаш, вайна». Лейтенанту опусу асобны пакой тут жа у жандармерыі. Для карысці справы яму не варта асабліва аддаляцца. «Ваше запрашэнне? З прыемнасцю прымаю». Маёр павярнуўся да бургамістра, казырнуў: «А цяпер, панове,
Я вас не затрымліваю, мы з панам капітанам параімся. Бургамістр і начальнік паліцыі, які, відаць, па-нямецку не разумеў, увесь час стаяў, вырачыўшы вочы, нібы каменны скіфскі ідал, выйшлі. Следам за імі падаўся і лейтенант Обус. Размяшчаць каманду яго абавязак. Швальбе паклаў перад Гуга-Глівіцам папку з паперамі. Сам прысеў на ўскрайку крэсла, не зводзіў з маёра падслепаватых, слязлівых вачэй. Маёр не памыліўся, падумаўшы пра начальніка жандармерыі са знявагай. Задрыпаны паліцэйскі служака, так і ёсць. У кожным радку справаздачы асцярожныя, слізкія выразы, перастрахоўка, бясконцыя спасылкі на цяжкасці службы, бездарожжа, неведанне мясцовых умоў, недахоп зброі, надзейных людзей. Звычайны лепет разгубленага чыноўніка, які там, у Фатэрляндзе, сачыў за дзеўкамі лёгкіх паводзін, за чорным рынкам, узлётам дзейнасці якога было выкрыццё якой-небудзь патаемнай мылаварні, што збывае прадукцыю па завышанай цане. Прабегшы вачамі некалькі першых старонак, маёр нахмурыўся. Яшчэ ў сакавіку шэф жандармерыі асмеліўся арыштаваць 5 партызан, якія перад прыходам нямецкіх войск былі ў лесе ў знішчальным атрадзе і склалі зброю толькі тады, калі пераканаліся, што супраціўляцца немагчыма. Аднаго выпусцілі. Астатнія ўвесь гэты час сядзяць пад замком, ядуць нямецкі хлеб. Чаму не расстраляны? Падняўшы вочы ад папкі, спытаў Гуга-Глівіц. Яўных доказаў няма, гер-майор. Здаліся добраахвотна, памагалі разлажыць партызанскі атрад. Вы ўпэўнены, што, перабегшы да вас, яны здалі ўсю зброю? Адкуль жа тады новыя партызаны? З чаго страляюць? Можа, кідаюць у вас каменьчыкамі? Тут яшчэ ёсць акалічнасці, гер-майор. Ціха загаварыў жандар. Гэтыя людзі маглі да нас не прыйсці. Прыйшлі таму, што паверылі пану Крамеру, бургамістру. Ён гарантаваў ім жыццё. Я не магу не лічыцца з ім, гер-майор. Чалавек мясцовы, аўтарытэтны, зрабіў, я ў гэтым перакананы, вельмі многа для нас. На працягу восені, зімы і вясны ў нас амаль не было беспарадкаў. Вы перавялічваеце, капітан. Это заслуга нямецкай арміі, якая, разграміўшы бальшавіцкія орды, прынесла спакой і парадак. Жандар спалохана зірнуў на начальніка зондеркаманды, і ад таго не схаваўся гэты трапяткі позірк старых слязлівых вачэй. Гуга-Глівіц усміхнуўся, зразумеўшы, што перабраў лішку. Стары боится. Можете говорить усё, что думаете, капитан, промовіў як мага мякчэй. Недагаворкі толькі шкодзяць. Мы служым у палітычнай паліцыі. Прабачце, гер-майор, магчыма, я скажу глупства. Да вайны ў палітычнай паліцыі ніколі не служыў, ведаю крымінальную работу. Тут прыйшлося сутыкнуцца з новай, прызнаюся, зусім незнаёмай абстаноўкай. Бургамістр Крамер, паўтараю, дапамог нам многа. Паверце, я ніколі не перабольшваю.
Можете сабе ўявіць нашы цяжкасці. Ахоўны батальён тут толькі з вясны. Праўда, зімой нам падкінулі паліцэйскую роту з рэзерву патрульнай службы. Сіл яўна недастаткова. І ўсё-такі ў нас на працягу 9 месяцаў было спакойна. Што за чалавек гэты бургамістр? Спытаў Гугаглевец. Мне таксама здалося, што ў ім нешта ёсць. Па паходжанню немец, аднекуль з Прыбалтыкі, але па выхаванню, па сваіх поглядах на жыццё, тыповы рускі. У бальшавікоў карыстаўся аўтарытэтам і, здаецца, немалым. Добры, адменны спецыяліст. Служыў на лесараспрацоўках. І заўважце, вельмі цікавая сітуацыя вынікла, калі сюды прыйшлі мы. Пан Крамер аказаўся як бы паміж двух агнёў. У ім прачнуліся патрыятычныя пачуцці немца. Але з другога боку ён не хацеў, ды бадай не мог, у гэта можна паверыць, псаваць адносіны з мясцовым насельніцтвам. І мне здаецца, што гэта якраз пайшло нам на карысць. Цікава, працягвайце. Маёр адсунуў ад сябе папку і мчэй усеўся у крэсле. Адыграла сваю ролю тое, што пан Крамер перад намі, немцамі, заўсёды выступае як хадатай супраць рэпрэсій. Насельніцтва гэта ведае, давярае яму, лічыць сваім. Павінен заўважыць, гермайор, што ў гэтым раёне, не ведаю, як у другіх, аказалася мала антысавецкіх элементаў, такіх людзей, у якіх былі б свае рахункі да бальшавікоў. На каго абаперціся? І вось тут на дапамогу прыйшоў пан Крамер. Ну, а потым мы добра выкарысталі момант разгубленасці, які, вы правільна заўважылі, вынікае з бліскучых перамог нямецкай зброі. Калі я вас правільна зразумеў, капітан, вы са сваім бургамістрам ідзеце на кампрамісы, так? Да пэўнай мяжы, гермайор. Я заявіў яму цвёрда і рашуча, што ўсялякае злачынства супроць нямецкай улады павінна быць пакарана. Тут сярэдзіны не можа быць. Ён згадзіўся. Дык чаму ж вы гуляеце ў хованкі з гэтымі партызанамі? Фармальна бургамістр мае рацыю. У свой час нямецкае камандаванне дакляравала жыццё ўсім, хто добраахвотна складзе зброю. Пан Крамер і сёння трымае ў шуфлядзе стола гэты дакумент, які год назад расклейваўся на ўсіх слупах. Калі гэтыя 5 былі ў лесе, даў чэснае слово, што мы іх не кранём. Таму яны здаліся. Вы ёлуп, капітан, ускіпеў Гугаглевец. Нейкі фольксдойч водзіць за нос шэфа жандармерыі? Это ж нечувана. Пастаўце яго на месца. Вакол вас гойсаюць бальшавіцкія банды пад носам дыверсіі. Вы ўпэўнены, што вашы арыштаваныя не пабягуць заўтра ў лес? Можаце з вашым бургамістрам даць такую гарантыю? Тады, калі ласка, пускайце дамоў іх, папрасіце яшчэ раз прабачэння, што затрымалі. Усё не так проста,
Пана Крамера падтрымлівае гебіцкамісар сельскагаспадарчай арганізацыі. У іх свае функцыі. Раён мусіць здаць 2000 тонн хлеба, сотні тонн мяса і масла, адправіць у Германію 2000 маладых рабочых. Гебіцкамісар лічыць, што пан Крамер бліскуча спраўляецца са сваімі абавязкамі. Прыходзіцца лічыцца з яго аўтарытэтам. Гугаглівец з першага слова, зразумеўшы намёк, зірнуў на жандара з большай павагай. Старому пальца ў рот не кладі. Палахлівы, слізкі, але не дурань. Аўтарытэт СД вам вядомы, сказаў маёр услых. Пераступаць закон не дазволена нікому. Загад спаліць Вербіч аддаў сам гебіцкамісар. Няхай гэта вам будзе вядома. Гаварыце. Жандар падняўся, сутулячыся, падышоў да жалезнага сейфа, які стаяў за шафай, выняў некалькі паперак. Загаварыў нервова, не гледзячы ў вочы маёру. Зразумейце мяне правільна, я не падкопваюся пад аўтарытэт пана бургамістра. Я чым мог яму памагаў, лічу яго адданым і вельмі нам карысным. Але далей так нельга. Кампрамісы, усміхнуўся маёр. Так, кампрамісы. Пану бургамістру здаецца, што стварыў тут ідэальнае царство. Але начальнік паліцыі, вы яго бачылі, думае інакш. Пан начальнік паліцыі раіць не верыць нікому з тых, каго пан бургамістр лічыць ледзь не святымі. Не ведаючы абстаноўкі, людзей цяжка разабрацца адразу, але ў апошні час я больш схільны падзяляць пункт гледжання пана начальніка паліцыі. Хто ён? У мінулым, здаецца, канторскі служачы. Да нас прывялі меркаванні кар'еры. Прывязаны моцна. У паліцыю паступіў добраахвотна, прымае асабісты ўдзел у расстрэлах. Мяне пакуль задавальняе. Знешнасць імпазантная, дастаткова адукаваны, брудны тып. Так, яр-маёр. Лепш было б мець справу з чалавекам, які прыйшоў да нас па ідэйных матывах, але, на жаль, сярод начальнікаў мясцовай паліцыі такога няма ніводнага. Да і пан бургамістр не можа пахваліцца сваімі чыноўнікамі. Як правіла, найбольш адданыя нам людзі або кар'ерысты, або крымінальнікі. Такіх я выдзяляю беспамылкова. У свой час мы іх усіх расстраляем, сказаў маёр. Дзеля падтрымання высокага прэстыжу нямецкай улады. Вядома, пан маёр. Гугаглівец устаў, прайшоўся з кута ў кут, прасторны кабінет начальніка жандармерыі захаваў некаторыя, бачныя прыкметы школьнага класа. На пафарбаванай падлозе сям-там чарнільныя плямы, на адной з белых плітак кафельнай грубкі выгравіраваныя, відаць цвіком, слупкі алгебраічных формул. Два вялікія жалезныя цвікі ў сцяне, на іх вісела дошка. Адкінуўшы шчыльную жоўтую штору, маёр зірнуў у акно. З вышыні другога паверха паселішча здаецца прыгажэйшым, чым тады, калі разглядваў яго з машыны. У раскінутых крыж-накрыж вуліцах угадваецца пэўны парадак. Зеляніна садоў як бы скрадвае шэры драўляны хаос. Дык што вынюхаў
Гэты ваш начальнік паліцыі? Адвярнуўшыся ад акна, спытаў Гуга Галівец. Вось, пан майор. Жандар працягнуў надрукаваны на адваротным баку квадраціка шпалернай паперы аўсвайс без фотокарткі з чарнільнымі адбіткамі вялікіх пальцаў. Яго знайшлі ў кішэні забітага, якога можна лічыць партызанам. Напаткалі ў лесе, загадалі спыніцца, але ён кінуўся ўцякаць. Подпіс пана Крамера не падроблены, сапраўдны. Чалавек, у якога знайшлі гэта, не апазнаны. Думаеце, бургамістр? Не, пан камісар. Тут бургамістр толькі ахвяра сваёй празмернай даверлівасці. Такіх аўсвайсаў у раёне сотні. Пан Крамер не можа ведаць асабіста ўсіх, каму яны выдаюцца. Я падазраю жанчыну з пашпартнага стола. Установлен нагляд. Хто гэтая жанчына? Вось тут, пан майор, усе дадзеныя. Жандар працягнуў майору новую паперку. В адной з вёсак знойдзена лістоўка, надрукаваная на машынцы з лясніцтва. Эта жанчына звязана з рамеснікам па прозвішчу Шэлях. Рамеснік у мінулым актыўны камуніст. Вы лічыце, што існуе падпольная бальшавіцкая арганізацыя? Гледзячы ў вочы жандару, спытаў Гуга Галівец. Не, пан майор, тут такой арганізацыі пакуль няма. Жандар вытрымаў позірк. У гэтым я перакананы абсалютна. Але злачынныя элементы могуць арганізавацца, трэба іх папярэдзіць. Партызаны ці дыверсанты, разграміўшы гарнізон у Буйках, працягнулі свае шчупальцы ў мястэчка. Гэтыя трое іх яўныя агенты. Аб савецкім дэсанце, акрамя тых злоўленых, ёсць звесткі? Спытаў Гуга Галівец. І устаў. Ніякіх, пан майор. Але дыверсіі на чыгунцы, іх справа, я перакананы. Спісы ненадзейных падрыхтаваны? Так, пан майор. Жандар працягнуў 3 надрукаваныя на машынцы аркушы паперы. Тут 80 чалавек з усяго раёна. Доказаў, праўда, мала. Гэта не мае значэння, капітан. Хайль Гітлер! Стары выцягнуўся ў струнку, стукнуў абцасамі. Гуга Галівец зірнуў на жандара са змешаным пачуццём зацікаўленасці і знявагі. Хітрая паліцэйская ліса. Юрый Басняк апошнія дні адчувае сябе неспакойна. Тое, што за ім пачалі сачыць, цяпер не выклікае сумнення. Высокая, крыху згорбленая постаць паяўляецца ў правулку з вечара, ледь толькі пачынае цямнець. Маячыць перад домам, раз-пораз запыняючыся, гадзіну ці 2 і знікае. Шпік нявопытны гэта Юрый убачыў адразу. Замест таго, каб стаіцца ў падваротні або за чыім-небудзь парканам у агародзе, сыйшчык нібы наўмысна астаецца на відавоку. Ён, відаць, пабойваецца, бо ўвесь час трымае правую руку ў кішэні. Віжуючы з панадворка за нязграбнымі хітрасцямі паліцэйскага шпіка, Юрый стараецца адагнаць трывожныя думкі, супакойваючы сябе тым, што справа не такая ўжо небяспечная, раз да яго падсылаюць такога няўклюднага ёлупа.
Але трывога не пакідае, вяртаецца ў хату, лашчыць прыціхшую Франю, якая нейкім чыста жаночым чуццём угадвае, што з ім творыцца нядобрае. На яе запытанне адказвае роблена бадзёрым голасам і, лёгшы ў пасцель, дачакаўшыся, пакуль Франя засне, да самага світання варочаецца з боку на бок, думае. Юрый ведае, каму абавязаны тым, што за ім сочыць. Это ад дурня Плешчынскага, начальніка паліцыі. Пазнаў яшчэ ў снежні на першым месяцы свайго знаходжання ў мястэчку. Зрабіў, здаецца, ўсё неабходнае, каб не трапіць на вочы. На прыпіску ў паліцыю пайшоў, дазнаўшыся, што самога Плешчынскага там няма. Набіўшыся да Франі ў кватаранты, не высоўваў з хаты носа па цэлых тыднях, выходзячы з дому толькі ў выпадках выключнай патрэбы, ды і то вечарамі, калі чалавека ў твар не пазнаеш. Зрэшты, ён, Юрый, ад жыцця хоча няшмат. Пераседзець дурны час. У горадзе цяпер не пражывеш. Там рэзру, галадуха. Наўрад ці знойдзецца хто з былой брашкі. Пазашываліся, як і ён, у норы. Але ад лёсу не ўцячэш. У тым вясновым арышце сам ён вінават меней за ўсё. Проста немцы не вельмі давяраюць прымакам. Усім гэтым акупацыйным жаніхам, прапіска якім патрэбна толькі да лепшых часоў. Там у паліцэйскай каталажцы здарылася тое, чаго Юрый баяўся. Прыйшлося сутыкнуцца з Плешчынскім. На высокім плячыстым начальніку паліцыі скураное летне да пят паліто. Твар самазадаволены, чырвоны, рукі ўпэўненыя, начальніцкія. Дзе я цябе бачыў? Прамовіў Плешчынскі, як толькі Юрыя прывялі ў даўгі змрочны пакой з закратаванымі вокнамі. Паліцай сядзеў на абабітай каляровай тканінай канапе, закінуўшы нагу на нагу, пазіраў прыхільна, добра, зычліва. Двое з памочнікаў Плешчынскага, што знаходзіліся ў пакоі, таксама з цікавасцю глядзелі на Юрыя. Ваш твар мне таксама нібы знаёмы, адказаў дыпламатычна Юрый, стараючыся выйграць час. Экспедытар сіліцкага піўзавода? Не. Зірнуўшы на Плешчынскага, твар якога спахмурнеў, Юрый зразумеў, зроблена памылка. Начальнік паліцыі адразу пазнаў яго і прапанаваў гульню, якой Юрый не прыняў. Па нейкіх меркаваннях Плешчынскі, відаць, не хацеў, каб Юрый у прысутнасці сведак назваў месца і абставіны іх знаёмства. Трэба было папраўляць памылку. На сіліцкім піўзаводзе я працаваў не экспедытарам, а нарыхтоўшчыкам. Паліцаі зарагаталі. Півавар, усё адно. Плешчынскі зноў глядзеў прыязна. Як трапіў у прымы, акружэнец? Але чаму не пайшоў сілічы? Радні там няма, адзін. Было прыкрае адчуванне, што схлусіўшы, як бы ўступіў у змову з Плешчынскім, трапіў да яго ў залежнасць. Але і паліцай быў яму абавязаны. Это магло скончыцца і добра, і дрэнна. Юрый спадзяваўся на добрае, ў жыцці яму шанцавала. Ты чалавек не мясцовы, таму цябе арыштавалі. Пачаў Плешчынскі, пазіраючы ў акно. Ёсць нямецкі загад. Палонных вярнуць назад у лагеры.
Чым ты дакажаш, што не быў у палоне? На акружэнцаў глядзяць гэтак жа. Але я магу паручыцца за цябе. Толькі трэба ісці на службу. Куды? Хоць бы ў паліцыю. Твоя мадама будзе задаволена, добры паёк, вопратка, служба не цяжкая, можна аформіць з заўтрашняга дня. Юрый маўчаў. У ім закіпала злосць. Гэты мазурык, які перад вайной трапіў у лагер за дробную кражу, хоча выставіць сябе яго выратавальнікам. Ён лічыць яго роўным сабе, нават больш таго, хоча зрабіць сваім халуём. Навошта тады ўвесь маскарад? Што ён купіў, згадзіўшыся стаць у вачах двух ёлупаў паліцаем піваварам і ў дадатак акружэнцам? Разлік Плешчынскага просты, калі ён, Юрый, стане яго падначаленым, то будзе трымаць язык за зубамі. Але менш за ўсё ён збіраецца ў паліцыю. Трэба быць ідыётам, каб за 2 пуды хлеба і літр спірту ў месяц падстаўляць лоб пад партызанскія кулі. Хворыя! Нарэшце адказаў Юра, радыкуліт, востры раматус. Плешчынскі зноў спахмурнеў, заплыўшыя шэрыя вочы з навісшымі над імі павекамі пазіралі калюча, пранізліва. Хвастом круціш? Мала, відаць, цябе вучылі? Немцы на рэнтген не пашлюць, будь спок. У лагер трапіш з раматусам, хутчэй дойдзеш там. От і ўсё. Трэба яшчэ даказаць, што я палонны, з ноткамі пагрозы ў голасе прагаварыў Юрый. Можа, я зусім не быў у арміі? Паліцаі пераглянуліся. Твар Плешчынскага наліўся чырванню, закалацілася верхняя большая губа, зароў, як шалёны, ў камеру. Калі так, то я цябе ведаць не ведаю, беспашпартны волацуго, бандыт, згінеш, як сабака. Двое паліцаяў падхапіліся, і не паспеў ён што-небудзь падумаць, як удар кулаком у сківіцу зваліў з ног. Яго білі, не разбіраючы куды, ў жывот, пад дыхавіцу, тапталі ботамі, крычаў, прасіў літасці, не слухалі. Нарэшце штосьці гарачае пякло галаву, у вачах шуганула чырвонае полымя, і ён перастаў адчуваць боль. Ачнуўся ў камеры. Чорны валасаты дзед з доўгай, нібы памяло барадой, адарваўшы рукаў ад сподняй зрэбнай кашулі, клаў яму на галаву прымочкі, штогадзіны прыносіў піць. Вада была цёплая, аддавала хлоркай, зробленая з кансервавай бляшанкі конаўка ў руках старога дрыжала, і прыемныя струменчыкі цяклі за шыю. Толькі дзён праз 5 устаў на ногі. Балела ў грудях, кружылася галава. Яны табе пячонкі хацелі адбіць, растлумачыў стары. Так і робяць, калі што не па іх. Адсадзяць нутро, тады выпускаюць. Чалавек з выгляду нібы жывы, але нутро мёртвае. Доўга па зямлі не паходзіць. Юрый не хацеў паміраць. Цяпер ён быў згодны на ўсё, каб толькі жыць.
У думках ужо дакараў сябе за безразважлівасць. Ён наогул не надта высока ставіў людзей, падазраючы кожнага, з кім сутыкаў яго лёс, у патаемных грахах, брудных схільнасцях, але такое непрыкрытае зверства бачыў упершыню. Тут, у нямецкіх лапах, чалавек значыў не больш, чым муха. Не было нават хісткай бачнасці закону. Сатруць у парашок, зробяць трупам, і ніхто аб табе не ўспомніць. Юрыю стала шкада сябе, пра Франю не думаў. 2 ці 3 разы прыносіла перадачы, ён прымаў сціплыя, завязаныя ў хусцінку пакуначкі, прагна накідваўся на яйкі вендліну, раздаючы тое, чаго не паспяваў з'есці ў адзін прыхватак сам. Дзяліцца прывык. Па сутнасці, ён ніколі не цаніў тыя даброты жыцця, за якія хапаецца большасць людзей. Грошы, маёмы, сталае жыхарства, аўтарытэт. Жыў вольнай птушкай, не задумваючыся аб заўтрашнім дні. І жыццё вывозіла. Юрый ужо разумеў, што павёў сябе з Плешчынскім легкадумна. Тое, што начальнік паліцыі, відаць, таіў сваё знаходжанне ў лагеры за крадзеж, не магло яму асабліва пашкодзіць, калі б дазналіся аб гэтым немцы. Наўрад ці запаўняюць анкеты на тых, хто са шчырай душой ідзе да іх на службу. Дадуць зброю ўладу, трушчы рэбры, бі, страляй, вось і праверка адданасці. Ёсць іншая прычына, чаму Плешчынскі хоча паказаць сябе ў найлепшым святле. Прычыны Юрый не разумеў. Ён чакаў, што Плешчынскі выкліча яго яшчэ раз. На гэта паказвалі паводзіны паліцаяў, якія абслугоўвалі камеру. Да яго Юры яны ставіліся лепш, чым да іншых арыштаваных. Не гыркалі, не штурхалі, выводзячы на працу. Старога выпусцілі, яго арыштоўвалі за ўтоены самагон. Камера напоўнілася гэткімі ж, як і Юрый, прымакамі, сялянамі, якім прыпісвалі сабатаж ці сувязь з падазронымі элементамі. Трываць стала лягчэй, страх паступова развейваўся. Юрый зноў з пагардай стаў думаць пра Плешчынскага. Разгадка была простая. Плешчынскі баяўся не немцаў, а гэткіх жа, як і сам ён, паліцаяў, якія мелі меншыя за яго пасады. Сярод іх некалькі кулакоў, рэпрэсіраваных. Уведаўшы, што іх начальнік пацярпеў толькі за тое, што запусціў руку ў казённае дабро, наўрад ці абыякава аднесліся б яны вось да гэтага. Ва всякім выпадку Плешчынскі, відаць, меў падставы пабойвацца, што хто-небудзь з яго падначаленых можа заявіць правы на яго пасаду. Да такога пераконання Юрый прыйшоў пасля другога допыту. Плешчынскі на гэты раз быў адзін. Канвойны паліцай упіхнуў Юрыя ў кабінет начальніка і сам зараз жа знік за дзвярамі. Плешчынскі, які ў першы раз сядзеў на канапе, ён, відаць, толькі што зайшоў, бо нават не скінуў свайго скуранога паліто. Электрычная лямпачка, якая вісела пад самай столлю, свяціла блякла, твар цяжка было разгледзець. Ну як? Адумаўся? Спытаў Плешчынскі. Што думаць? Білі дарэмна. Наклалі здорова. Але можна дабавіць яшчэ. Слухай, начальнік, адважыўся Юрый. Быў бы я на тваім месцы, далі Бог не так сустракаў бы знаёмых.
Ну што табе абыходзіць, адпусці мяне. Я хворы, не хлушу. Папраўлюся, нагадую жырку, сам прыйду. У лес бяжыш, сволач. Плешчынскі падняўся, шчыльною падступіў да Юрыя і, пазіраючы некуды ў сцяну, наводмаш ударыў яго кулаком па твары. Юрый пахіснуўся, з носа пацякла кроў, зразумеў. Плешчынскі п'яны, прасіць яго аб чым-небудзь няма сэнсу, але паліцай не адпускаў. Паваліўшыся на канапу, цёр далонямі скроні, мармытаў невыразнае. Так цягнулася некалькі хвілін. У мяне няма знаёмых, зразумеў? Загаварыў нарэшце Плешчынскі. Ні кума, ні свата, не веру нікому, сволачы ўсе. І табе не веру. Або пойдзеш да мяне, або згінеш у лагеры. Двое раскалоліся ўжо, адбрыкваліся, як і ты, а цяпер служаць. А ты? Чо абрыкаешся? Ты жулік, я ведаю, прыляпіўся да бабы. Я не жулік, не вытрымаў Юрый. Працаваў на складзе, загадчыка пасадзілі, но і мяне разам з ім. У арміі зусім не быў, ты ведаеш. Немцы і такіх у лагер заганяюць. Раз не хочаш ісці да мяне, пабяжыш да бандытаў. Я тебе на вылет бачу. Слухай, начальник, а что, коли я попрошу пустить мяне до начальника жандармерии? Ты ж, говорить, со мной не хочешь? Паспрабую яму растлумачыць. От полиции не адмаўляюся. Прошу только дать месяц ці два для поправки здоровья. Да партизан не побегу. У меня есть причины не любить большевиков. Вядома, паліцыі гэта ці не? Мой бацька паравы млын трымаў, быў першым чалавекам на ўсё сяло. Ледь на Салаўкі не загналі, уцёк у чым стаяў. Это можна праверыць, я нарадзіўся не так далёка адсюль, у Бярэзніках. Дык ты, значыць, з Куркулёў? А? Зусім спакойна адзначыў Плешчынскі. Помаўчаўшы з хвіліну, дадаў: думаеш, начальнік жандармерыі дасць табе вышэйшую пасаду? Прышлі да мяне, не хвалюйся. Плешчынскі грукнуў кулаком па стале, і калі ў пакой ускочыў паліцай, загадаў яму адвесці Юрыя ў камеру. На развітанне прасіпеў: наконт цябе праверым. Калі праўда, што ты тут гаварыў, адпусцім. Лячыся, калі ты такі хворы. Але язык за зубамі трымай, зарубі на носе. З гэтай хвіліны Юрый адчуў, што яго жыццё у адноснай бяспецы. Доля страху яшчэ таілася ў душы, але ўжо ўладна прабівалася пачуццё ўдачы. Хітрасць вывезла. Схаваная за просьбай пагроза трапіла ў цэль. Он цяпер не сумняваўся ў паводзінах Плешчынскага. Не вельмі разумны кар'ерыст, якому надзвычай падабаецца яго пасада. Жарэ, п'е, валочыцца па бабах. Начальнік паліцыі, такой раскошы можа дазволіць сабе колькі захочацца. Дрыжыць за месца. Бо адчувае, што асаблівых заслуг перад немцамі няма, хоча выслужацца. Але побач, відаць, таксама зверкі з вострымі зубкамі, якія таксама выслужваюцца. У дадзенай сітуацыі ён, Юрый, паступіў правільна.
Галоўнае знайсці шчыліну, куды можна воткнуць нос. Такую шчыліну ён знайшоў. Плешчынскі баіцца канкурэнцыі, таму не любіць кулакоў і ўсіх тых, хто мае рахункі да савецкай улады. Прычына ясная. Могуць апярэдзіць па службовай лесвіцы. Пачуццё ўнутранай перавагі над Плешчынскім не пакідала Юрыя ўвесь той месяц, які прыйшлося адсядзець, і пасля размовы з п'яным паліцаем. Радаваўся, што ўсё-такі ўдалося застацца ў баку. Не, што б там не было, ў паліцыю ён не пойдзе, гэта не для яго. Плешчынскі дурань цягае для немцаў каштаны з агню. Прыйдзе дзень, і яны самі дадуць яму выспятка пад зад, калі не ўходаюць да таго часу партызаны. Немцы улады дзяліць не любяць. Гэтыя жывадзёры прыпёрлі нездарма, пра будучае Юрый не згадвае. Неяк усё ўладкуецца, не можа быць, каб не здолеў прыстасавацца. Ні ў жандармерыю, ні да самога Плешчынскага не выклікалі. Больш не націскалі, каб паступаў у паліцыю. Ён і не верыў, што хто-небудзь займаецца высвятленнем яго асобы. Начальніку паліцыі не да гэтага. Тое, што яго не выпускалі з каталажкі, тлумачылася проста. Плешчынскі паказваў сілу сваёй улады. Асабіста да Плешчынскага Юрый не адчувае ні нянавісці, ні вялікай злосці. Вядома, варта было б правучыць нягодніка, які ледзь не адправіў яго да прайцоў. Але ў дадзеным выпадку думаць аб гэтым рана. Не Плешчынскі ў яго руках, а ён у Плешчынскага. У галаве Юрыя ўзнікалі сякія-такія планы помсты. Але, адчуваючы хісткасць, ён адкідваў іх адразу. На гэтым грунце і зблізіўся з Сергеем, сімпатычным малакасосам, які верыць, што жыццё мае сэнс. Для Юрыя знаёмства не каштавала вялікіх намаганняў. У камеры ведалі, што яго самога паліцаі збівалі двойчы, і пасля таго, як усцешыў малодшага суседа па нарах, якому всыпалі шампалоў, той ахвотна пайшоў на дружбу. Юрый як бы зайздросціць Сергею. Хлапчына з тых самых энтузіястаў, што раслі пад мамчынай спадніцай, чыталі кніжачкі, верачы кожнаму слову, якое ў іх напісана. Нібыта тыя людзі, што пішуць кніжкі, самі святыя, не жывуць на грэшнай зямлі. Каб трапіў хто-небудзь з іх сюды, ў гэтую каталажку, пакаштаваў паліцэйскіх прысмакаў. Тады б Юрый паглядзеў яшчэ, якога лазара яны запелі б. Юрый адчувае, у Сергея з самага таго дня, як навучыўся хадзіць, была правільная роўная дарожка. Яму, маладзейшаму гадоў на 8, выпала шчаслівейшая латарэя. Юрый усмак не пакаштаваў нічога з таго, што проста дарма трапіла ў рот гэтаму шпаку. Калі Юрый выхваляўся перад Плешчынскім бацькам, які ўцёк ад Салаўкоў, то гэта была праўда. І яна надавала яму смеласць у паліцэйскай камеры. А наогул дзяцінства бацьку не любіць успамінаць. Нічого прывабнага ўспаміны не нясуць. Продак яго, намяркуючы па размаху натуры, быў чалавек з розумам, з хваткай,
але ўсё адно эпохі не раскусіў. У вялікім прырэчным сяле Бярэзнікі, вёрст за 80 адсюль, мабыць, і цяпер памятаюць бацьку. У гады нэпа разгарнуўся, як мае быць. Трымаў хоць і на паях не толькі паравы млын, а ікру парушку, ваўначоску, баржамі сплаўляў на Украіну дубовую клёпку, арэхавыя абручы. Тыповы нэпман сельскага маштабу. Цяжка сказаць, што бацька любіў больш: грошы, якіх у яго на пачатку было відаць ніштавата, ці гонар, запрэжаную паркай рысорную таратайку, у якой матляўся з вёскі да вёскі, аглушаючы сустрэчных званкамі пад сіняй дугой, асляпляючы конскай збруяй з панавешанымі бліскучымі бразготкамі. Зрэшты, Юрый мала памятае маленства. Хата вечна гула п'янымі галасамі. Бацька адзначаў не толькі ўсе вядомыя святы, але, здаецца, выдумліваў свае. Аднекуль прыязджалі кліенты, якія пілі, елі, іншы раз спявалі, а часцей сварыліся. Маці ён зусім не памятае. Памерла, калі яму не было 3 год. Маладая вяртлявая мачыха, якую ўжо досыць пажылы бацька прывёў у хату, ніколі яго не біла, не дакарала, але ўсё адно не любіў яе. З мачыхай дзяцей у бацькі не было. Ён адзіны сын, рабіў, што хацеў, гуляў з кім хацеў. Ля прыстані спыняліся параходы. Там паварочвалася процьма народу, і Юрый найбольш прападаў там. Аднойчы па вясне прабраўся на баржу і праехаў летне да самага Кіева. Нагляду за ім не было, і таму вучыўся на не надта добра, хоць навука і лёгка давалася. Яму было гадоў 14, калі населі на бацьку. Яго мусілі не то раскулачыць, не то выслаць, але стары не стаў чакаць, напакаваў чамаданы, гледзячы на ноч, рушыў на станцыю, якая ад іхняга сяла вёрст за 40. З год ад бацькі не было вестак, потым прыйшоў ліст без зваротнага адраса. Распоўзлымі сінімі літарамі бацька паведамляў навіны не надта радасныя. Працуе дворнікам у Маскве. Кватэры пакуль не мае, жыве ў сутарэнні. Мачыха пасля таго ліста стала апранацца з большай увагай. Гадзінамі праседжвала перад люстэркам, а вечарам з прыбыццём парахода. У шыбу іхняга акна стукалі незнаёмыя мужчыны. Звычайна прыходзілі па адным, прыносілі выпіўку, закуску, аставаліся начаваць. Юрый пакінуў бацькаву хату і апошні 7 клас школы канчаў, жывучы ў дзядзькі, роднага бацькавага брата. Гэта быў чалавек зусім іншага складу, хоць знешне падобны на бацьку. Стаяў за прылаўкам самай вялікай у сяле крамы. Зарабляў добра, але не дазваляў сабе ні чаркі, ні нават іржавага селяца, душачыся бульбай і заціркай. Дядзька пасля школы ўладкаваў яго ў саўгас, які тады толькі пачаў арганізоўвацца. Месяцы 3 Юрый пахадзіў з рыдлёўкай. На балоце капалі асушальныя канавы. А восенню яго, як чалавека пісьменнага, узялі ў кантору. 2 прычыны прымусілі ўцячы з саўгаса. Першая — нудная дядзькава мараль.
Дзядзька адкрыта насміхаўся з бацькі, які, па яго словах, зусім не ўмеў жыць, таму не здолеў вывесці на сапраўдную дарогу адзінага сына. Забіраючы заробак Юрыя да апошняй капейкі, дзядзька ні разу не расшчодрыўся на новую сарочку ці на туфлі, але ўсё ж лічыў, што в адносінах да Юрыя робіць найвышэйшую дабрачыннасць. Дзядзькаў хлеб, а горк. Але не гэта было самае галоўнае. Заблыталіся адносіны з мачыхай. Атрымалася нечакана, недарэчна і больш, чым што-небудзь іншае. Юрый не любіць пра гэта ўспамінаць. У памяці зялёныя, як у кошкі, вочы мачыхі, якія, здаецца, свяціліся і ноччу, шалёныя абдымкі, бессаромныя п'яныя словы. Ён ненарокам зайшоў у бацькаву хату, каб прачуць што-небудзь пра старога, а выйшаў чорт ведае кім. Не, ён не абакраў касы, тое, што ўчыніў, можна лічыць не большым блазенствам. Вясной атрымаў першую ў сваім жыцці пад справаздачную суму. 400 рублёў. За гэтыя грошы мусіў накупіць у горадзе канцылярскіх прылад. З такой сумай уцёк. Купіў білет да Адэсы, кілаграм конскай каўбасы, новыя чаравікі. Чаму именно Адэсу выбраў? На гэта і сёння не адказаў бы. Можа, таму, што з малых год аціраўся ля ракі, на прыстані любіў людскі тлум, раскацістыя гудкі параходаў. Легкадумнасць вылезла бокам. Там у славутай Адэсе маме зазнаў такога гора, якога каму-небудзь іншаму хапіла б на ўсё жыццё. Здаралася, не еў па некалькі дзён. Наймаўся на самую брудную работу. Ваціў знаёмства з барыгамі, краў, збываў крадзенае і, вядома, быў на ўліку ў міліцыі. Ну, так цягнулася болей года. Яго шчасце, што за плечамі была хоць і з горам пополам закончаная семігодка, да яшчэ тое, што ні разу не ўліп у мокрую справу, за якую закаталі б куды-небудзь. Ён такі ў час адумаўся. Зразумеў, што без прафесіі ў савецкі час не пражывеш. На работу паслала міліцыя, кім толькі не быў. Мулярам, учотчыкам у рыбалавецкім калгасе. Нават 2 ці 3 месяцы служыў статыстам у тэатры. Адтуль пачалася кар'ера. Артыстам не стаў, затое вывучыў электраасвятляльную справу, зрабіўшыся пазней манцёрам. Апошняй прафесіі не мяняў. Штогод, а то і часцей прыходзілася мяняць гарады. Ён меў выдатную спецыяльнасць, якая поўнасцю адпавядала часу. Кожнае, нават самае захалуснае паселішча гналася за электрычнасцю. Яго манцёра электратэхніка, называй як хочаш, прымалі на работу, не вельмі зазіраючы ў пашпарт ці ў працоўную кніжку. Мяняць мясціны жыхарства прымушалі не столькі жыццёвыя абставіны, колькі справы, болей далікатныя. Кожны, нават самы маленькі гарадок меў дзяўчат, жанчын, сэрцы якіх для яго былі заўсёды раскрыты насцеж. Чары звычайна міналі хутка. Услед за імі наступала сумная будзённасць. Жанчыны пасягалі не толькі на пачуццё, але і на свабоду.
Звязаць жа сябе па руках і нагах дзе-небудзь у камунальнай кватэры, назваць жонкай Валю альбо Клаву? Ой, няхай сабе гэта самі багіні хараства і дабрачыннасці. Ён не жадаў. Месяцаў за 6 да пачатку вайны здарылася глупства. Уладкаваўшыся на склад электраабсталявання ў вялікім горадзе, ён зажыў моцна. Электратавары заўсёды дэфіцыт, кола знаёмых, з якімі быў сякі-такі хаўрус, здавалася надзейным. Я нават падумваў, ці не кінуць у горадзе якар. Падвёў непасрэдны начальнік, загадчык склада, які прыняў на работу. У начальніка свая камерцыя, але хаваць канцы не навучыўся. Накрылі начальніка, перамацалі падначаленых. Юрый атрымаў драбязу, калі мераць начальніцкай меркай. Таму закаталі на всю катушку, далі поўную 10, а яму, Юрыю, толькі год. Вайну сустрэў у лагеры непадалёк ад горада, дзе на пачатку так хораша пайшло жыццё. Там напаткаў гэтага дурня Плешчынскага, з якім і знаёмы ледь-ледь. Юрый не спіць, чуйна прыслухоўваючыся да кожнага гуку і шолаху на двары. Нервы пачалі здаваць, рыпне аканіца. А яму здаецца, што на ганку крокі, што за ім прыйшлі. Што Плешчынскаму ад яго трэба? Яго, Юрыя, віны перад ім няма. Гэтыя 2 месяцы, што жыве дома, выйшаўшы з каталажкі, рота не раскрыў, слова нікому не вякнуў наконт начальніка паліцыі. Дамова есть дамова. Але таму дурню, відаць, няма спакою, што ён жыве, дыша. Дрыжыць за амбіцыю. Все гэтыя бяссонныя ночы Юрый агортвае балючы жаль да сябе. Што ён добрага ў жыцці бачыў? Цягаўся па свеце, як бяздомны сабака. За ўсе 10 гадоў, як збег з сяла, носа туды баяўся паткнуць. А хіба такая вялікая яго віна? Зноў з гэтай мачыхай. Праз 10-тыя рукі на 2 ці 3 год блукання да яго дайшлі чуткі, што бацька прыязджаў у сяло, забраў мачыху да сябе ў Маскву. Яны бацькі не стаў шукаць. Як мог паказацца яму на вочы? А пра што? Праз нікчэмную шалаву, якая сама павісла на шыі, звабіла і, не маргнуўшы вокам, палезла ў пасцель да старога, як толькі зноў яе паманіў. Уй, брыдота, агіднасць. Побач у ложку, раскінуўшы рукі, бестурботна пахрапвае Франя і млявая, напаўголая. Яна ненавісна Юрыю, таксама лічыць сябе святой. Вінаваты адзін ён, звабіў чысценькую непрыступную. Іншы раз плача, успамінае мужа. А забыла, як сама падладжвалася. Вашым нагам, Юрый, холодно. Возьмите шерстяныя панчохі. О, дрэнь! Чым яна лепшая за тых, якіх ён столькі перабачыў. Все людзі дрэнь, а жыццё бессэнсоўны кавардак. Кожны гатовы згрызці другога, каб уратаваць уласную шкуру. У гэтым жыцці так, ці ты паедзеш на кім-небудзь,
ці ён цябе асядлае, сярэдзіны няма. Жывуць толькі моцныя і хітрыя. Плешчынскі яго абхітрыў. Іншы раз у Юрыя мільгае думка. Пайсці да яго, скарыцца, насунуць на рукаў павязку паліцэйскага, ой, але і гэта палохае. Плешчынскі надумаўся яго знішчыць. Нездарма наслаў шпіка. Пры першым жа зручным выпадку падапрэ пад кулі, а той смаляне ў спіну. Сведкі яго ганьбы яму не патрэбны. Юрый ляжыць, думае, ад думак трашчыць галава і не знаходзіць выйсця. Папаўся, як птушка ў село. Толькі пад раніцу, калі пачынае світаць, забываецца кароткім нервовым сном. Сніцца штосьці страшнае, крычыць, прачынаецца. Ой, страшэнна баліць галава. Дзень душны, млосны, сонца як бы спавіта белай пялёнкай, ценю няма, і цяжка вызначыць, каторая гадзіна. Юрый сядзіць у высокім кіяшніку на агародзе, тут жа стаіць тапчанчык, на ім скамечаная дзярушка, падушка. На тапчанчыку апошнюю ноч спаў, зябка хутаючыся. На душы спакайней. Калі наляцяць з паліцыі, то кінуцца спачатку ў хату, а ён тым часам здолее зашыцца далей. Так проста ў рукі не дасца. Франя прынесла сняданне, цяпер прыйдзе толькі ў абед. Шкада, што не папрасіў прынесці жбанок вады, хочацца піць. Франя замаркочаная, сумная, адчувае, што з ім творыцца нядобрае, хоць і не ведае сапраўднай прычыны. Ад нечага рабіць Юрый стругае ножыкам-складанчыкам дзеравяку, выразаючы на ёй розныя мудрагелістыя ўзоры. Каторая цяпер гадзіна? Над галавой паціху гойдаецца шырокае лісце кіяхоў. Калі закрыеш вочы, здаецца, што ляжыш на дне ракі. У кіяшніку цяжкія, устойлівыя пахі. Павевы ветру сюды не дасягаюць, пачынае балець галава. Дзеравяка абрыдла, адкідваю прэч. Кладзецца на тапчан, пазірае ў неба. У абсягу, які святлее над ім, раз-пораз праносяцца ластаўкі. Паблізу зацята ціліўкаюць вераб'і. Мабыць, накінуліся на проса. Нясцерпна хочацца піць. Узнікае жаданне ўстаць, пайсці ў хату, выпіць 2 кубкі халоднай, толькі што прынесенай са студні вады, але ён стрымліваецца. Выдаць сябе не штука. Хто можа паручыцца, што на вуліцы няма паліцэйскага ёлупа, які каторы ўжо вечар за ім віжуе, але прагу і страхам не прагоніш. Юрый злазіць з тапчана, разорай на карачках паўзе на край грады, падпаўзае да паркана, не ўстаючы глядзіць праз шчыліну ў двор. Па ім вандруюць куры, звонячы вёдрамі. О, суседка ідзе. Каб не гэты пракляты камунальны двор, які належыць адразу 3 гаспадарам, можна было б паклікаць Франю. А так, сцісні зубы і не дыш.
Хто дасць гарантыі, што за яго кватэрай не назірае хоць бы гэтая суседка? Завельмі разбегалася. Паўзе назад у сховішча. Побач з кукурузай градка памідораў, кволыя, яшчэ зялёныя, і рве іх, не шкадуючы націны, набівае поўныя кішэні. Пачынае жаваць і адразу выплёўвае ў роце горка, выкідвае астатнія далей у кіяшнік. Прылёг на тапчане, нечакана для сябе, гэтак моцна заснуў, што не пачуў, як падышла Франя. «Сяргей у хаце!» — спалохана гаворыць яна, тармошачы яго за плячо. Ён ускаквае: «Ой, баліць галава, як бы і не спаў! Гані!» Валэндаюцца ўсялякія. «Скажы, пайшоў!» Гаворыць, што хоча сказаць табе важнае, што цябе датычыцца. Заныла ў грудях, агарнуў халодны сум. Ось яно, пачынаецца. Ты глядзела? На вуліцы нікога? Здаецца, нікога. Скажы, хай прабярэцца да мяне, толькі не дваром, а гародамі. Яму ўсё адно. Пакажы праз акно, дзе сяджу. Тыя хвіліны, калі чакаў Сяргея, здаліся доўгімі. Нібы прайшла вечнасць. У думках паспеў перабраць усё самае страшнае, што ён мог сказаць. Пачуўшы шасценне ў кіяхах, слабым, знямошаным голасам пазваў да сябе. Сяргей задыханы, узрушаны. Пад вачамі сінякі, губы сцятыя, на твары выраз рашучасці, прысеў на край тапчана, адразу загаварыў: «Хаваешся? Правильно робіш. Мне павестка ў Германію. Велюгу таксама. За табой і мной сочаць. Я ўчора вечарам хацеў зайсці, бачу, пад варотамі фігура. Той самы шпік, што і каля майго дому. Я пазнаў яго. Паліцай, якога зімой партызаны на вылет прашылі. Недабітая сволач. Цяпер тайным агентам. Блізка ля мяне жыве». Узнікла здагадка, яркая, імгненная, як успышка электрычнай іскры, працяла наскрозь нечаканай радасцю. Значыць, малакасос навёў. Плешчынскі тут ні пры чым. Туды парадак, нічога страшнага. Радасць ірвалася з грудзей. Ах, стала лягчэй дыхаць, але, разумеючы стан свайго субяседніка, стараўся не выдаць сябе, спытаў заклапочана: «Дык што рабіць? Выходзіць, засеклі?» Сяргей здзіўлена ўскінуў бровы. Ноткі разгубленасці, якія прагучалі ў голасе Юрыя, не прайшлі міма яго ўвагі. Таму загаварыў злосна, не тоячы здзіўленне: «Ты як бы толькі сёння на свет нарадзіўся, у лес трэба ісці, хопіць сядзець, СД прыехала. Нават тых, што на немцаў працуюць, арыштоўваюць. Цябе тым болей не мінуць. Старшы лейтенант ад паліцыі адмовіўся. Калі схопяць цяпер, не выпусцяць. А з чым пойдзеш? З дуляй у кішэні?» Сяргей болей не мог трываць. Не паспеў Юрый міргнуць вокам, як з-пад крыса шэрага пінжачка з-за пояса штаноў выхапіў новенькі наган. Бліснула варанёная сталь, шчоўкнуў курок самаўзвода. А гэта не зброя? 7 паліцаяў кокнем. Ось табе 7 вінтовак. Але Сяргей на гэты раз заўважыў, што радасці на твары Юрыя не адбілася. Наадварот, твар яго пабялеў. Спалохана заторгаліся вейкі. З хвіліну маўчаў, потым загаварыў: «Ну што партызаны? Што яны могуць зрабіць? Прыціснуць немцы, юшка пацячэ. Фронт цяпер самае галоўнае. А дзе фронт? Драпаюць бальшавічкі.
Так драпаюць, што свет не бачыў. Дык ты што? У кусты? Сергея пахаладзела ў грудях ад нядобрага прадчування. Можа, табе сапраўды лепш у паліцыю паступіць? Туды якраз вось такія ідуць з такімі настроямі. Навошта было агарод гарадзіць? Мне хлопцы гаварылі, папярэджвалі, не верыў, думаў, чалавек ты. Сергей асекся, зразумеўшы, што сказаў лішняе, стаяў пабялелы, узбуджаны, дрыжалі рукі, калені, нядобра пабліскалі вочы. Юрый, седзячы на тапчане, не падымаў галавы. Першая ўспышка радасці мінула, цяпер зноў яго ўладна агарнуў страх. Марудна, але няўхільна праз сумятню пачуццяў прабівалася думка. Як рыба ў нераце, ні ўзад, ні ўперад, адчуваў, што трэба нешта гаварыць, але страх звязваў язык. Баяўся цяпер ні Плішчынскага, ні нямецкай жандармерыі, ні гэтага нават СД, якое прыехала і хапае каго папала. Яны пра яго нічога не ведаюць і нічога благога не могуць зрабіць. Небяспека тоіцца ў гэтым камсамольцу, з якім ён так легкадумна недарэчна звязаўся. Навошта? Адпомсціць Плішчынскаму? Ой, цяпер гэта здавалася блазенствам, дзіцячай гульнёй, і за гэта трэба плаціць галавой. Заўтра ці нават сёння камсамольца схопяць. Схопяць і яго, Юрыя. Петлі або кулі не мінеш. Калі камсамольца ўдасца збегчы ў лес, тое самае будзе. Паліцыя высачыла, што ён завітваў сюды, ў яго дом. І гэтага дастаткова. Плішчынскі толькі ўзрадуецца. Лепшыя козыры яму і не сніліся. Юрый абвяў, абмяк, цела пакрылася ліпкім потам. Хацелася зменшыцца, зрабіцца маленькім, непрыкметным, забіцца ў якую-небудзь шчыліну, каб ніхто яго не чуў, не бачыў. Дык што збіраешся рабіць? — спытаў Сергей. Цішэй ты, можа, стаіць той самы. Просто не зразумееш цябе, — загаварыў Сергей зноў, знізіўшы голас. Які сэнс тут сядзець? Знойдуць плата адна, ад немцаў жа хаваешся. Ён праўду гаворыць, — варухнулася думка. Калі выцягнуць адсюль капцы, чым дакажаш, што не хаваўся? Услед за гэтай халоднай непрыемнай думкай нарадзілася другая, якая, як бы несла надзею, давала выйсце. Зашыцца куды-небудзь глыбей, каб сам д'ябал нагу зламаў. На якое мне ліха гэтае мястэчка? Плішчынскі. Трэба туды, дзе ніхто не ведае, і зараз жа. Ён прыўзняў галаву, выпрастаў плечы. Прыйшло пачуццё ўпэўненасці. Яно прыходзіла заўсёды, калі ён на што-небудзь рашаўся. Спытаў амаль бадзёра, з унутранай палёгкай. Ты у лес калі? Ну, трэба заўтра. Калі ісці, то сёння, зараз жа. Чуў, што кажуць пра адклад? Давай проста адсюль. Сергей зірнуў на яго здзіўлена. На твары як бы прамільгнуў цень недаверу і адразу знік. Яму стала сорамна за рэзкія злосныя словы. Хацелася сказаць Юрыю што-небудзь цёплае, удзячнае. Ты прабач. Я пра цябе дрэнна падумаў, заўтра пойдзем. Мне трэба хлопцаў папярэдзіць. Вілюга з намі пойдзе. Перачакай ноч,
Хованка добрая, не здагадаецца ніхто, я прыйду заўтра. Прыгнуўшыся, разводзячы рукамі сцябліны кіяхоў, Сергей падаўся ў бок агародаў, але праз хвіліну вярнуўся. Загаварыў горача, даверліва: ты не вер, што немцы пра фронт пішуць, хлусня, нашы вернуцца. Радыё хлопцы слухалі савецкае. На кожным кіламетры фашыстаў тысячамі кладуць, па Торжевам наступаюць. Не 41 год, не думай. Франя ў павязанай па самыя бровы хусцінцы прынесла абед, вінавата на яе зірнуўшы, апусціўшы вочы, Сергей падаўся прэч. Есці не хацелася, Юрый попрасіў піць. Франя схадзіла ў хату, залішне доўга там кошкалася, вярнулася з поўным чайнікам, прысела ля тапчана, адвярнуўшыся ад Юрыя. І ён убачыў, што ў яе ўздрыгваюць плечы, плача: ну, перастань, тут без цябе хоць вешайся. Яна ўстала, нават не зірнуўшы на яго, пайшла. Адчувае, прамільгнула думка, баба заўсёды адчувае нутром. Яму стала шкада яе. Варухнулася цёплае да яе пачуццё, любіць. З механікам, відаць, не соладка жыла. Чорным мядзведзем зноў навалілася самота. Некалькі хвілін назад, калі побач сядзеў Сергей, уцёкі з мястэчка здаваліся выйсцем. Цяпер ён не хацеў пра гэта думаць. Паспрабаваў сабе ўявіць, як будзе блукаць па лесе, начаваць пад карчамі, і не змог. Паўставала халодная пустата. Яна нічога не абяцала, не вабіла. У пачуццях інстынкце Юрый не знаходзіў ніякай апоры, толькі што дадзенай абяцанцы пайсці ў лес. Лёг на тапчан, закрыў вочы, прыціснуў далоні да скроняў. Галава як не раскалваецца ад болю. У вачах мігцяць разнакаляровыя істужкі, чырвоныя, жоўтыя, зялёныя, мітусяцца, звіваючыся як змеі. Потым змяняюцца пярэстымі кругамі. Адчувае, што ляціць у прорву. Рука пацягнулася да чайніка, доўга не аддыхваючыся піў, цела пакрылася ліпкім потам, узлез на тапчан, супакоіўся. Прыйшоў жаль да сябе. Хацелася плакаць. Хацелася, каб побач прысеў хтосьці моцны, дужы. Гладзіў, як малога па галаве, суцяшаў. Але адчуваў, чакаць некага. Няма на свеце ніводнага чалавека, хто б яму цяпер паспачуваў. Усе нечага ад яго патрабуюць, збіваюць на свой троп, стоя набаяўна пагражаюць. За што? Што благое ён каму зрабіў? За якія грахі павінен бадзяцца па лесе? Малакасос заблытаўся сам. Цяпер хоча яму насунуць пятлю на шыю. Шпіка хто навёў? Думка гэтая аб сваёй невінаватасці спадабалася Юрыю, і ён ухапіўся за яе, як хапаецца той, хто тоне за ўсё, што трапляе пад руку. Нахлынула злосць, твар Сергей адкрыты, даверлівы, здаўся ненавісным. І Юрый нагнятаў сабе злосць і нянавідзь, сам пачынаючы верыць, што яго пакуты з-за гэтага хлопца. Пакутую праз другіх, усплыла думка. Яна была як адкрыццё, і ён узрадаваўся ёй.
Імгненна ў памяці паўсталі людзі, так або інакш вінаватыя перад ім Юрыем. Адзін успамін цягнуў за сабой другі, я нават настроіўся на іранічны лад, успамінаючы ўсіх, хто меў дачыненне да яго лёсу. Бацька любіў пафарсіць, але адзінага сына не збярог. 2 гады вестак не падаваў. На каго сына пакінуў? Шкуру сваю радзіцель ратаваў. Простая геаметрія, мачыха, хлюндра. Ёй бы, абы патрапаць хвост. Не варта ўспамінаць. Дядька жываглот, брэшуць пра родную кроў. Чужыя што? Не гор сваіх, калі свае адвярнуліся. Рай і пекла, выдумкі, папытыя ж артысты. Все людзі артысты, іграюць ролі. Хто горш, хто лепш. Адэса, мама, Кіеў, бацька гарадоў рускіх. Глупства ўсё. Ёсць чалавек, і ён хоча жыць усюды адно. Заўсёды было так. Памяць ліхаманкаваў воскрашала твары, постаці, жэсты, усплывалі і знікалі абрыўкі думак, далёкія напаўзабытыя крыўды, а праз увесь гэты хаос настойліва прабівалася радаснае ўсведамленне таго, што ён, Юрый, не вінават, што яму на кожным кроку падстаўлялі ножку другія, аблытвалі, абкручвалі, выдавалі чорнае за белае. Ён заўсёды пакутаваў за другіх. Мяняў гарады, кідаў набытак, уцякаючы, куды вочы глядзяць. Нарэшце сядзеў за дротам. Ну што людзям ад яго трэба, а? Ну чаму ён не можа жыць, як хоча? Ён падняўся з тапчана і, не прыгінаючыся, пайшоў у двор. Ён ужо ведаў, што зробіць. Калі гэта камсамольца схопяць, яму, Юрыю, бяды не мінуць. Калі ўцячэ ў лес, тое самае будзе. Шпік нездарма віжуе. Сярэдзіны няма. Камсамолец сам выкапаў сабе яму. Загіне так або інакш, трэба ісці расказаць. Вядома, з розумам і не Плішчынскаму. Лепш мець справу з гаспадаром, чым з яго халуём. Ён узышоў на ганак, азірнуўся. У надвячоркавай млявасці застылі агароды, сады, сасновы курган могільніка. На міг ім авалодала сумненне, але на адзін толькі міг яно змянілася нянавісцю, лютай, пякучай. Яна давала сілы, уздымала ва ўласных вачах. У гэтую хвіліну ён ненавідзеў усіх. Плішчынскага, немцаў, Сергея, Франю, усіх, з кім калі-небудзь прыходзілася яму сутыкнуцца. Раздзел 11. Міця прачнуўся, ахоплены смутнай трывогай. Адам, які спаў разам з ім у хлеўчуку, падхапіўся таксама, трэс карчанелыя анучы, абувае лапці. Вучыцца на шаўца, а ходзіць у лапцях. Варухнуўся жаль да меншага брата, якога апошні год нібы не заўважаў. Вазьмі мае чаравікі, што летась купілі, мне цесныя. Не трэба. Адам незалежна шмаргануў носам. Я сабе хутка сам пашыю. Маці ў агародчыку выбірае ў прыпол агуркі. Захацелася і ёй сказаць што-небудзь ласкавае, добрае. Колькі паплакала за яго. Схуднела маці, пастарэла.
Валасы напалавіну сівыя, апранаецца абы-як, толькі пра іх дзяцей і думае. Зашчымеў у грудях боль. Навошта крыўдзіў маці? Мог жа хоць раз пагаварыць, як чалавек, супакоіць. Я, мама, сёння раней прыйду, буду гліну вазіць. Ласкава зірнула, пайшла ў хату, паставіла на стол гладышак з малаком. Памажы бацьку, сынок. Ён уже сіл выбіўся. На станцыі паравоз набірае ваду, вялезны састаў з пульманаўскіх вагонаў. На тэндары немец качагар у зашмальцаванай шапцы брылём назад. Пуцейцы сядзяць на штабелі шпал ля паваротнага круга, кураць. Міця прывітаўся, адказаў адзін кардаш. Падышоў Адамчук. Твар у яго шэры, разгублены, загадаў мяняць шпалы на 268 кіламетры. Трэба ісці назад. Это за будкай, у якой жыве Міця. Ля цэйгауза, цаглянага склепа, дзе складзены інструмент, стаіць Фогель, мармыча пад нос. Дарайцен, фірцен. Як жывёлу лічыць, варухнулася думка. За станцыяй кардаш, параўняўшыся з Міцем, паведаміў: на маё выйшла, прыехала СД, хапаюць, чалавек 20 узялі. Чаму не едзе Шура, падумалася з трывогай, павінен шпалы вазіць. Мінулі першы пераезд, ля парэнчаў побач з паліцэйскім, тоўсты немец жандар з акулярамі на носе трымае ля нагі карабін. Это ўпершыню. Раней на пераездзе паліцай стаяў адзін. Перад жандарам Фогель узяў пад казырок. Міця сябе ловіць на новым адчуванні. Сёння прыкмячае, бачыць, як ніколі. Звяртае ўвагу на кожную драбязу. Па шляху праехала фурманка. Задняе правае кола віхляе, лейцы ў дзядзькі вераўчаныя з вузламі. Нехто закінуў на тэлеграфны дрот папяровага змея, вісіць, зачапіўшыся канапляным хвастом. Копка сена на пралёце, ад дажджу прыкрыта лістом і ржавай бляхі. Вось і яго Міця ў пераезд. Сасна, будка, агароджаны штакетнікам двор. Ля паркана кусты дзікай ружы, агрэсту, ажыны. На вільчыку хлява драўляны прапелерчык. Яго прабіў Пятрусь яшчэ вясной. Маці расчыніла акно, рама паціху гойдаецца. Як бы развітваецца зусім гэтым Міця. На душы трывожна, самотна. Усё, што акаляе пераезд, парослая асеннікам лагчынка, пясчаны шлях, палявая дарога, лес удалечыні, такое знаёмае, блізкае, што, заплюшчыўшы вочы, мог бы пералічыць усе найдрабнейшыя прадметы ў абсягу вярсты ці дзвюх. На ўсім адбітак смутку. Дзень млявы, сонца за нябачным полагам белых хмарак. Мястэчка патанула ў прысадах, ахуталася трапяткой смугой. Малюнак расплываецца. Толькі белы гмах школы выдзяляецца на фоне разамлелага цемнаватага зяленева. Зрэшты, это падман зроку, што пераезд ранейшы. Тая другая будка, у якой цяпер немцы, як незнаёмая. Міця не можа прызвычаіцца да перамен, якія прынеслі салдаты-ахоўнікі. Абкладзены пажаўцелым дзёрнам дзот з 4 вузкімі амбразурамі байніцамі, слуп з прыбітым рукамыйнікам, драўляныя козлы, на якіх немцы пілуюць дровы, чорны закурялы кацёл на цагляным падмурку. Ну, все чужое, чужое!
Шура не ехаў, шпал не было. Пуцейцы пакідалі інструменты, паселі на броўцы. Фогель не сеў, прыгнуўшыся, бегаў па палатне, памячаў крэйдай шпалы, якія трэба мяняць. «Мычыпар!» – пачаў Гулік. «Ты сёння ноччу нічога не чуў?» «Што я пачую?» – азваўся Хадоську. «Я спаў». «Этак ты царство небеснае праспіш. Ганка твоя ноччу крычала». «Чаго ёй крычаць?» «Як чаго? Паліцэйскія да каменданта валаклі». «Ноччу да каменданта». «Праўда, Мычыпар, Ганка яму спадабалася, хоча ў Германію на выстаўку паслаць. У Германіі няма такіх, як Ганка». Жарт не развесяліў. Падышоў Фогель, узняўшы рукі ўгору, 2 разы ляснуў растапыранымі далонямі. «Цванцік, работа, ніхтфіль! Да 1 абед, потым на станцыя». «Не зробім, пан», – Кардаш устаў. «Яшчэ і шпал не прывезлі. Шпала будзе зофорт». Загаду набліжаўся цягнік. Пуцейцы падняліся, калі ён быў метраў за 100. Эшалон пранёсся, не замаруджваючы ходу, аглушаючы прарэзлівым гудком. Пад цяжкімі коламі ўгіналіся рэйкі, асядалі шпалы. На кожным тормазе салдат з перавешаным праз шыю аўтаматам. У апошнім вагоне дзверы расчынены, салдаты сядзяць на лаўцы, адзін малады іграе на губным гармоніку. З-за грукату цягніка Міця не пачуў, як пад'ехаў Шура. На ваганетцы побач з ім Адамчук. Пераапрануўся ў зашмальцаваную спецоўку. Цяпер нічым не адрозніваецца ад рабочага. Шура ўстрывожаны, адразу кінулася ў вочы. Не зважаючы на прысутнасць Адамчука і Фогеля, падышоў да Міці, ціха шапнуў: «Сергея арыштавалі учора вечарам, наган знайшлі». Пахаладзела ў грудях. Пазаўчора. Так, пазаўчора Міця бачыўся з Сергеем, зазірнуў да лобіка, яго дома не было, жыве цяпер у деда. Тады зайшоў да Сергея. Увесь вечар туды-назад хадзілі па вакзальнай вуліцы. Міця не заўважыў, калі Шура ад'ехаў. Праз гадзіну ці болей, калі на палатне замаячыла постаць паліцая, зразумеў: ідзе па яго. Паліцай, шмаргануўшы Міцю за рукаў, спыніў перад настаўніцкай. Прыадчыніўшы дзверы, прасунуўшы галаву ў пакой, спытаў штосьці, потым, павярнуўшыся да Міці, сурова загадаў: «Стой тут! Пакуль не выклічуць!» У школьным калідоры мітусня, бегаюць немцы, местачковыя ў блакітных жандарскіх мундзірах, у чорных эсэсаўскіх прыезджыя. Паліцаі з белымі павязкамі на рукавах ходзяць бокам, пужліва азіраюцца, ціснуцца да сцяны, даючы праход эсэсаўцам, грукаюць дзверы, зычна разносіцца прарэзлівая нямецкая гаворка. Там, дзе была раздзявалка, 2 пірамідкі вінтовак, на падлозе ручны кулямёт, на класных дзвярах выведзены крэйдай нямецкія словы. Міця паспеў разабраць толькі адно на дзвярах першага ад уваходу класа. Здагадаўся: канцылярыя. У настаўніцкай, перад якой стаіць Міця, размаўляюць. Галасы прыглушаныя, спакойныя. Раптам нехта як бы валіцца на падлогу, раздаюцца глухія метадычныя ўдары. Здаецца, малоцяць цапамі, і ўслед за гэтым немы роспачны крык. «Б'юць!» даходзіць да свядомасці. Вось ён, фашызм. Крык на імгненне сціхае, потым пачынаецца зноў яшчэ больш прарэзлівы, нечалавечы. Нервы ў Міці
распяты, увесь ён як нацягнутая струна. За адзін міг перад мысленым позіркам як бы праносіцца ўсё жыццё. Другім я не мог быць, супакойвае ўнутраны голас, толькі такім, як ёсць, усё правільна, так павінна быць. Чалавек крычыць, удары частыя, таропкія. Міця разумее, што з таго імгнення, калі пачуў гэты крык, прайшло немнога часу, самая большая хвіліна, але час нібы спыніўся. Вымяраецца цяпер толькі гэтым нечалавечым крыкам, чужым болем. Страху няма. Таго жыцця, якое Міця ведаў, пакуль не пераступіў парог школы, дзе цяпер немцы, таксама няма. Яно як бы знікла ў тумане. І не трэба яго ўспамінаць. Страх ад няпэўнасці, варушыцца думка. Калі ведаеш, што з табой будзе, не так страшна. За дзвярамі ў настаўніцкай малоцяць. На хвіліну ўсё сціхае. Чуваць настойлівыя зычныя галасы, пра нешта пытаюць. Потым чалавек ускрыквае яшчэ гучней, прарэзлівей. Гэта не крык нават, а выццё. Слухаць немагчыма. Пачынае кружыцца галава, здаецца, яшчэ імгненне Міця не вытрымае, упадзе ў чорную бездань без памяцця або кінецца ўцякаць. Няхай лепш застрэляць, задушаць, абы не слухаць, але стаіць, не ўцякае, нібы іскра ў свядомасці ўспыхвае. Можа, яны спецыяльна мяне тут паставілі, каб запалохаць, зламаць. Можа, там у настаўніцкай Сергей? Ён жа нічога не гаворыць, толькі крычыць. Па калідоры сноўдаюць немцы, паліцаі, яны, здаецца, не звяртаюць увагі на нечалавечы гэты крык. Кураць, перамаўляюцца, на тварах выгляд бестурботнасці, нібы адбываецца самае звычайнае. Прывялі яшчэ дваіх, высокага мужчыну з хлапчуком, піхнулі ў той пакой, дзе канцылярыя. На двары зароў матор. Залапаталі немцы. У калідоры пахне карболкай, відаць, каб вытравіць іншыя пахі. Шалёны, дзікі крык паласнуў, як брытвай. У ім нешта жывёльнае, жудаснае. Чалавек так крычаць не можа. Такое можа прысніцца на адзін міг і ахоплены містычным жахам прачынаецца. І ў сне нельга вытрымаць. Спаду душы падымаецца штосьці цёмнае, холоднае, туманіць галаву, думкі блытаюцца. Міця крута паварочваецца, робіць некалькі крокаў наперад да выхада, потым варочаецца назад. Галоўнае, не згубіць арыентацыі, дзе знаходзішся. Шукае знаёмыя прыкметы, каб упэўніцца, што ён у школьным калідоры. Так, это школа, тыя самыя класы, толькі з нямецкімі надпісамі на дзвярах. Панель сцяны сям-там аблупленая, тыя ж вокны, на якіх цяпер жалезныя краты, за вокнамі рог вуліцы, фасад клуба, маладыя таполі. Калі іх садзілі, ён быў тады ў 8 класе, за год да вайны да немцаў. Няўжо прамінула всяго 2 гады? У памяці зусім недарэчы радкі, шопат, робкае дыханне, трелі салав'я. Чаму гэта ўспомнілася? Хто напісаў? Навошта? Фет? Тютчаў? Пад таполямі лавачка. 10класнікі перад выпускным вечарам ігралі на гітары.
Дзяўчаты ў белых сукенках Сюзанна. Глупства, нічога не было, не павінна было быць. Фашысты і тады былі. Іспанія, Гвадалахара, чыталі ў газетах, не верылі, можа, верылі, але самі сябе супакойвалі, думалі, сядзяць за каменнай сцяной. Не варта ўспамінаць, расслабляе. Ёсць фашысты, яны б'юць чалавека. І ўсё. У настаўніцкай нязвыклая цішыня. Ніхто не падае голасу, чуваць усплёск вады, відаць, той, каго білі, страціў прытомнасць. Цяпер адліваюць, это добра, што ён непрытомны, нічога не скажа, не будуць болей біць. Тоненькі ручаёк плыве з-пад дзвярэй. Можа, гэта не вада, а кроў? Тады чалавека забілі. То быў перадсмяротны крык. Лепш памерці, чым так пакутаваць. Не, гэта ўсё-такі вада, а не кроў. Кроў чарнейшая. Чалавек жывы, ён толькі сарваў голас. Ужо не крычыць, а глуха стогне. Тыя, што б'юць, відаць, змарыліся, крычаць самі. Прыадчыняюцца дзверы, высоўваецца валасатая рука, варушыць пальцамі, некага заве. Пробягае сагнутая шэрая, як мышка кабетінка, в адной руцэ вядро з вадой, у другой мокрая ануча. У тую ж хвіліну расчыняюцца дзверы, і двое ў расхлістаных белых сарочках валакуць за ногі таго, хто крычаў. Не Сергей. Твару чалавека не відаць, яго закрылі злепленыя, збітыя ў мокрыя пасмы валасы. Шэры пінжачок, лапці. Чалавека цягнуць за ногі, і галава яго грукае па падлозе, як гарбуз. У настаўніцкай ціхія галасы, смех. Міця стаіць, чакае, у яго цяпер адно жаданне. Хутчэй апынуцца там за дзвярамі перад тварам тых, што прывялі яго сюды. Што пра яго ведаюць? Пра што будуць пытаць? Няўжо арыштавалі яшчэ каго-небудзь, апрача Сергея? На ўсё гэта адказ толькі там, за дзвярамі. Марудна цягнуцца секунды. Думаць. Ай, ні аб чым не варта, не трэба ніякіх здагадак. Самае страшнае — непэўнасць. Яна расхаладжвае. Стой! Маўчы. Дзверы адчыняюцца, потым зачыняюцца. З настаўніцкай ніхто не выходзіць. Цэлая гурма немцаў увалюецца ў школу. Бягуць па лесвіцы на другі паверх, грукаюць ботамі так, што ад панелі сцяны адлятае тынк. Выбегае кабетінка. Зноў зачыняюцца дзверы. Калі ж дойдзе яго чарга? Заходзьце. У першае імгненне Міця не разумее, што гэта да яго. Але дзверы настаўніцкай насцеж. У праёме высокі афіцэр з худаватым тварам у пенсне. Жэстам запрашае зайсці. У настаўніцкай нічога знаёмага. Стала, засланага чырвоным абрусам, які стаяў якраз пасярэдзіне пакоя, няма. На сцяне, дзе вісеў вялікі партрэт Леніна, светлы квадрат. У левым кутку за шафай стаялі карты, вялікі глобус. Па іх перад урокамі геаграфіі і гісторыі прыбягалі дзяжурныя.
Там цяпер кабыла, перацягнутая са спартыўнай залы. Крэйда ляжала ў кардоннай скрынцы на тумбацы ля самага ўвахода. Пастукай, адчыні дзверы, бяры. Тут цяпер бярозавыя палкі, нібы качарэжнік. На ранейшым месцы ўздоўж сцен толькі крэслы. На іх шчыльна плячо ў плячо немцы. Чалавек 10. З такімі, як і ў кутку, бярозавымі палкамі ў руках. Пажылыя, шыракатварыя, усе в адных сподніх сарочках. Блішчаць пражкі рамянёў, наваксаваныя боты. Міця баіцца ў той бок пазіраць. Шыракатварыя нібы гіпнатызуюць. Пасярэдзіне пакоя перад ім высокі ў чорным мундзіры, побач хлопец гадоў 18, дробненькі, касенькі. Немец гергеча штосьці па-нямецку. Як завесца, як завут твога бацька, а есце фаміліі? Перакладае касенькі. Міця адказвае. Узрост? Слых напружаны. Пытанне школьнае, якое не раз задавала Мар'я Івановна, і пакуль касенькі, які рускую мову ведае не дужа, падбірае адпаведнае слово, Міця адказвае сам. Мне 17 год. На крэслах, дзе немцы, рух зацікаўленасці. Гаворыш па-нямецку, пытаецца афіцер. Адказ зноў па-школьнаму, чоткі, без запінкі. Нямецкую мову вывучаў у школе. Касенькі зняважаны. З несхаванай пагардай глядзіць на Міцю. Чекай, шыпіць як кот, блытаючы польскія і галіцыйскія словы. Зараз у тебе подтече зовсіх дюрок, наваліш в штоны. Афіцер, цяпер ужо звяртаючыся да Міці, зноў штосьці пытае. Але Міця не разумее ні слова. Раскажы, дзе есть стоёны, прыёмнік радзіва, прыходзіць на дапамогу касенькі. Вось яно што ўспыхвае ў свядомасці. Пытанне настолькі нечаканае, што Міця збіты з панталыку. Не гэтага пытання ён чакаў. Недаўменне, якое напісана на Міцевым твары, настолькі выразнае, што не праходзіць міма ўвагі немцаў, якія проста ядуць яго вачамі. Шыракатварыя пераглядваюцца. Які прыёмнік? Ты слухаеш радзіва бальшавікоў, дзяўбе касенькі. Скажы, дзе стояны? Прыёмнік. У пакоі насцярожанае маўчанне. Ніякага прыёмніка не ведаю. Чекай! Двое з тых, што сядзяць на крэслах, імкліва зрываюцца з месца, выскакваюць за дзверы, астатнія закурваюць. Сіні цыгаретны дым шызымі колцамі плыве ў расчыненае акно, не кураць афіцэр і касенькі. На парозе Сергей. У першую хвіліну Міця яго не пазнае. Твар апухлы, шэры пінжак з чорнымі плямінамі крыві вісіць мяшком. Зычная, як стрэл, нямецкая каманда, якой Міця не разумее. Глядзі ёму глаз, тлумачыць касенькі. На Сергеевым твары выгляд пакуты. Ты яго ведаеш? Пытанне да Міці. Ведаю. Сконт ведаеш? Мы вучыліся разам у школе. Ты хадзіль к нёму? Міця як бы задумваецца, пытанне небяспечнае, трэба асцярожна. Можа, калі і хадзіў? Ён зваў табе до лясу у партызаны? Не. Удар шырокай далоні
апякае шчаку. За ім другі, трэці. Галава матляецца, шчокі гараць, у вачах плывуць чырвоныя кругі. Цяпер шпыняюць пытаннямі Сергея, як праз сон да Міці даносіцца, дзе прыёмнік. Не ведаю. А хто ведае, глядзі яму ў глаз. Маўчанне доўгае, зацятае, зноў насядаюць на Сергея. Вы чулі бальшавіцкі радзіва двое? Не. Ти слухаєш єдин? Ні. Радіва у цього Міці? Гляді йому в глаз. Не ведаю. Сергей нічого не сказаў. Маланкай успыхвае радасная здагадка. Немцы не ведаюць ні пра зброю, ні пра міны. Нічога пра хлопцаў не пытаюць. Сергей маўчыць, апусціўшы галаву. Болей ні на якія пытанні не адказвае. Афіцэр б'е яго па шчоках, потым махае рукой. Тыя самыя двое падхопліваюць Сергея пад рукі, выводзяць. Міця зноў адзін. Ты далеко ад нього жывеш? Старанна перакладае Касенькі словы афіцэра. Зноў пытанне, якое тоіць небяспеку, недалёка. Кіламетр. Хто яшчэ до нього ходзіць? Не ведаю, я сам рэдка хадзіў. Так, выпадкова. Афіцэр крычыць, услед за ім крычыць перакладчык. Дзе радзіва? Яны нічога не ведаюць, трапечацца радасная думка, нічога, проста падазрэнне, бяруць на страх. У Міці прыліў сіл, бадзёрасці. Пан афіцэр, з натхненнем гучна пачынае ён. Я не вінаваты ні ў чым. Паўтарае па-нямецку загадзя вывучаную фразу. Я чытаю нямецкія газеты. Фёлькішер Беобахтер, Das Reich, Померше Цайтунг. Сыпле знаёмыя назвы. Можа, я каму-небудзь расказваў навіны. А яны, як цяпер мяркую, падумалі, слухаю радыё. Нядаўна чытаў, немцы Ростов занялі. Касенькі штосьці доўга даводзіць афіцэру, на Міцю глядзіць, як бы здзіўлена, у выразе яго вачэй твару хітрая ўсмешка. Тыя на крэслах з бярозавымі палкамі ў руках, не тоячы суму, пазяхаюць. Квачгруншнабель, буркае афіцэр. Расшпільваючы мундзір, ён адыходзіць у бок, чыркае запальнічкай. Глядзіць некуды за акно. Там чырванее спелымі ягадамі вішня, паварачваецца, штосьці выкрыквае Касенькаму. Будзеш вісець за ногі, калі не скажаш, дзе радзіва, дакляруе той. І думай. Падымаецца адзін з шыракатварых, піхае за дзверы. Вядзе ў самы канец калідора, адмыкае дзверы, замок шчоўкае, нібы стрэл. У камеры, это былы фізічны кабінет, з'яўленню Міці ніхто не здзівіўся. Тут трое. Аўсянік зарос барадой, твар не худы, але азызлы, зямлісты. Другога чалавека, раённага пракурора Ладуцьку, Міця крыху ведае таксама. Яго арыштавалі ў пачатку вясны разам з Аўсянікам, калі хапалі актывістаў і тых, што прыйшлі дамоў з лесу. Трэці ляжыць у кутку, прамежку паміж дзвярамі і ложкам. Накрыў галаву пінжаком, ціха стогне. Міця зірнуў на лазовыя лапці, на зашмальцаваны з рудымі плямамі крыві пінжачок і здагадаўся, што гэта той самы, каго нядаўна білі. Больш-менш знаёмы адзін Аўсянік, і ён адзін з усіх пачынае гаворку. Як там на двары? Горача? Горача.
Мабыць, жнуць ужо. Не, яшчэ. Агуркі, цыбуля нараслі. Хоць бы пакаштаваць далі, уздыхае Аўсянік. Пакой малы, вузкі, уздоўж сцен 4 жалезныя ложкі з паласатымі, незасланымі нічым матрацамі. Адно закратаванае акно і 2 дзвярэй. Другія дзверы вядуць у суседні пакой, больш прасторны, дзе размяшчалася хімічная лабараторыя. У гэтым стаяла вучэбная дынамамашына, цэнтрыфуга, амперметры, вальтметры, у тым штатывы, спіртоўкі, бутлі з медным купарвасам, спірытусам, герметычна завінчаныя шклянкі з рознымі хімічнымі рэчывамі. Пад самым акном таполя. З пакоя відаць кавалак школьнага двара, зарослага цяпер муравой, доўгая нібы склад прыбіральня, вішня. На дварэ светла, сонечна. Колькі цяпер часу? Ля дзвярэй ложак вольны, займай, тлумачыць Аўсянік. Цэлы месяц пуставаў. Раней парашутыст спаў на ім. А дзе парашутыст? Не ведаю, адказвае Аўсянік. Павезлі некуды. Іх раздзялілі, тут адзін быў. Толькі 3 сутак і пабыў. Спяваў і на сценах маляваў. Можаш пачытаць, вонь, уверсе. Міця падымае галаву. Праз усю сцяну па штукатурцы нібы лозунг выдрапаныя, відаць цвіком словы. Нет, я буду сквозь слёзы смеяться. І подпіс Николай из Москвы. Білі парашутыста. Аўсянік маўчыць. Нібы ў адказ на запытанне Міці доўгі прыглушаны крык. Дапытваюць кагосьці новага. У камеры цішыня. Перастае стагнаць хлопец у лазовых лапцях. Плечы яго ўздрыгваюць. Міця кладзецца на ложак, на белай сцяне над дзвярамі з калідора трапяткія цені ад дрэва пад акном. Варушыцца лісце, гойдаецца галіна. Ад таго, што акно закратавана, галіна трапляе то ў адзін квадрат, то ў другі. Мяркуючы па ценю, сонца схілілася за поўдзень. Крыку не чуваць. Замест яго раздаецца частае тупанне ног, зычная нямецкая гаворка, грукоча мотор, на школьны двор пад самае акно выязджае і спыняецца машына, пракурор сядзіць, апусціўшы галаву. За ўвесь час, што Міця ў камеры, ён і слова не прамовіў. Выгляд у яго такі, нібы рашае і ніяк не можа рашыць цяжкай задачы. Пад вішняй на двары паяўляецца нізенькая жанчына. Нахіліўшы дадолу галіны, таропка, як крадучы, і рве ягады. Здаецца, тая самая, што бегла ў настаўніцкую з вядром і анучай. Здагадваецца Міця, там у калідоры здавалася старой згорбленай. Але не, яна не старая. Просто ходзіць так, сагнуўшыся, насунуўшы шэрую хустку на самыя вочы. Заняты думкамі, Міця не заўважыў, як жанчына наблізілася да акна камеры, убачыў спалоханы са сцятымі губамі твар жанчыны ў той момант, калі яна, азірнуўшыся, ўзмахнула рукой, сыпнула ў пакой праз разбітую шыбіну жменю вішань. Аўсянік поўзае по падлозе, збірае вішні, кідае, абдзьмухваючы ў рот. Пракурор не зварухнуўся. Жанчына між тым зноў сагнулася, згорбілася, робячы выгляд, што ломіць быльнёг
на венік. Хвілін праз некалькі, калі Аўсянік пазбіраўся вішні нават з-пад ложкаў, Міця зразумеў, што нізенькая жанчына рызыкавала. Да вокон бояліся падыходзіць самі паліцэйскія. Яны, апусціўшы галовы, расхаджвалі па двары, нават не пазіраючы ў гэты бок. Яшчэ раз пачуўся тупат ног, застукалі, заляскалі дзверы, і ў адзін момант усё сціхла. Толькі звонку з калідора даносіліся мерныя крокі вартавога. Школа нібы замерла. Цішыня нязвыклая, палохая. Абедаць пайшлі, спакойна паведаміў Аўсянік. А пасля ў іх мёртвая гадзіна, спаць будуць. Усё па графіку. Нам прынясуць, калі самі наядуцца. Крупнік з маргарынам, бывае, што і не прыносяць. Тут графіка няма. Міця ляжыць, думае пра немцаў. Білі, катавалі, а цяпер пайшлі абедаць, спаць будуць. Людзі, значыць, і гэтак могуць. Тыя ж, што б'юць, не жывёлы. У іх чалавечы твар, мова, розум. Як глядзяць на гэтых, што назбіралі вязняў? Няўжо за людзей іх не лічаць? Аўсянік лёг на ложак, задрамаў. Ладуцька сядзіць у той жа позе, толькі абшчаперыў галаву рукамі. Піць, ціха просіць чалавек у лапцях. Міця ўстаў. Цынкавае вядро, накрытае фанеркай, стаіць ля дзвярэй. На фанерцы ёмістая конаўка, зробленая з кансервавай бляшанкі. Зачарпнуў вады, ціха крануў рукой чалавека, які ляжыць тварам уніз. Той павольна падняўся, стаў на калені. Твар распухлы, з бруднымі пісягамі, сінякамі, але зусім яшчэ хлапечы. Можна лічыць хлопца равеснікам, п'е прагна, без аддыху, ухапіўшы конаўку даўно немытымі чорнымі рукамі. За што цябе? — спытаў Міця. Хлопец зірнуў на яго з недаўменнем, з пакутай на твары, зноў лёг на падлогу. Міця вярнуўся на сваё месца. І тады толькі пачуў хрыплы голас хлопца. Я з Грамоў. У Германію запісалі, абодвух з братам. Стараста нарэзаўся. Ён на хвіліну змоўк, потым працягваў, нібы праглынуўшы камяк. Пайшлі ў лес з братам, думалі, партызан стрэнем. 3 дні хадзілі, не знайшлі. Вярнуліся хлеба ўзяць. Тут і схапілі. Брата забілі, хлопец хліпнуў носам, сціх. Хлопец расказваў даверліва, не тоячыся. Той самы, якого гадзіны 2 назад неміласэрна білі за тое, што нічога не хацеў гаварыць. Мікола вучыў у Грамах, усплыла думка. Можа, ведае хлопца. Ты ў школе вучыўся? Мала, толькі 4 класы. Я 9 скончыў, сказаў Міця, думаючы, што яго субяседнік спытае аб чым-небудзь таксама, але той маўчыць. Як жа вы гэтак? Нічога не ведаючы, у лес. А што? — адказаў злосна з надрывам. У Германію ехаць, а? Всё адно пагібель. Лепей тут, на сваёй зямлі. Вінтоўка ў нас была. Толькі без патронаў. Пастралялі з дуру зімой яшчэ. Каб патроны былі, то трасцу б яны мяне схапілі.
А што яны ў цябе дапытваюцца? — спытаў Міця. Нічога ім не скажу. Скулы хваробы. Няхай хоць заб'юць. Я крычу. Гэтак лягчэй, не так баліць. Ім тады і біць надакучвае. Всё адно расстрэл. Мяне адсюль не выпусцяць жывога, ведаю. Маці адна засталася, шкада яе. Бацька на вайне. Мне б толькі слова адсюль перадаць. Партызанам ці яшчэ каму. Каб не забылі пра старасту Гнятка. Ён удаў, не павінен па зямлі хадзіць жывым. Хлопец плакаў, а Міця нічым не мог яго суцешыць. Ды і нельга суцяшаць, няма такіх слоў. Міця не розумам, а падсвядома, істотай адчуваў, што хлопец плача не па сабе. Шкада маці, брата. Крыўдна, што так недарэчна загіне сам. Плача ад бяссілля. Міця заплюшчыў вочы, намагаючыся супакоіцца, адна за другой набягалі думкі. Перад вачамі паўсталі будка, пераезд са сна, нібы жывы мільгануў смутны твар маці і зацяты, суровы бацькаў. Злавіў сябе на думцы, што гэты год, запоўнены вайной, жывучы ў сям'і, вельмі мала думаў пра родных. Іх як бы і не існавала. Чыя ж была праўда, яго ці бацькава? Бацька папярэджваў, бачыў наперад, што можа здарыцца. Цяпер Міця глядзеў на ўсё, што за гэты год было, як бы з аддаленасці, з якой стала ўсё відней. Бацька меў рацыю па-свойму. Думаў пра сям'ю, жыў яе інтарэсамі, і толькі гэтак можна яго зразумець. Ён добры бацька, сумленны, слаўны, ніякі не вораг. Проста не адчуваў сябе барацьбітом салдатам у гэтым супярэчлівым жыццёвым віры, калі пахіснуліся ўсялякія ўяўленні пра закон, справядлівасць, калі за неасцярожнае слова можна страціць галаву. Ён, Міця, таксама не зрабіў памылкі, як і гэты хлопец і ягоны брат, што, пакінуўшы адну маці, пайшлі з вінтоўкай без патронаў у лес. Яны не маглі быць і інакшымі. Жыццё траціць сэнс, калі пагаджацца з тым, што прыніжае чалавека, робячы яго пакорлівай, бесславеснай жывёлінай. Міцю зноў агарнуў жаль да маці, да бацькі, да братоў і сясцёр, якія там дома, мабыць, плачуць, нічога не разумеючы. Адчуваў, не трэба даваць волю ўспамінам, якія вядуць услед за сабой расслабленасць, намаганнем волі душы ў сабе смутак, стараючыся думаць пра другое. Але мінулае вярталася, стаяла перад вачамі. Знеможаны ўнутранай барацьбой, Міця заснуў. Прачнуўся над вячоркам. Аўсянік, падладжваючыся пад вясковую гаворку, расказваў: «Едам мы, на ноч бярэцца мароз, ветер, ляскаем зубамі ў том кузаве. Прыехалі ў нейкае сяло, гукаем у кабіну шафёру: стой! Чорт яго бяры з тым сходам. Калі так трэба, то правядуць без нас. Пасаскакувалі, ногі не дзяржаць. Хутчэй у хату, цётачка, пусці пераначаваць. А колькі вас?
4, ды яшчэ шафёр на дварэ. Цётка трапілася спагадлівая, картоплі чыгун наварыла, саломы ўнесла куль. Абагрэліся, павячэралі. На печы нехта ляжыць, ногі з чарана звесіліся. Салавей это замеціў, як толькі ў хату ўвайшлі. Ногі як быццам быць дзявочыя, тоўстыя. Паляглі проста на далоўцы на саломе, польтамі накрыліся. Гаспадыня на ложку з меншай дачкой. Чуем, салавей не спіць, варочаецца. Як толькі гаспадыня захрапла, ён ціхенька шусь на печ і нешта там, значыцца, шэпча, угаварвае. Нас усіх смех душыць, а яму хоць бы што. Што тут рабіць меж? Неяк пазасыналі. Ранечкай прачнуліся, салавей з намі. Спіць, як пшаніцу прадаўшы. Але тут самае галоўнае і пачалося. Як зірнулі мы на печ, што там за краля такая, дак і абмерлі. Сядзіць, ногі звесіўшы, ну, пудзіла пудзілам. Галава, як стог, нечэсаная, твар рабы, і з рота сліна цячэ. Памешаная яна, мехам, як кажуць, цопнутая. Сядзіць на печы, салаўя свайго, значыцца, выглядвае. Убачыла яго, рот як рэшата, смяецца і пальцам да сябе маніць. Лезь, маўляў, зноў на печ. Спадабалася ёй, значыцца. Салавей той боты нацягнуў, паліто ў ахапку, хацеў прэч хутчэй з хаты. А краля напярэймы гоп з печы праз шыйку і ўжо ля парога. Павісла ў яго на шыі, абшчапярыла рукамі, цалуецца пры ўсіх, ну хоць ты плач. Ледзь прыкметная горкая усмешка кранула вусны пракурора. Прыўзняўся на локцях, уздрыгвае плячамі ад нячутнага смеху хлапец з грамоў. Аўсянік смеецца гучна, захліпаючыся, выціраючы немытымі далонямі слёзы з вачэй. Відаць, прывык да камеры, да адзіноты, развясельвае сябе жартамі, умее смяяцца. Адна гэтая смешная гісторыя. І Міця глядзіць на Аўсяніка другімі вачамі. Незразумелы ён. Тады зімой яны з хлопцамі памыляліся, думаючы пра яго зусім блага. Небаязлівасць, а нешта другое стрымлівала Аўсяніка, як і ўсіх гэтых людзей, якіх немцы пахапалі, як коршак куранят. Колькі яны ў турме? 3 месяцы, 4. А ніводны ж не прагаварыўся, не захацеў вызваліцца цаной здрады. Мікола з паліцэйскай павязкай на рукаве заходзіў да Аўсяніка ў камеру, насіў сала, пытаў пра зброю. Аўсянік нічога не сказаў яму. Але ж і не выдаў. Не здраднік ён. Але чаму тады па вясне ён і астатнія не пайшлі ў лес? Што стрымлівала іх? Сям'я, жонка, дзеці? Мабыць, гэта. Але калі так, то праўда бацькава. Шчоўкнуў дзвярах замок, перапыніў Міцевы думкі. У камеру зайшлі двое ў эсэсаўскай форме.
высокія, тонкія, як дубцы, спыніліся перад пракурорам. Той сядзеў на ложку, не ўзнімаючы вачэй. «Выходзь!» Пракурор павольна ўстаў, абвёў вачамі пакой. На імгненне позірк яго сустрэўся з Міцевым. У вачах чалавека глыбокі, нястояны сум. Холодны боль кальнуў сэрца. Выходзячы з камеры на парозе, ўжо пракурор крута рыўком павярнуўся, глуха прамовіў: «Прашчайце, таварышы!» Эсэсавец піхнуў яго ў плячо, шчоўкнуў замок. На калідоры чуваць крокі. Міця і Аўсянік кінуліся да акна. Праз хвіліну да машыны, што стаяла насупраць акна, высыпалі эсэсаўцы. Іх ужо не двое, а 6, і ў іх акружэнні пракурор. Кінулі ў кузаў некалькі рыдлёвак, падпіхнулі туды арыштаванага, лёгка паўскаквалі самі. Зароў мотор, грузавік крануўся. Расстрэльваць павезлі. Працяла Міцю. Яго гарнуў цяжкі, безвыходны смутак. Усё, што здарылася, звычайнае, будзённае, нічым не нагадвала высокага, трагічнага моманту, калі канчаецца жыццё чалавека. Твары эсэсаўцаў абыякавыя, на іх ні злосці, ні ўзрушанасці, нібы выконваюць нецікавую штодзённую работу. Міця лёг на ложак тварам уніз. Думаць ні аб чым не хацелася. Яго ахапіла да болю выразнае жаданне смерці. Жаданне вострае, прывабнае, без прымесі страху. Нічым не адрозніваецца ад усіх іншых жаданняў. Хацелася заснуць і не прачнуцца. Памерці тут, не бачачы абыякавых твараў ворагаў, машыны, у якую кідаюць рыдлёўку. Не паміраць страшна. Успыхнула ў свядомасць. Страшна ведаць, што ты памрэш, і тыя хвіліны, калі цябе будуць весці да яшчэ не выкапанай ямы. Нячутна адчыніліся дзверы. «Каму да ветру?» – прагучаў сіплы голас. Міця падняў галаву. У пакоі стаіць рослы з чырвоным тварам паліцай, трымаючы наперавес вінтоўку. Ненатуральна сагнуўшыся, згорбіўшыся, пастарэчы шоргаючы падэшвамі чаравік, да выхада падаўся Аўсянік. Міця было памкнуўся ўслед, але паліцай яго прыпыніў. «Па адным!» – буркнуў ён, зачыняючы перад самым носам дзверы. Аўсянік вярнуўся хвілін праз 10. Паліцай вывеў Міцю. У школьным калідоры цішыня, ні крыкаў, ні мітусні. Немцы, відаць, адпачываюць. На двары канваір важна дыбаў ззаду, ледь не тыцкаючы ў спіну дулам вінтоўкі. Міця азірнуўся. На вуліцы ні душы. Час блізіцца вячэрні. У доўгай, збітай з новых дошчак прыбіральні Міця заўважыў горку белай хлоркі. Таропка, каб не заўважыў паліцай, стаў набіраць у кішэню. Хлорка атрута, ўзнікла радасная думка. Калі наесціся, можна
памерці за гэтую ж ноч. Назад у камеру ішоў павесялелы, з пачуццём зласлівай перавагі думаў пра нездагадлівага канваіра. У камеры абед, ці, калі меркаваць па часе, вячэра, ля міцевага ложка на падлозе алюмініевая міска шэрай бурды, лыжка. Хлеба няма. Аўсянік, паставіўшы міску на калені, таропка сёрбае. І есць, не ўстаючы з падлогі, хлопец зграмоў: ля пракуроравага ложка міскі няма. Міця грэбліва адсоўвае ногой пад ложак сваю пасудзіну з варывам, кладецца. Не валяй, Ваньку, еш, звонячы лыжкай па дну міскі, гаворыць Аўсянік. Заўтра ног не пацягнеш, а калі ўсыплюць яшчэ, дык зусім не развесіш. Не ў цёткі ў гасцях. Немцы ўгаварваць не будуць, не думай. Не хачу я есть. Ну, як хочаш, голод не тётка. Я спачатку брыкаўся таксама, браце мой. Аднекуль з двара, зверху праз выбітую шыбіну даносіцца музыка. Відаць, немцы ўключылі радыёпрыёмнік ці завялі патэфон. А можа, самі іграюць? Мелодыя на першым часці ціхая, лечутная. Потым становіцца выразнейшай. Можна адрозніць напеўны голас скрыпкі, гэткі ж працяжны, толькі басавіты гук інструмента, назву якога Міця не ведае. Іграюць нешта спакойнае, крыху журботнае, што нагадвае ясную асеннюю раніцу. На душы ў Міці беспрычынная злосць. Хочацца ўскочыць, крычаць, грымець кулакамі ў дзверы, трушчыць, ламаць недарэчныя ложкі. Але ляжыць, слухае. На адзін толькі міг мільгае перад ім твар Сюзаны і адразу ж знікае. Ён не хоча, не можа пра яе думаць. Яна заразілася воспай, пакутуе, але ўсё адно далёкая, як бы чужая. Кожнага вечара гэткая музыка, паведамляе Аўсянік. Днём дапытваюць, б'юць, а як натомяцца, іграюць і песні спяваюць, пачуеш яшчэ. Не разумею я немцаў. Чалавека заб'е і спявае. У дзверы, да якіх прысунуты Міця ў ложак, ціха, але настойліва стукаюць. Нібы мыш у закутку варочае кавалачак сухара. Сігнал даносіцца адтуль суседняга пакоя, аддзеленага сцяной унутранымі дзвярамі. Міця ўскаквае, становіцца на спінку ложка. Над дзвярамі зашклёная, апырсканая плямамі пабелкі рама. Можна паглядзець, хто стукае. У суседнім пакоі паўзмрок, там няма нават ложка, толькі ў кутку нейкі рызман. Стук знізу. Чалавек стаіць перад самымі дзвярамі. Хто там? Чуцён ціхі, але знаёмы голас. Я, Сергей, я цябе цяпер толькі пабачыў праз акно, як з двара вялі. Сергей адыходзіць на крок ад дзвярэй, твар распухлы, чорны, гаворыць нешта яшчэ, але ціха, з-за музыкі не чуваць. Немцы іграюць марш. Гавары гучней, не бойся, тут свае ўсе. Мяне расстраляюць, наган знайшлі. Пра што ў цябе пытаюць? Б'юць, пакуль не страчу прытомнасць.
Не вытрымаю болей. Міця азіраецца. Аўсянік робіць выгляд, што не слухае. Зняў чаравікі, мне ў руках закарэлыя шкарпэткі. Хлопец грамоў ляжыць нерухома, як пласт. Сергей, нічога не гавары, задыхаючыся, пераходзячы на злосны прыдушаны крык, просіць Міця. Яны нічога не ведаюць. Нашы немцаў спынілі, наступаюць самі. Ты чуеш, Сергей? Наступаюць, гэта я добра ведаю. Калі будуць біць, крычы, крычы, так лягчэй. Міця бачыць, Сергей стаіць, унураўшы галаву, знясілены, збіты. Ведае, што яго расстраляюць, ні кроплі надзеі на тое, што будзе жыць. На хвіліну Міцю робіцца страшна. Дзе? Якія знайсці словы, каб усцешыць, падбадзёрыць? Усё, што мог, ужо сказаў. Можна крычаць, зневажаць, але хіба гэтым паможаш? Сергея расстраляюць. Ведае сам, развітаўся жыццём. Мёртваму ўсё адно. Але чаму немцы яго дагэтуль не расстралялі? Ён, значыць, трэба ім, каб выдаў. Не, Сергей не павінен выдаваць, ёсць штосьці большае, чым жыццё аднаго чалавека. Трэба, каб помніў. Наверсе іграюць вясёлае, Міця стаіць на спінцы ложка, глядзіць на Сергея, твару яго ўжо не відаць. Можа, гэта і лепш, што не трэба глядзець у вочы за акном. Вечар, гусцеюць змрокі, хутка сцямнее зусім. Ты не адзін, Сергей, гаворыць Міця. Не забывай, нашы наступаюць. Ёсць яшчэ цікавыя навіны. Немцам даюць жару, не думай, калі будуць біць, крычы, крычы ўсё. Дзе наступленне, чуецца слабы голас. Пад Ржевам, радасна адказвае Міця. Гэта ж галоўны напрамак на Маскву. Немцы ўжо самі пішуць. Здорава іх лупяць. На калідоры выразныя крокі, Міця заскаквае са спінкі ложка, адчыняюцца дзверы ў пакоі насупраць, некага вядуць. На допыт, ці як пракурора на расстрэл, крокі сціхаюць. Некалькі хвілін Міця прыслухоўваецца, але крыкаў не чуваць. Музыка таксама сціхла. За вокнамі цёмна. Ты пра наша наступленне праўду гаварыў? Ці выдумаў, шэпча Аўсянікаў. Мы тут як у мяшку. Пра Ржэў? Праўда. Занялі яго? Не. Хлопец грамоў, свішча носам, заснуў. А на другіх фронтах як? Зноў шэпча Аўсянік. Немцы наступаюць, Воронеж занялі, Ростов. Па акне слізгае святло фар, на двор уязджае машына, Аўсянік падхопліваецца, вісне ля акна. На двары галасы, тупат ног, немцы ідуць, грукаюць дзвярамі, падымаюцца па лесвіцы, і ўсё сціхае. Каюк усім нам, уголас гаворыць Аўсянік. Ладучку стукнулі. Ясна. Я думаў, прывязуць назад. Яго некалькі разоў вазілі і прывозілі. Чаму прывозілі? У Міцевым голасе недаўмення. Пра зброю пытаюць, падазраюць, што яна недзе закапана. Яшчэ з леташняга года, як знішчальны батальён быў. А яна ёсць тая зброя? Не пытай. Нічога, дарагі мой, не ведаю. Школа
спіць. Ні шолаху, ні зыку. Летняе неба усеяно зоркамі. Раздзел 12. З усіх салдат, якія жывуць у будцы, што называецца цяпер штуцпункт нумар 16, толькі адзін Венігер заўсёды незадаволены. Астатнія, нават Петерле, лічаць, што выконваюць абавязак і не бачаць ніякага іншага выйсця, як толькі служыць тут, на будцы, пасылаць на радзіму пасылкі са шпекам, ператопленым маслам, даматканым палатном. Всё гэта выменьваецца ў жыгароў на сахарын, фарбу, іголкі. Ніякіх узвышаных планаў салдат няма. Кожны хоча вярнуцца дамоў, да сваёй сям'і, займацца тым, чым займаўся да вайны. Ёсць, вядома, у кожнага патаемная надзея, што справы яго пойдуць лепш, чым раней, бо ён усё ж ваяваў, а гэта значыць, мае заслугі перад Фатерляндам. Служба не цяжкая. 4 гадзіны вандроўкі па палатне, 2 на пасту ля пераезда. Раніцай тлусты мясны гуляш, кава, яшчэ сытнейшы абед, салодкі пудзінг, кава на вячэру. Кормяць добра. Венігер жыве іншым. Пасылак дамоў не пасылае, нават не лічыць, што выконвае абавязак перад айчынай. Всё, што дзеецца навакол, што вычытваюць салдаты ў газетах, кожнаму прысылаецца газета той мясцовасці, адкуль прызываўся. Венігер называе хамствам, свінствам. Вядома, гаворыць такое не пры ўсіх, а пры адным Петерле, якому давярае. Днём, вольны ад службы, яны не брындаюць, як другія па мястэчку, выменьваючы шпек і яйкі, а найчасцей ляжаць пад сасной у цяньку, дрэмлюць або спрачаюцца. Усё пойдзе к чортавай матары, заяўляе Венігер. Гітлер скаруціць шыю. Яго пасадзілі ў сядло капіталісты. Вы, як заўсёды, перабольшваеце, гер Венігер. Не бачу ніякіх прыкмет падзення аўтарытэту фюрера. Справы на фронце ідуць бліскуча. Асёл! Ты можаш сказаць, што ў нас ёсць свабода? Што мы не душым за горла другія народы? Гэтага, гер Венігер, я не магу сказаць. Але не магу сказаць, што бачыў на зямлі якое-небудзь ідэальнае царства, з якога мы маглі б браць прыклад. Тут, у савецкай Расіі, рабочы чалавек жыў у 1000 разоў лепш, чым у нас. Тут не было паноў. Улада рабочых. Дазвольце запытаць, гер Венігер, тут пры саветах начальнікі таксама былі? Вядома, былі. Значыць, ім трэба было падпарадкоўвацца. А якая розніца? Здымаць шапку перад панам ці перад рабочым? Ёсць розніца, дубіна. Капіталіста не прагоніш са службы. А рабочага начальніка, калі дрэнны, каленам пад зад і размове канец. На тое рабочая улада. Ну, не бачу, гер Венігер, каб тут у Расіі быў рай. Гэтыя драўляныя хаціны, бездараж. Не ўсё адразу, ёлуб. Трэба ж хоць трошкі ведаць гісторыю. Петерле спрачаецца з Венігерам, не крыўдуючы на яго.
Ён ні на кога не крыўдуе. Сам пра жыццё думае інакш і лічыць, што кожны можа думаць, як хоча. Яго мала хвалююць гэтыя словы: свабода, ўлада. Хіба ад таго, якая дзе ўлада, залежыць усход і захад сонца, чысціня паветра, ранішняя раса на траве. Прыгожая фрэйлін усюды ёсць, нягледзячы на тое, што ўлада розная. Шкада толькі, што ён, Петерлі, яшчэ не пазнаёміўся ні з адной рускай фрэйлін. Гэта трэба зрабіць як мага хутчэй, бо ён ужо засумаваў па пералівістым дзявочым смеху, бляску хітраватых вачэй. Кожны дзень прыносіць новыя радасці. Іх толькі трэба ўмець адчуваць, лавіць. Спеў птушак, красаванне жыта на полі, подых ветру, які нясце размаітыя пахі кветак і траў. Гэта і ёсць свабода. І гэта хутчэй адчувае, чым разумее Петерле. Ляжаць пад сасной у Петерле гармонік не губны, а сапраўдны, толькі дзіцячых памераў. На ім няма і палавіны ладоў. Але і на такім даволі хораша сабе акампануе. Голас у Петерле прыемны, грудны, і нават хмуры Венігер любіць слухаць, калі той спявае. Разлапістыя сасновыя галіны над галавой, праз навіс праглядвае сінеча неба, цішыня, спакой, сонца, неба, усюды аднолькавыя. О, сосна, зялёная сосна, падыгрываючы сабе, цягне Петерле. Яшчэ лепей, як сапраўдны артыст, зачынае песню, якую змалку ведае кожны, хто нарадзіўся ў лясным зялёным ціролі. Лясная радасць, о, як самотна жыць аднаму. Вы, вольныя птушкі, суладныя вашы песні, услед за вашым спевам рвецца з грудзей лясная радасць. Над вечоркам цень ад сасны кладзецца на пясчаны шлях. Дыхаць лягчэй, з кустоў прылятае шэрая птушачка. Звярнуўшы прыгожую галоўку на бок, маленькім, як бісерынка, вокам, цікуе за людзьмі, што ляжаць пад дрэвам. Яны, відаць па ўсім, не збіраюцца рабіць і кепска, і птушачка спакайнее. Пераскаквае з галіны на галіну, бесклапотна папісквае. Петерле, выцягнуўшы губы, пачынае яе перадражніваць. Птушачка прыслухоўваецца, палохаецца, ляціць назад у кусты. У перадвячэрні час часцей за ўсё праязджае праз У перадвячэрні час часцей за ўсё праязджае паўз будку на возе, запрэжаным гнядым конікам, Кузьма Шнапс. Салдаты яго ўжо ведаюць, часты госць на пераездзе. Ведаюць, што ў першую вайну быў у палоне ў Германіі і сёе-тое можа сказаць па-нямецку. Дакументаў ніколі не правяраюць. Як жывецца, пан? Крычыць з-пад сасны Петерле. Усё добра, таварыш.
Жэрці нечага, табакі няма, клапоў многа. Это ламанае нямецкае такое. Адказвае Шнапс і яшчэ дадае: «Фрэсен нікс, табак нікс, ванцен філь». Венігер і Петерлі рагочуць. Селянін адказвае фразай, якую, відаць, вывучыў у палоне. Міця забыў пра хлорку, заснуў, спаў і нічога з ім не здарылася. Нешта сніў, але сны ён рэдка памятаў. Прачнуўся з вострым пачуццём голаду. Дастаў з-пад ложка міску з учарашнім абедам, у шараватую бурду націрушылася трухі з матраца. Не зважаў, еў. Раніца пачалася з грукання дзвярэй, тупату ног, арыштаваных выводзілі на двор да ветру. На кожнага, каго выводзілі, прыходзіўся паліцай. Таму ля прыбіральні маячылі адразу 2-3 постаці. Ваўнутр патрулі заглядваць, відаць, саромеліся. З нахмураным выглядам выдыгалі па двары. Зірнуўшы в акно, Міця падышоў да ўнутраных дзвярэй, ціха пастукаў. Было чуваць, як Сергей устае, а зваўся таксама стукам. «Папрасіся на двор», — напаўголасу сказаў Міця. «Пабудзь у прыбіральні, выйду я, пагаворым». Ён лёг на ложак, чуў, як Сергей грыміць у дзверы кулаком. Доўга ніхто не падыходзіў, потым шчоўкнуў замок, за Сергеем прыйшлі. Шчакаўшы некалькі хвілін, загрукаў дзверы Міця. Таксама доўга не адчынялі. Міця пачаў губляць цярпенне, а Ўсянік ляжаў на ложку, абыякава пазіраючы ў столь. Рабіў выгляд, што нічога не разумее. Хлопец грамоў, скурчыўшыся на падлозе, спаў. Дзверы адчыніў малады чарнявы паліцай гадоў на 3, старэйшы за Міцю. Адводзіў вочы, маўчаў, не настаўляў, як учарашні рулю вінтоўкі ў спіну. Ля прыбіральні пахаджваў другі патрульны. Сергей быў унутры, чакаў. Кінулася ў вочы. Сергей пакорлівы, ціхі, як дзіця. Не прамовіў слова, глядзеў на Міцю, чакаючы, што той скажа. На апухлым сінякамі твары вырас пакуты. Варухнуўся ў грудях жаль. Перамагаючы яго, Міця таропка зашаптаў: «Пра радыё маўчы. Скажаш толькі, што я табе расказваў пра Растоў, што немцы занялі яго, што чытаю нямецкія газеты. Гэтак на допыце я сказаў, каб было адно слова. Зразумеў?» «Зразумеў», ціха аднымі губамі вымавіў Сергей. «З нашых нікога больш не ўзялі. Нікога, трэба маўчаць, яны нічога не ведаюць. Мала мы зрабілі». Выціснуў ён з сябе крыўдна. «Будуць біць, крычы», — паўтараў Міця учарашнія словы. «Крычы і ўсё!» У сценку грукнулі, відаць, прыкладам. Сергей павольна, не спяшаючыся, выйшаў. Міця пастаяў у нерашучасці. Потым, нібы нешта ўспомніўшы, пачаў высыпаць хлорку. Вывернуў кішэню, вытрас апошні белы пыл. Назад у камеру вяртаўся
з пачуццём раўнавагі. Пачуццё гэтае ўзнікла не тут, не цяпер. Яно нарадзілася, мабыць, яшчэ учора, калі Сергей першы яму пастукаў. Сергей нібы шукаў падтрымкі. Ён адзін. Увесь гэты тыдзень адзін. Немцы спецыяльна так пасадзілі, каб адарваць ад усяго свету, запалохаць. У дзвярах камеры Міця сутыкаецца з паліцаем і жандарам, якія разносяць сняданне. Паліцай трымае вядро, чарпак, жандар горку алюмініевых місак. Хлеба, як і ўчора, няма. Дамкнуўшы дзверы, разносчыкі прапускаюць наперад Міцю, заходзяць самі. «Обед бэндзеце мець вечорем», блытаючы рускія і польскія словы, гаворыць жандар. «Прадукты мала, турма много». Міця пазнаў жандара. Это той самы, што хадзіў да Марыі Івановны вывучаць рускую мову. Зморшчаны, нібы жаночы твар, пісклявы голас, шчуплая постаць. На арыштаваных глядзіць спакойна, добразычліва, нічым не паказваючы сваёй улады. Успомніўшы словы афіцэра, сказаныя ў канцы допыту, Міця адважыўся. «Пан жандар, што значыць па-руску квач?» «Квач есть болтовня. Если языком махать, як хвостом, а грюншнабель есть зеленой дюба». Жандар адказаў сур'ёзна. На яго голым, безвалосым твары ні ценю усмешкі, нібы нешта ўспомніўшы, дадаў: «Немцы зовут Грюншнабель недорослый человек, у который не обсох на губах молоко». Міця усміхнуўся. Дзень пачынаўся ўдала, крыку не чуваць. Відаць, эсэсаўцы нікога не дапытваюць. У калідоры тупат, грукаюць дзверы, потым цішыня. Нібы турма вымерла. Нават на двары не відаць ні немцаў, ні паліцаяў. Сэнс гэтай перамены становіцца зразумелым толькі калі апаўдні, калі расчыняюцца дзверы, ў камеру піхаюць адразу траіх. Поўны шыракатвары мужчына з дзеравяшкай замест правай нагі недаўменна азіраецца, выцірае з лысіны пот, худая чарнявая жанчына плача, і толькі хлапчук у матросцы ў шапатцы без казырцы з несхаванай цікаўнасцю разглядае пакой яго жыхароў. Хлапчуку самае большае гадоў 5. Міця здагадваецца, што арыштавана сям'я. Навічкі ўладкоўваюцца на ложку пракурора. Жанчына, бачачы спакойныя твары арыштаваных, сама супакойваецца. Падыходзіць да акна, глядзіць на двор. Хлопчык вандруе з кута ў кут. Садзіцца ля вядра, падымае фанерку, набірае і вылівае з кубка ваду. Мужчына сядзіць, апусціўшы галаву. У камеры нязвыклае маўчанне. Ні Аўсянік, ні Міця не адважваюцца пачынаць размовы. Нарэшце мужчына пачынае яе сам. «Я нікога з вас не ведаю», — гаворыць ён. «Я не тутэйшы. Маё прозвішча Вадейка. Вадейка, можа, чулі, настаўнік Спіляціч». «Я вас ведаю», — прызнаецца Аўсянік. «Быў у вашай школе». «Вось, бачыце», — настаўнік радасна ўстрапянуўся, «ваш твар мне
Таксама быццам знаёмы, вельмі прыемна зноў сустрэцца. Мала прыемнага. За што вас? Разумееце, зусім нечакана. Але тут усе свае, можна гаварыць. Сакрэту няма, калі ўжо немцы самі ведаюць. Усё праз цябе, выкрыквае жанчына, заліваючыся слязьмі. Не сядзелася табе. Колькі я прасіла, Богам маліла, ой, Божа мой! Перастань, Марыя, ніхто ні ў чым не вінават. Не паказвай сваёй слабасці. Жанчына прыпадае тварам да падаконніка, плечы яе ўздрыгваюць. Хлопчык раптам кідае кружку, ідзе да маці, туліцца да яе ног. Пашкадуй, дзіця, Марыя. Гэтым не дапаможаш, каму патрэбны нашы слёзы. А ты шкадаваў, душагуб! Жанчына крычыць прарэзліва, злосна, не клапоцячыся аб тым, што яе пачуюць. Масква табе трэба была, праўда? Любуйся сваёй праўдай. Што цяпер будзе з намі, ведаеш? Ой, Божа мой! Хлопчык пачынае хліпаць, маці садзіцца на падаконнік, бярэ сына на калені, таропка з роспаччу цалуе. Вочы яе ў гэтую хвіліну вялікія, чорныя, зрэнкі нібы застылі. Шэпча перарывіста, захліпаючыся. Падыш паветрам, мой маленькі, паглядзі на сонца. Унь, бачыш, на дрэве птушачка. Яна будзе жыць, спяваць. А нас не будзе. Можа, апошні наш дзень, Марыя! Крычыць настаўнік, падхопліваючыся, грукаючы дзеравяшкай па падлозе. Перастань зараз жа, не палохай, дзіця. Сумлення няма ў цябе, істэрычка! Жанчына, спалохана ўстрапянуўшыся, адразу сціхае. Голасна плача хлопчык. Міця ловіць сябе на дзіўным адчуванні. Ён зусім спакойны. Сэрца нібы акамянела. У ім няма ні болю, ні жалю да чужога гора. Все гэтыя хвіліны, пакуль ішла размова паміж мужам і жонкай, ён думаў аб пабочных рэчах. Да жанчыны з першага імгнення, калі яна зайшла ў камеру, у яго ўзнікла хутчэй за ўсё непрыемнае пачуццё. Плача, скардзіцца, ясна, курыцца сядуха. Цікава, за што іх узялі? Арыштавалі не для допыту. Пра што спытаеш у хлапчаняць? Жанчына крычала «Масква». Прычым тут Масква? Зноў успыхвае трывожнае запытанне да самога сябе. Чаму ён спакойны? Людзям пагражае небяспека, смерць, а ён думае пра глупства. Нават стараецца думаць, чаму так? Чаму пачуцці, душа выключаюцца нібы самі сабой? Замест сэрца камень? Што это? Ахоўны інстынкт? Ці самы звычайны эгоізм, які чалавек не можа ў сабе задушыць? А можа, так трэба? Можа, чалавек проста не ў стане вынесці ўсяго, што бачыць, таму міжволі адварочваецца. Калі браць блізка да сэрца тое, што робіцца тут, дня не пражывеш. Новая хваля думак ахоплівае Міцю, нясе на сваёй плыні. Як немцы адважыліся арыштаваць дзіцянё? Ну як так можна?
Каб зрабіць гэта, трэба прайсці папярэднюю падрыхтоўку ў тым мірным жыцці, калі людзі яшчэ не былі эсэсаўцамі. Але хіба калі-небудзь арыштоўвалі дзяцей? Хіба чалавек на гэта здольны? Эсэсаўцы не людзі тады? А можа, і над імі вісіць сіла, якой яны слепа падпарадкоўваюцца? Прыслужнікі смерці. Не, чалавек, які б ён не быў дрэнны, не можа займаць такой пасады. Адказу на пытанні, якія ўзнікаюць адно за адным, няма. Думка пераскаквае на другое, прывабнае сваім спакоем. Перад вачамі сасна, сухі грудок, на якім яна расце, кусты у лагчыня. У лагчыне і ў узбоччы гункі. Міця стараецца ўявіць немцаў-ахоўнікаў на пераездзе. І не можа. Ведае, што яны там ходзяць, кураць, падазрона абмацваючы позіркамі кожнага падарожнага. Іх вобразы расплыўчатыя, няпэўныя, як у сне. Яны калі ўсплываюць, то на адно імгненне. Сасна як жывая. Міця бачыць яе, абмытую дажджом, з дробнымі светлымі кроплямі расы на канцы кожнай зялёнай іголкі. 2 ці 3 кроплі з многіх тысяч блішчаць, як дыяменты. Ён не раз гэта бачыў, але ніколі не задумваўся над прычынай. Не хацелася задумвацца. Хараство льецца ў душу само. Жанчына супакоілася, лягла, адвярнуўшыся тварам да сцяны. Хлопчык з ёй побач, бацька перасеў на ложак да аўсяніка. Непрыемная гісторыя, гаворыць ён, азіраючыся, пацінаючы плячамі, нібы ад холаду. Перабраліся мы сюды, ў мястэчка, вясной. У Піляцічах былі непаразуменні з паліцыяй. Ведаеце, вёска бедная, пяскі, хмызнякі. Настаўніку без працы як пракарміцца? Працаваць фізічна не магу. Дзе выйсце? Запрашалі ў воласць пісарам. Адмовіўся. Школа зачынена, занята пад паліцэйскі ўчастак, а горш за ўсё 2 маіх вучняў паступілі ў паліцыю. Я там у Піляцічах 12 гадоў працаваў. Паліцэйскія гэтыя выраслі, можна сказаць, на маіх вачах. Праўда, яны не з лепшых вучняў. Сярэднячкі так сабе. Але ніякіх благіх нахільнасцей раней за імі не заўважаў. Не, нічога такого не было, не буду хлусіць. Людзі як людзі, а тут ліха ведае што. П'юць самагонку, гарланяць па вечарах непрыстойныя песні. Слухаць брыдка. Аднойчы восенню яшчэ расстралялі хлапца. Ішоў адзін без дакументаў. Год 17, яму не болей. Відаць, з рамесніцкага вучылішча. Забілі ні завошта. Не мог я вытрымаць. Сустрэну каго з гэтых паліцаяў на вуліцы, саромлю ў вочы. Прасіў адумацца. Дзе там? Перада мной яшчэ нічога, аднекваюцца, вочы апускаюць. Пачалі падгаварваць другіх. Тыя да мяне з пагрозамі.
Аўсянік, склаўшы рукі на каленях, сядзіць, слухае. Выгляд у яго такі, нібы думае аб чымсьці далёкім, што не мае ніякага дачынення да расказу настаўніка. У калідоры цішыня, ні крокаў, ні тупату. Ось рашыў перабрацца ў мястэчка, працягвае Вадейка. Думаў, болей тут інтэлігентных людзей. Не можа быць, каб панаваў такі разгул, бо там у Піляцічах, скажу вам, паліцэйскія твораць, што ўзбрыдзе ў галаву. Вы у мястэчку працавалі дзе-небудзь, пытае Аўсянік. Не, нідзе. Дзе ж я магу ладкавацца, акрамя школы? Ды і наогул не пра тое стаў думаць. У вас радня ў мястэчку? Не, нікога. Ведаеце, здарылася аказія. Прыехаў Піляцічы бургамістр. Здаецца, Крамер яго прозвішча. Я да яго, маўляў, так і так выклаў сваю просьбу. Ён дазваляе. Пераязджайце. Ой, што мне болей трэба? Наняў фурманку, пераехаў, іду да гэтага Крамера. Слова спраўдзіў, даў кватэру, нават хлебную картачку загадаў выпісаць. На мяне ён зрабіў неблагое ўражанне. Все яны добрыя, цэдзяць скрозь зубы Аўсянік. Не скажыце, каму ў гэты час баліць галава аб беспрацоўным настаўніку? Аднак жа уважыў. Пасяліўся я на вакзальнай вуліцы, ў доме, які некалі належаў купцу Краснеўскаму. Міця ведае дом Краснеўскага, стары, з жоўтымі аканіцамі, ён стаіць на тым жа баку вуліцы, што і Сергеяў, амаль па суседству. Зімой пуставаў, а з вясны сапраўды нехта жыў у ім. Але Міця ні разу не пацікавіўся, хто. Тут я наладзіў радыё. Настаўнік расказвае даверліва, як блізкім знаёмым, голас яго спакойны, роўны. Прыёмнік быў у мяне яшчэ ў вёсцы, але там як установіш? Шпігавалі. Тут іншая справа. Знаёмых няма, не заходзіць ніхто. Здаецца, меры перасцярогі прыняў. Прыёмнік, я разумею трохі ў ім, разабраў на часткі, кандэнсатар у адным пакоі, катушка напружання ў другім, лямпы пад падушкай. Вечарам раз сабраў і слухай. Ні адзін чалавек не ведаў, акрамя жонкі і цешчы. Петя, хлопчык мой, спаў ужо, калі радыё слухалі. Паслухаем і адразу разбяру. Это на выпадак, калі наляцяць з вобыскам. Маўляў, часткі ад прыёмніка яшчэ не радыё. Просто розуму не набяру, не дабяру, як здагадаліся. Антэну, праўда, я на гарышча выцягнуў, але жонка днём развешвала на ёй бялізну. Хто падказаў? Знайшлі прыёмнік. Дрыжачым ад хвалявання голасам пытае Міця. Як не знойдуць? Галоўнае, сакрэт раскрылі. Вывад ад антэны за форткамі быў замаскіраваны. Дабраліся. Як назло, батарэі не параскідаў. Стаялі пад ложкам усе. Вадейка змаўкае. На шырокім добрым твары цень засмучанасці. Рукі, галава, ўсё цела гэтага чалавека вялікае, ладнае. Дзеравяшка здаецца недарэчнасцю. Міця глядзіць на настаўніка з міжвольнай сімпатыяй. Ён як бы шкадуе, што не ведаў яго раней. Нечым блізкім, спакойным патыхае ад дужай постаці, даверлівых, шэрых вачэй. Аўсянік нібы аб
чым небяспечным не распытвае. Цяжка зразумець, як ён паставіўся да ўсяго, што расказаў настаўнік. Мабыць, асцярожнічае, як і учора з Міцем. Ноччу было трывожна. Каля лесу двое краліся да чыгункі. Салдаты заўважылі, узнялі страляніну, азваўся дзот для птахавага пераезда. Стралялі проста ў цемень ад страху. Днём на пераездзе паставых двое. Салдаты жывуць уражаннямі ночы. Твары насцярожаныя, хмурыя, дарэмна радаваліся. Тут, здавалася, по глыбокім тыле не лягчэй, чым на фронте. Вельмі лёгка можна получыць кулю в спину. У поўдзень паставымі на пераездзе Венігер і Петерлі. Едзе Шнапс, спыняе на шляху коня, ідзе да знаёмых салдат. Вымае з-за пазухі чырвоны злінялы лісток, працягвае Венігеру. «Камрад, прачытай, тут па-нямецку напісана. У лесе знайшоў». Як з-пад зямлі перад паставым з'яўляецца унтэр-афіцэр Ліпке, выхапіў лісток, таропка прабег вачамі, наліўшыся крывёй. «Зароў, бальшавік, партызан, прапаганда!» У Венігера белы, як палатно, твар. «Супакойся, Рудзі! Ён і чытаць не ўмее, лістоўка мінулагодняя, спалім і канцы ў ваду». Ліпке не слухае, выхапіўшы ў Петерле карабін, страляе ў паветра. Трушком, папраўляючы рамяні, бягуць салдаты з двара. «Арыштаваць!» Паказваючы на Шнапса, крычыць Ліпке. «Тут усе партызаны, сын будачніка, арыштаваны, пад носам шкодзяць». Абамлелага Шнапса вядуць у двор, у склеп. Праз гадзіну на штуцпункце нумар 16 сам камандзір ахоўнага батальёна палкоўнік Зайде, высокі, перахлябісты, і гэткі ж перахлябісты лейтенант Эрліх. Выклікаюць на допыт спачатку Ліпке, потым Венігера, апошнім Петерле. Шнапса не завуць. Двое салдат ідуць з рыдлёўкамі за лагчынку ў кусты. Рашэнне палкоўніка Зайда цалкам адпавядае інструкцыі партызанаў, дыверсантаў расстрэльваць на месцы злачынства. Выпадак тыповы. Ёсць свая хітрасць у рашэнні палкоўніка. У мястэчку карны атрад СД. У злачынстве замешаны салдаты. Зайда не хоча, каб эсэсаўцы совалі нос у вайсковыя справы. Бальшавіцкага лазутчыка расстраляюць якраз тыя, каго спрабаваў агітаваць. Над вячоркам 5 салдат на чале з лейтенантам Эрліхам вядуць Шнапса ў лагчынку. Сонца вісіць над лесам, Шнапс шоргае лапцямі па зямлі, ногі заплятаюцца. Калі ставіць спіной да ямы, ён паднімае правую руку, хрысціцца. «Аддзяленне, увага! Налево, кругом! Венігер, Петерле, наперад!» Венігер і Петерле робяць 3 крокі наперад, узнімаюць да пляча карабіны. «На плечо! Агонь!» Залп. Як падсечанае дрэва, чалавек падае не ў яму, а наперад, рэдкай сівой барадой у жвір. Праз паўгадзіны аддзялення, хоць і не ў поўным складзе,
чётка адбіваючы крок, вяртаюцца на пераезд. Шнапсавага коня на шляху няма. Убіўся з калёсамі ў жыта, прагна хапае мокрымі губамі амаль даспелае калоссе. Цішыня у турэмным калідоры. Скончылася пасля паўдня. Мітусня, шум, крыкі сведчаць аб тым, што жыццё зноў увайшло тут у сваё звычайнае рэчышча. Ад гэтага нават спакайней. Цішыня палохала. Заходзіць жандар, той самы, які вывучае рускую мову. Адзін, без паліцая. Жанчына падхопліваецца з ложка. Пан, што з намі будзе? Яна плача, заглядвае немцу ў вочы. Выгляд у таго збянтэжаны, адводзіць позірк у бок, нерашуча перамінаецца з нагі на нагу. Якая есть прычын ваш арышт? Мы радыё не слухалі. Бачыць Бог, што праўда. Прыёмнік быў няспраўны, раскіданы. Скажыце, гэта начальніку, пан. Усякі прыёмнік надо здаць. Паліцыя. Няспраўны таксама. Гэта ваш памылка. Мы не тутэйшыя, пан, не ведалі закону. Няўжо нас за гэта расстраляюць? Ой, Божа! Если ваш правда, могут спаслать Германия, концентраційны лагер. Ты к чаму на допыт не выклікаюць? Я ўсё раскажу, як перад Богом. Попросите начальника, пан. Хлопчык прачнуўся, сядзець на ложку, глядзець на немца, вочы спалоханыя, акругленыя, без казырка на падлозе. Жандару няёмка. Круто павярнуўшыся, выходзіць. Як нямнога трэба чалавеку, каб запаліць у сэрцы іскру надзеі. Міця, слухаючы размову, збоку назіраючы за жандарам, не паверыў ніводнаму яго слову. Жанчына паверыла. Павесялела на вачах, вось яна ўжо гушкае хлопчыка, туліць да грудзей, смяецца. І ў Германіі можна жыць, гаворыць яна нібы сама з сабой. Хлопчык мой, хіба мы ядзім много хлеба, нам скарыначку і будзем жыць. Яна яшчэ зусім маладая, гэтая жанчына, чарнявы твар змучаны, худы, сінія кругі пад вачамі, таму здаецца пажылой. У дзвярах суседняга пакоя, дзе сядзіць Сергей, шчоўкнуў замок, чуваць крокі. Міця прыслухаўся. Дзверы зачыніліся, крокі на калідоры. Міця ўскочыў на спінку ложка, задзірнуў пакой. Сергея няма. Павялі на допыт? Ці можа... Пакутліва цягнуцца секунды, Міця глядзіць праз акно на двор, калі завручыць мотор. Значыць, усё ясна, як учора з пракурорам, на двары ні душы. Ходзіць па мураве курыца, клюе нешта. Як яна сюды трапіла? Курыца і турма. Зусім недарэчна. Немцы могуць проста цесаком па горле і ў суп. Любяць курынае мяса, кураеды, яйкаеды, але не чапаюць. Можа, курыца належыць жандармерыі? Чакаюць свята? Тады чаму адна? Адной не накорміш зграю, усе гладкія, чыстыя, добра ядуць. Міця стараецца думаць пра другое, што не мае дачынення да Сергея, але цяпер гэта ўдаецца ненадоўга. У душы вострае, як цвік, чаканне. Калі б чуецца крык збавення,
Крык азначае, што чалавек не здаецца. З калідора даносяцца крокі, галасы. Учора ясна быў чуцен крык. Настаўніцкая, дзе дапытваюць у гэтым крыле. Праз 4 класы. Так, чутно, калі моцна крычаць. Цела вяне, расслабляецца. Млосна, у роце перасыхае, горш за ўсё невядомасць. Учора ён палохаўся крыку. Дурань, усяго адны суткі ён сядзіць тут, а прамінула, здаецца, вечнасць. Там, за сценамі школы, якая стала турмой, няма нічога, ўсё тут. Свет сышоўся клінам. Хай бы выклікалі, ну чаму не выклікаюць? Колькі мінула часу, як Сергея павялі? Міця пачынае прахаджвацца ад акна да дзвярэй, ад дзвярэй да акна, 6 крокаў. Хлопец грамоў ляжыць, падкорчыўшы ногі, з учарашняга дня не ўставаў, не сядзеў нават, бурду, якую прынеслі раніцай, выпіў з міскі, лежачы. Вот гэтак збілі, а? Болей не выклікаюць, не б'юць. Цвёрды хлопец, нават не стогне. Хоча адпомсціць старасту. Як жа прозвішча гэтага старасты? Ён учора называў... Гнятко? Так, Гнятко, трэба запомніць. А навошта? Калі Сергей не крычыць, значыць усё. Можа, трымаюць перад дзвярамі? Навошта тады вывелі з камеры? На двары не відаць, курыца знікла. Ясна, не жандарская, проста прыблудзілася. Аўсянік пахрапвае. Настаўнік недаўменна пазірае на Міцю, разумее, што той хвалюецца. Хорошы чалавек, даверлівы, як дзіця. Міця стаў ля акна, ужо ні на што не спадзяваўся, да болю выразна адчуваў. Мінула часу больш, чым трэба Сергею, каб прайсці калідор, апынуцца ў настаўніцкай. Тады пачуўся крык. Пакутлівы, працяжны. Па крыку нельга пазнаць чалавека, голас мяняецца. Все крычаць аднолькава, але ён ведаў, што гэта Сергей. Знеможаны, Міця зваліўся на ложак. Крык стаіць у вушу, працінае ўсё цела, коля ў сэрца. Жанчына падхапілася, вочы ў яе вялікія, страшныя, туліць да сябе хлопчыка, Аўсянік спіць. Можа, прытвараецца? Настаўнік выцірае хусцінкай лоб, рукі дрыжаць. На хвіліну крык як бы сціх. Потым зноў. Колькі можна біць чалавека? Яны яго заб'юць. Звяры! Звяры шалеюць, калі бачаць кроў. Ці меў ён права патрабаваць гэтага ад Сергея? Яго ж самога не б'юць? Сергей ратуе яго. Іх усіх. Навошта? Ці варта жыць, калі ёсць такое? Міця адчувае, што яшчэ хвіліна, і ён не вытрымае. Закрычыць, кінецца на падлогу, будзе біцца галавой аб сцяну. Всё адно, абы самому спазнаць боль, патушыць агонь, які пячэ ў грудях. Немагчыма слухаць нечалавечы крык. У гэтую хвіліну Міця гатовы ўзяць віну на сябе. Няхай б'юць, здзекуюцца з яго самога. Але ён яшчэ ляжыць, не варушыцца, маўчыць. Сціскае да болю зубы. Як з-пад зямлі чуе глухі голас вадэйкі. Вашага таварыша катуюць.
Ён не адразу разумею, пра што пытаюцца. Крык цішэйшы, але яшчэ працягваецца з кароткімі перапынкамі. Міця як бы бачыць мордатых у сподніх вязаных сарочках з бярозавымі палкамі ў руках, якія ўчора сядзелі ў настаўніцкай, відаць, б'юць па чарзе, пакуль кожны не стоміцца. Вы можаце не гаварыць, не трэба, чуецца той жа голас. Міця ўстае, садзіцца, у галаве шуміць, у вачах зялёныя кругі, якія разыходзяцца нібы хвалі, шырокі няголены твар вадэйкі. Ён сядзіць насупраць на краі ложка, спачатку як у тумане ён, потым туман развейваецца, твар чалавека збялелы, на ім боль. Міця нібы вярнуўся ў другі свет. Тут усё звычайнае, знаёмае, што ён прывык бачыць заўсёды. Людзі тут спачуваюць адзін другому. Майго таварыша б'юць, адказвае ён. Разумею. Узялі за што? Дапытваюцца пра прыёмнік. Можа, яшчэ пра што-небудзь. У яго знайшлі наган. Вы слухалі радыё? Слухаў. І не адзін вы? Не адзін, я вас разумею. Настаўнік уздыхае. Лягчэй паміраць, калі не адзін. І пакуты пераносіць, калі ў чалавека ёсць ідэя, ён лёгка ідзе на смерць, ёсць за што сабой ахвяраваць, хоць катаваннем можа і не вытрымаць. Тут звычайная біялогія, нервы самі крычаць. Многіх хапіла б на тое, каб памерці гераічна. За хвіліну, думае Міця. Ён сам так памёр бы, а паспрабуй за тыдзень. Ніхто нічога не можа пра сябе ведаць, пра сваю волю, мужнасць, пакуль не трапіць у гэтае страшнае месца. Ніхто не можа сказаць «вытрымаю». Гэта залежыць ад многіх прычын. Вадэйка кажа праўду, найбольш ад той нябачнай сілы, якой не выявілі ў чалавечым целе ні анатамы, ні фізіёлагі, ад душы, ад ідэі. Цела пакутуе, яго рвуць на часткі. Мільёны нерваў пасылаюць туды, у цэнтр, які называецца мозгам, сігналы аб бядзе, аб катастрофе цела. А мозг, забыўшы на гэта ўсё, павінен трымацца. Ці вытрымае Сергей? Міця прыслухоўваецца, крыку болей не чуваць. Ён не ўлавіў моманту, калі настала цішыня. Можа, таму, што крык увесь час стаяў у вушах. Не хочацца верыць, што ўсё скончылася. Здаецца, зараз зноў пачнецца. Праходзіць хвіліна, другая, ў суседнім пакоі адчыняюцца дзверы, глухі шоргат. Сергея цягнуць па падлозе, шчоўкае замок. Міця хацеў бы стаць на спінку ложка, зазірнуць у пакой, дзе Сергей, але не можа. Нешта не дазваляе. Гэтаму няма назвы. Сергея катавалі. Яго не. Таму ён не мае права нават суцешыць.
Настаўнік перасеў на Міця ў ложак, шэпча ў вуха, абдаючы гарачым дыханнем. Вы мне нічога не расказвайце, не трэба, нікому не трэба ведаць лішняга. Паверце мне, я много бачыў, на вайне быў, на імперыялістычнай, там нагу страціў. Тады быў такі малады, як вы, можа, трошкі старэйшы. Ёсць много смелых людзей, якія нічога не баяцца. Але тут іншае. Тут зламаць могуць самага смелага. Я за сябе не магу паручыцца. Толькі людзі вялікай ідэі могуць вытрымаць. Міця глядзіць на вадэйку. Твар у яго сумны, спаласаваны маршчынамі. Цяпер ён здаецца вельмі старым. Шчаціна на скронях сівая, у шэрых вачах сум. Вы здзівіцеся, вам цяжка зразумець, гаворыць настаўнік ужо ў голас. Але мне трэба сказаць, доўга маўчаў. Прызнаюся шчыра, вучыў у школе аднаму, а сам думаў другое. Многае не па мне было ў савецкім жыцці і не падабалася. Цяпер каюся, сляпы быў, не бачыў далей носа. І не сёння я такі разумны стаў. Яшчэ там, у вёсцы. Проста ёсць дрэнныя людзі, якія, паганяюць толькі шкурны інтарэс. Учора заявы пісалі, даносы, а сёння перад немцамі выслужваюцца. Аднаго такога добра ведаю. Спаткай прозвішча. Старшынёй сельсавета быў у нас. Сына свайго Октябром назваў. Спаткай, Октябрь. Дык абодва гэтыя спаткаі аж са скуры вылузваюцца, каб выслужыцца перад немцамі. Бацька быў у знішчальным батальёне, партызан выдаў, а цяпер бургамістр воласці, сын паліцэйскі. Бацька, каб паверылі яму новыя гаспадары, восенню яўрэя застрэліў. Хаваўся ў лесе адзін па прозвішчу Фукс. Мяне ж гэты спаткай пісарам да сябе запрашаў. Не вытрымаў я. Якому ж, пытаю, Богу веруеш, спаткай? Нямецкаму ці савецкаму? Махнуў рукою, рагоча. Па мне кажа, няхай ніякага не будзе. Пражывём і без Бога. Бачце, страшны чалавек. Ой, які страшны. А я яго бальшавіком лічыў. Па ім савецкую ўладу мерыў. Звесіўшы галаву, вадэйка, як бы нешта ўспамінае, трэ далонямі скроні. Дрэнным быў я настаўнікам. Можна сказаць, праспаў эпоху. Таму астаўся адзін. Цяпер хацеў памагчы савецкай уладзе. Ты не ведаў як.
слухаў радыё, не мог іначай, як бы нанова нарадзіўся на свет, збіраўся дагнаць тое, што ўпусціў. Ты вось іх падвёў. Мне нічога, я пажыў, а яна, а гэтае дзіця. Што яны? Што яны бачылі? Вечарэе. Хісткія цені ад таполі пад акном кладуцца на сцяну. Вадейка ўздрыгвае ўсім сваім вялікім целам, пакутліва моршчыцца. Раздзел 13. Вечарам на школьным двары зноў ажыўленне. Да ветру вядуць адразу па двое, па трое. Ланцуг паліцаяў арыштаваных амаль не перарываецца. Многа новых людзей, якіх не відаць было ні ўчора, ні нават сёння раніцай. Шэлега павялі! Не то са здзіўленнем, не то са страхам ускліквае Аўсянік. Значыць, і ты, Іван! А я думаў... Што ён думаў? Аўсянік не дагаварвае. Міця стаіць з ім поплеч, глядзіць на двор сярод тых, хто ідзе пад канвоем. Выдзяляецца высокі плячысты чалавек, якога паліцай вядзе аднаго. Міця яго і ўчора бачыў. Постаць чалавека знаёмая, нехта з раённых работнікаў. Яго і ўчора вадзілі, гаворыць Міця Аўсяніку. Учора? А чаму ты не сказаў? Это Шэлег трымаў майстэрню. Думка імгненна пераскаквае на драгуна. Ён не адзін, гэта ясна. Звязан з партызанамі, гэта цэлы ланцуг людзей. Гаечных ключоў так і не перадалі. Немцы па вёсках. Аграном сказаў, будзеш у нас сувязным. Не хацеў знаёміць ні з кім, нават з тымі, з якімі ён, Міця, разам слухаў радыё. Ён іх не падвядзе, нікога не падвядзе, лепш загіне. Што думае пра яго Сюзанна? Як там яна, хворая? Паўмястэчка арыштавалі, гаворыць Аўсянік. Глядзі, колькі новых. А за што гэтых жанчын? Сапраўды, на двары большасць новых. Жанчын паліцай вядзе гуртам. Яны спалохана азіраюцца, і іх, мабыць, арыштавалі сёння. Цяпер зразумела, чаму да паўдня ў турме было ціха. Хапалі людзей. Мамо, мамачка моя, ў роспачы крычыць жонка настаўніка. Іван, яны маму ўзялі, мама тут, павялі, навошта яна ім, што зрабіла? Усіх хочуць знішчыць, усіх! Жанчына забілася, як злоўленая птушка. Ломіць рукі, кідаецца на падаконнік, на краты, надрыўна рыдаючы. Хлопчык ужо не можа плакаць, сядзець ціхі, спалоханы. У настаўніцкай дапытваюць. То сціхае крык, то даносіцца зноў. Вечарам, калі зусім сцямнела, Міця чуе асцярожны стук ва ўнутраныя дзверы, адзываецца, узлазіць на спінку ложка. Сергей на падлозе ля самых дзвярэй, голас чужы, незнаёмы. Я так і сказаў, як ты гаварыў пра настаўніка, пыталі. Ці хадзіў да яго слухаць радыё. Жыве блізка ад мяне. Не ведаю яго. Білі. Ён гаворыць нешта яшчэ, але неразборліва, глуха, нібы з-пад зямлі. Міця маўчыць.
Не ведае, што сказаць. Няма ніякіх слоў, так стаіць некалькі хвілін, углядваючыся ў паўзмрок пакоя, нарэшце просіць: «Ты засні, Сергей, спі, табе трэба паспаць». Сергей не адказвае. Міця кладзецца, доўга ляжыць з адкрытымі вачамі, сон не ідзе, ён нібы чуе перарывістае Сергеева дыханне. Сергей побач, іх раздзяляюць толькі дзверы. «Пра вас пыталіся», — шэпча Міця, устаўшы, нахіліўшыся над ложкам настаўніка. «Это Сергей, мой таварыш, быў на допыце». Вадэйка, даючы знак, што зразумеў, кранае яго за руку. Міця зноў кладзецца на ложак. Ноч трывожная. Турма поўніцца шорахамі, крокамі, прыглушанымі галасамі. Музыкі, як учора, няма. Кавалак неба, відны з акна, засеяны зоркамі, іх многа, бліскучыя, нібы абмытыя расой. Далёкія невядомыя светы. Можа, і там ёсць людзі, войны, турмы. Недзе, мабыць, на чыгунцы раздаецца кулямётная чарга, потым яшчэ. Таполя стаіць пад акном, як нямая чорная горка. Востра пахне палыном. У сярэдзіне лета заўсёды так пахне. У полі даспявае цяпер жыта, ноччу пад зоркамі каласы шасцяць ледзь-ледзь. Зямля дыша цеплынёй, паветра нібы настояна на тысячы пахаў. Нячутна носяцца кажаны. Як яны бачаць ноччу? Думкі аб зорках, полі, жыцця, тых штодзённых праявах жыцця, якія спадарожнічаюць з дзяцінства, прыносяць супакой. Непрыкметна падкрадваецца сон. Прачынаецца Міця ад гучнага літання. У першае імгненне, не могучы разабрацца, дзе ён, касцянее ад халоднай жудасці. У праёме акна чорная постаць, яна варушыцца, ўзмахвае рукой. Праз жах, які скаваў цела, да свядомасці ўрэшце даходзіць, што гэта жонка настаўніка. Трымаючы на адной руцэ хлопчыка, яна як бы моліцца: «Мы паляцім да зорак, харошы мой, далёка-далёка. Зоркі, чалавечыя душы, чыстыя, нявінныя, самі станем зоркамі. Побач будзем, харошанькі, будзем свяціць над зямлёй, нам будзе добра, ціха, няма на зямлі шчасця. Жыццё праклятае». Яна звар'яцела, шэпча настаўнік. Ён перасеў да Міці. Всё яго вялікае цела дрыжыць, жанчына прычытае. Цяпер голас яе зрабіўся мяккі, спакойны. Ён як бы зусім пазбаўлены трывогі. Здаецца, яна проста спявае калыханку. «Ты станеш анёлам, харошы мой, ніколі не лятай на зямлю. Яна праклятая, праклятая, на небе спакойна. Там людзей не мучаць, там мы будзем любіць адзін аднаго, ніхто нам не перашкодзіць любіць». Ад гэтага напеўнага рэчытатыву становіцца жудасна. Настаўнік маўчыць. У яго, відаць, не стае сіл, каб перапыніць жонку. Хлопчык спіць у маці на руках.
рытмічна пакалыхваючыся. Яна стаіць перад акном, і, здаецца, няма ёй справы да камеры, турмы, да ўсіх гэтых людзей, якія дышуць, спадзяюцца, хочуць жыць. Далёкія зорачкі, возьміце нас да сябе, хутчэй возьміце, мы не хочам тут. Тут тесно, людям тесно, все ненавидят, бьются, не дают спокою. Мы хочем спокою, мы прилетим до вас, зорочки. Настаўнік устае, падыходзіць да жонкі. Марыя, ляж, просіць ён. Ты стамілася. Паспі, Марыя. Яна падпарадкоўваецца без слоў. Кладе на ложак хлопчыка, акрывае хусткай, прымошчваецца сама. Праз хвіліну спіць ужо, ціха, роўна дыша. Настаўнік лёг з Міцем. Абодва не спяць. У калідоры таўхатня, тупат, прыглушаныя галасы. На двары загудзеў матор. Цяжка зразумець, прывезлі каго ў турму ці вязуць адсюль. Гісторыя крывёй напісана. Нібы сам з сабой разважае Вадэйка. Самых першых крокаў чалавека. Але свет такога даўно не бачыў. Даўно. Можа, з часоў Чынгісхана. Ніякай павагі да чалавека. Абсалютна ніякай. Глядзець на яго, як на жывёлу. Дзе ж тыя дабрачыннасці, якімі столькі векоў выхвалялася Еўропа? Хрысціянства, гуманізм. У 20 стагоддзі Германія пастаўляе свету катаў, вылюдкаў. О, якую праўду пісалі бальшавікі, калі папярэджвалі наконт фашызму. Я не верыў. Думаў, прапаганда. Бальшавікі вернуцца, дарагі мой. Павер мне. За нас адпомсцяць. Адны яны могуць выратаваць чалавецтва. Стары свет згінуў. Ён асуджаны на пагібель. Інакш як вытлумачыш такое? Калі ў грамадстве бяруць верх нізкія інстынкты
фашысты і пачуцці. Яно гніе. Не, яно гіне. Праверана гісторыяй. Садом і Гамора, старажытны Рым, фашызм — это агонія, закат старой Европы, змрок свядомасці. Так, у чалавеку ёсць цёмнае, звярынае. Гэтага нельга адмаўляць. Дастаеўскі гэта добра бачыў. Фашысты узнімаюць нізкае ў чалавеку, як сцяг. Бачаць у ім толькі звера. Так іх нямецкі Ніцше вучыць. Вось ён, звышчалавек у натуры, белакурая бестыя. Будзе ісці па касцях, па чарапах, пляваць на цывілізацыю, на культуру, фашызм. Пракляцце чалавецтва. Ён ператварыў немца паслухмяную машыну для знішчэння людзей. Ой, позна. Позна я гэта зразумеў. О, як позна. Цела настаўніка гарачае. Гаворыць ён спяшаючыся, захліпваючыся, нібы баіцца, што не паспее ўсяго выказаць. Міця ўзрушаны, але і праз пякельны вір, які пануе ў яго душы, прабіваецца думка. Вадэйка як бы забыў аб становішчы сваім, сям'і, словы яго. Як на мітынгу. Раскармілі фашызм маленькія, баязлівыя людзі, якія прывыклі гнуць карак. Мая хата з краю, абы напхаць жывот, пражыць як-небудзь. Фашысты хітрыя, казыраюць высокімі паняццямі: лёс нацыі, айчыны, новая Европа. Гітлер у кожнай прамове прызывае ў сведкі Бога. На гэтую прыманку таксама клюнулі. Чалавека купіць, аказваецца, можна танна. Кіўні пальцам. Ён і пабяжыць. Але цяжкім будзе пахмелле. Вы даўно слухалі радыё? — спытаў Міця. Што перадаюць нашы? Вадэйка на хвіліну змоўк, задумаўся. Пазаўчора слухаў. Можа, апошні раз у жыцці. Дрэнна на фронце, баі на Доне. Ясна, немцы рвуцца на Каўказ і да Волгі. Хочуць нафту захапіць, перарэзаць галоўную водную артэрыю. Што тут скажаш, дарагі мой? Прахлопалі мы нешта вельмі важнае. Ой, крычалі, лямантавалі, а як да справы прыйшлося. Цяпер
кроўю плацім, мільёнамі жыццяў. У гэтай вайне чалавек, як муха. Вайна і тут таксама. Немцы хочуць вынішчыць нацыю. Жыццёвую прастору сабе заваёўваюць. Я ўпэўнены, прайграюць яны вайну. Іначай быць не можа. Яны разлічвалі на хуткі поспех. Масква гаворыць аб гэтым увесь час. Цяпер вайна стала зацяжной. Немцу такое нож у горла, але пройдзе не год, не два, пакуль усё скончыцца. Вы выкладалі ў школе гісторыю? Не, мой дарагі, біялогію і хімію. Гісторыкам зрабіўся за апошні год. Палітыкам таксама. Кніг перачытаў процьму. Добры вы чалавек, смелы. Позна я стаў ім. Цяпер не паправіш. Давай паспрабуем заснуць. У нашым становішчы сон самае галоўнае. Міцю хочацца сказаць гэтаму чалавеку многа ўдзячных, цёплых слоў. У кнігах, якія ён прачытаў, былі розныя героі, па-рознаму захаплялі, але ніводзін з іх не падобен да вадэйкі. Настаўнік нічога не зрабіў. Памыляўся, каяўся, але з ім не страшна нават паміраць. Мяккацелы інтэлігент выплыла аднекуль прачытаная фраза і, усміхнуўшыся з яе недарэчнасці, Міця заснуў. Так прамінула другая ноч. Сон мне сніўся, паведаміў вадэйка, як толькі Міця прачнуўся. Ён сядзіць на краі Міцевага ложка, сын Пеця побач з ім. Хлопчыку не сядзіцца, валтузіцца, дрыгае нагамі. Жанчына, скурчыўшыся ў клубок, спіць адна на сенніку. Дзень пачынаецца ясны. Сонца ў акне няма, яшчэ толькі ўсходзіць. Таполя зялёная, нібы умытая. На двары над зялёнымі астраўкамі муравы падымаецца белы, ледзь прыкметны дамок. Здаецца, нас пасадзілі ў машыну, павезлі, расказвае настаўнік. Ну, вядома, куды. Дзень вось такі, як сёння. Едзем вакол поля, авёс, яшчэ зялёны. Машына імчыцца хутка, але там, дзе што-небудзь расце, зямля мяккая. Скакай! Крычу жонцы. Яна скочыла, і не відно яе, схавалася адразу. Тады я за Пецей услед гоп з кузава, і аўсом прыгінаюся, бягу. Па мне страляюць, але дзе там? Дудкі пападзеш. Што б мог значыць такі сон? Овсянік устаў, позяхае, расчэсвае рукой густа заросшую бараду. Хлопец грамоў сядзіць на падлозе, слухае. Толькі, здаецца, снілася, што ў мяне дзве нагі. А дзе ж узяць другую, калі прыйдзецца ўцякаць? Настаўнік не то жартуе,
Не то гаворыць сур'ёзна. Каза ад бабкі уцячэ, задумаўшыся, гаворыць Петя. Бабка яе прывязала, сынок. Вырвецца яна хітрая. Яна раз вырвалася і ўкалола Віцю, а ён біў мяне. Чаму ты мне не сказаў? Ён мне слівы даваў, толькі яны горкія. Не трэба есці зялёных сліў, жывот будзе балець, а я не еў, пакідаў. Учора Петя здаваўся маўклівым, спалоханым, на ўсіх, акрамя бацькі і маці, пазіраў засцярога, і сёння асвоіўся, пасмялеў. Вось ён ужо на падаконніку, трымаючыся за жалезныя пруты, глядзіць на двор. На двары ранішняя працэсія да прыбіральні. Сняданак зноў разносіў учарашні паліцай жандарам, які гаворыць па-руску. Жандар на хвіліну запыніўся перад аўсянікам. Ваш жонка прыйшла. Сказала, хоча быць з вами. Яе пасадзілі, тут турма. Чаго яна прыйшла, падняўся аўсянік. Не знаю, ваш жонка. Нерашуча павярнуўшыся, акінуўшы пакой спалоханым позіркам, жандар выйшаў. Аўсянік павіс ля акна, стаіць, углядаючыся ў кожную кабету, якую праводзяць па двары. ў калідоры мітусня яшчэ большая, чым учора з паўдня. Здаецца, там без перастанку маршыруюць, грукаюць наверсе. Праз разбітую шыбіну ў пакой заляцела страказа. Злаві пшайку, торгаючы бацьку за рукаў, просіць Петя. Пачакай трошкі, прыляціць другая, тую злаўлю. А чаму не хочаш гэтую? Яна кусаецца. Страказа села на сцяне, якраз пад надпісам, які зрабіў дэсантнік. Міця думае, што значыць гэтае. Нет, я буду сквозь слёзы смеяться. З чаго смеяться? І чаму пра слёзы? Той чалавек, які так напісаў, відаць, адчуваў сябе няшчасным. Не паспеў нічога зрабіць і трапіў у лапы да немцаў. Інакш нельга вытлумачыць сэнсу. Але не хацеў здавацца. Смяяўся з уласнага лёсу. Аўсянік жонкі не пабачыў, выходзіў з паліцаем на двор, затрымаўся там болей звычайна, але так і не ўдалося пабачыць. Жонку настаўніка выводзілі з хлопчыкам. Сёння яна абыякавая, маўклівая, ляжыць на ложку, адвярнуўшыся тварам да сцяны. Сонца паднялося ўжо досыць высока. Яго праменні, прабіваючыся праз галіны таполі, кладуцца пярэстымі зайчыкамі на сцяну. Аўсянік закурыў. Дастаў аднекуль з-пад матраца карабок. Прымерыўшыся, баючыся сапсаваць, асцярожна чыркнуў запалкай. Пальцы дрыжаць. Дасцё пакурыць, просіць хлопец грамоў. Сёння не ляжыць. Выходзіў нават на двор, цяпер сядзіць у кутку, прыхінуўшыся спіной да сцяны. Ложка яму няма. Шызаваты дым уецца колцамі. Нябачна растае пад столлю. На, бяры, працягвае недакурак Аўсянік. Хлопец спрабуе ўстаць, але яму цяжка, і Аўсянік сам падыходзіць да яго. Аўсянік нечакана разгаварыўся. Ні пазаўчора, ні ўчора ў небяспечныя размовы не ўступаў. Цяпер пачынае гаварыць горача, злосна. Фашыстаў біць трэба, знішчаць, амаль крычыць ён.
Толькі так, вы ж ведаеце, я быў у знішчальным батальёне, пайшлі ў лес, 20 вінтовак, 2 ручныя кулямёты, можна ваяваць, і ваявалі. Скажу, чаго цяпер таіцца? Як немцы ў першыя дні па шашы валілі, 2 машыны мы падсцераглі. Легкавую грызавую, кашы нарабілі. А потым, як бы в адчаі Аўсянік махае рукой, уздрыгвае. Потым неразбярыха пачалася. Фронт прыйшоў, і няма немцаў. Раз выходзім на шашу, другі, трэці, гола, пуста. Хоць бы матацыкл, які ці фурманка, нібы ўсё вымерла. Няма з кім ваяваць. Паліцэйскіх гэтых старастаў яшчэ не было. Можа, дзе і былі, але баяліся нос высунуць. Паверыце, вашамі за месяц абраслі, як мак у вошай ад суму. Сядзім, едзім кансервы з сухарамі. 3 збеглі. Можа, ведаеце, Адамчук, дарожны майстар. Яго і ў знішчальны батальён узялі як спецыяліста. На выпадак, калі прыйдзецца ўзрываць чыгуначныя масты. Дык гэты спецыяліст рашыў за лепшае прыгрэцца каля немцаў. Уцёк, сволач, са зброяй. Лаві цяпер свішчы. Услед за ім спадкай гэты Касарэвіч. Я чуў, таварыш Вадейка, як вы учора пра спадкая расказвалі. Правильно. Хто мог падумаць, што такі можа здрадзіць? Быў старшынёй сельсавета. У суседнім пакоі валтузня, нешта глуха, як мяшок падае на падлогу, шчоўкае ў замку ключ, крокі па калідоры, Міця падхопліваецца, становіцца на спінку ложка. Сергей ляжыць на падлозе, распластаўшыся, як нежывы. Воласы збіліся ў камяк, мокрыя на пінжаку і штанах рудыя плямы, прывялі з допыту. Але ніхто не чуў, калі за ім прыходзілі. Крыку таксама не чуваць было. У такім тлуме можна і не пачуць. Білі Сергея, зноў паведамляе Міця. Аўсянік апусціў вочы, задумаўся. Мяне таксама білі. Зморшчыўшы ад болю твар, ціха гаворыць ён. Успомніць страшна. Уставаў і лажыўся з адным, хутчэй бы канец. Як бы перамагаючы ўнутраную скаванасць, нерашучаць працягвае, усім помсцяць за знішчальны батальён. Ні аднаго не пакінулі. Тыя, што дадому вярнуліся з лесу, у турме ўсе. Здраднікаў адных не зачапілі. Хто прадаўся? Адамчука, спадкая, разышліся праз іх. Абарваўшы расказ, Аўсянік пераводзіць позірк з твару на твар, нібы ацэньвае вартасць кожнага настаўніка, Міці, хлопца з громаў. Калі збеглі гэтыя, ясна стала. Чакай гасцей, гаворыць ён, пасмялеўшы. Яны ўжо ўсё ведалі, дзе склады, дзе тайнікі. Толькі паспелі перанесці лагер, але бяда з другога боку прыйшла. Адкуль не чакалі. Пайшлі ў разведку Матвеяў яшчэ 2. Натрапілі на засаду. Нібыта пабілі іх. 4-го пасылаю мястэчка ў разведку, а ён варочаецца з жонкамі. 3 адразу з'явіліся, мая таксама. Плачуць у маёй якраз ліст ад бургамістра, ад гэтага Крамера. У ім нашы прозвішчы пералічаны ўсе. Ясна, здраднікі пастараліся.
Піша бургамістр мякка, ветліва, маўляў, ідзіце дадому, нічога не будзе ні вам, ні вашым сем'ям, калі ж не вернецеся, крыўдуйце на сябе. У немцаў ужо законы жорсткія, цацкацца не будуць з сем'ямі бандытаў. Філімонаў, старшыня райвыканкаму, бачыць, дзела швах. 14 чалавек засталося. Ні складаў, ні запасаў. З 5 чалавекамі падаўся на ўсход, нам загадаў пераходзіць у падполле. Анкудовічы яшчэ 3 зброі, праўда, не здалі. Всё з гэтага пачалося, працягвае Аўсянік. Паспрабуй, пераступі жонку, дзяцей. Смеласць і палахлівасць ні пры чым тут. Рукі апусціліся. Я той дзень пракляў, калі згадзіўся астацца ў знішчальным батальёне. Не адзін я, усе, у каго ў мястэчку сем'і. Мог жа ў армію пайсці. Армія — святое дело. Нават немцы не помсцяць сем'ям чырвонаармейцаў. Міця глядзіць на Аўсяніка з жалем. 3 дні назад думаў пра яго як пра звычайнага шкурніка. Да вайны раённым асавіяхімам кіраваў. А тут прыйшоў з лесу, здаў вінтоўку, носа з хаты не вытыркаў. Вясной, калі немцы хапалі прымакоў падазроных, нават далёка адбегчыся ад мястэчка не здолеў. А як таіўся наконт зброі? Колькі да яго пахадзіў Сергей? Як яго ўгаворвалі, прасілі, Мікола, паступіўшы ў паліцыю, колькі разоў яго наведваў. І ўсё дарэмна. Маўчаў Аўсянік. Рота не раскрываў, верыць не хацеў нікому. Цяпер расказвае чужым. Хто для яго настаўнік або гэты хлопец? Так, раней проста думалася, палахлівы шкурнік. Цяпер гэтак не скажаш, язык не павернецца. Всё пераблыталася, змяшалася. Як вінаваціць чалавека, калі ён ратуе сям'ю? Хто здолее прынесці такую ахвяру? Можа, і ёсць людзі, яны героі? Аўсянік звычайны чалавек. Як Міцяў бацька, як большасць людзей, якіх Міця ведае. Адпусцілі нас, расказвае Аўсянік. Філімонаў адпусціў 5 чалавек разгортваць у мястэчку падпольную работу. Але якая тут работа? Ён безнадзейна махае рукой. Вачэй не спускала паліцыя. На табе ж кляймо ў лесе быў, у партызанах. За кожным крокам сачылі. Памылка была дапушчана ў самым пачатку. Чыя галава так зварыла? Аставіць тут сем'і, а? Ты не баец, калі ведаеш, што сям'я у пастцы. А дзе падзелася зброя, вы ж ведалі? Выгляд ва Аўсяніка прыбіты, плечы апусціліся, русявыя валасы з пасмамі сівізны нячэсаныя, ускудлачаныя, сінія вочы, як глыбокія калодзежы. У іх сум. Цяпер можна сказаць, пасля працяглага маўчання гаворыць ён. Зброю нехта забраў. І яму засыпаў, але не немцы. Ім я не аддаў.
Нехта яшчэ ведаў, апрача мяне і камандзіра. Міця ўздрыгвае. Таямніца раскрытая, разам з тым існуе. Але ад таго, што ён ёй валодае не Аўсянік, а нехта другі невядомы? Радасна. Хто ён, той невядомы? Чаму так упарта маўчаў Аўсянік? Мог жа раней сказаць? Мы глупства зрабілі, працягвае Аўсянік. Тыя, што з лесу прыйшлі. Трэба было давер у немцаў займець, прыкінуцца, хітрыць, на службу да іх пайсці, надзець воўчую шкуру. З ваўкамі іначай нельга. Няхай бы нас здраднікамі называлі. Гэта змылася б. Але за тое, што-небудзь зрабілі б, а так паказвалі дулю ў кішэні. Зашыліся ў шчыліны, як прусакі. Байкот аб'явілі службе. Калі ўжо трапіў у гаўно, не ціліўкай. Героі, пакутнікі за савецкую ўладу. Ой, недарэчна. Нібы немцу гэтым згрозіш. Ён паўсвету скруціў і дазволу ні ў кога не пытаўся. Пахапалі ўсіх, як шчанюкоў. Цяпер махай кулакамі. Нечакана Аўсянік кідаецца да акна, хапаецца абедзвюма рукамі за пруты кратаў. Настя! Настя! Крычыць, што ёсць моцы, не клапоцячыся аб тым, што пачуюць канваіры і вартаўнікі ў калідоры. З гурту жанчын, якіх вядуць па двары, вырываецца адна, нізенькая ў белай хусцінцы, узняўшы рукі, як крыллі, бяжыць да акна. На пярэймы паліцай груба штурхае, жанчына падае, Аўсянік б'е кулаком па шыбах, звініць, падаючы разбітае шкло. Сволачы! Здраднікі, на вісельню ўсіх! Жанчын, штурхаючы ў спіны прыкладамі, гоняць назад у памяшканне. Нізенькую, гэта Аўсянікава жонка, падхапілі пад рукі. Яна вырываецца, крычыць, расчыняюцца дзверы. У камеры двое рослых жандараў. Выходзь! Правая рука Аўсяніка па локаць у крыві. Кроў капае на разлезлыя чаравікі, на падлогу. На хвіліну ён запыняецца, абводзіць патухшым позіркам пакой, хрыпла, амаль шэптам вымаўляе: «Прашчайце, таварышы!» Грукаюць дзверы. На калідоры гучныя чоткія крокі жандараў. Пад акном, трушчачы ботамі шкло, топчацца паліцай. Зазірае ў пакой, твар мясісты, чырвоны, нос як дуля праз зубы цэдзіць. Заварушыліся клопы! Праз разбітыя шыбіны ў пакой струменіць свежае паветра. У Міці кружыцца галава. Здаецца, ён плыве. Плыве разам з ім усё: пакой, таполя пад акном, школьны двор. Настаўнік сядзіць побач, чамусьці шэпча: сарваўся, нервы. Хоць усё адно. Пеця спалоханы маўкліва ціснецца да маці, закрываючы вочы. У насцярожанай цішыні пакутліва бягуць хвіліны. Раздзел 14. Міця ляжыць, спіць і не спіць, набягае хваля паўсна, паўтрызнення перад вачамі, імкліва змяняючыся знаёмыя малюнкі, зімняя дарога ў полі, кусты ў пушыстай мярэжы інею,
Белы іскрысты снег, бель рэжа вочы, потым снег нечакана сінее, сіні. Па дарозе ідзе чалавек. Постаць яго знаёмая, але твару не відаць, ад гэтага страшна, дрыжыкі пранізваюць цела, чалавек нешта крычыць, але слоў нельга разабраць, потым выразна даносіцца Міцева прозвішча «Птах». Неяк горлам нібы чалавека душаць. Міця адкрывае вочы, дзверы камеры расчынены, у іх праёме немец, высокі ў жоўтай сарочцы з расхлістаным каўняром. «Птах, выходзь!» Міця, яшчэ паўсонны, выскаквае на калідор куляй, немец глядзіць нездаволена і паказвае рукой на галаву. «Шапка!» даходзіць да свядомасці. Заходзіць назад у камеру, бярэ з ложка кепку, на твары настаўніка збянтэжанасць. «Прашчайце, таварыш!» гаворыць Міця не сваім, чужым голасам. Па калідору ідзе, як у тумане, заплятаюцца ногі, мінаюць настаўніцкую. Немец чамусьці крочыць наперадзе, адчыняе дзверы з надпісам «Канцылярыя». Міцю оставляе аднаго, ў пакоі галасы, гучна крычыць жанчына: «Не вінавата, паночку, што ўсё гэта азначае?» Потым дзверы расчыняюцца, жанчына выходзіць з пакоя, кіруецца да выхада адна, на твары слёзы і усмешка. Міця ў канцылярыі. За сталом афіцэр, які дапытваў. На Міцю не глядзіць, гартае кнігу. Той самы касенькі перакладчык побач ля стала. Немец штосьці злосна гаворыць. «Ты вінен», перадае касенькі. «Меў дружба з бандытам, ходзіў да нього, але тебе не страляем, teraz вину забываем. Другі раз, не?» Гарачая, радасная хваля захліствае грудзі, падступае да горла. «Я не ведаў, што ён бандыт», адказвае Міця і здзіўляецца са свайго голасу. Ён шчыры, праўдзівы. Касенькі гаворыць па-нямецку, злосна гаворыць сам афіцэр, потым зноў ён: «Ты не мусіш дружыць з бандытамі, мусіш чэсна работаць. Другі раз смерць, зразумеў? Я не вінаваты». Афіцэр нецярпліва махае рукой, перакладчык удакладняе: «Ідź да мамкі, прędzej, bo jest дружба з бандытам. Видел? Co jest tutaj?» Міця ў калідоры, ідзе да выхада. Там паліцай, які спакойна яго прапускае. На вуліцы надвячорак, доўгія цені ад дрэў парканаў. Ходзяць людзі, цішыня, спакой. Шалёная радасць распірае грудзі. Ён жывы! Будзе жыць! Мінуў школьную агароджу, пад нагамі пясок, крыпучыя дошкі тратуара. Всё, што навокал Міця нібы пазнае нанава. Клуб, чарада таполя, у скверыку трыбуна з абадранымі дошкамі. Як кругом хораша, ціха. Мільгае думка пра камеру, пра Сергея. Але яна не заглушае радасці, якая бушуе ў грудях. Ён жывы, будзе жыць. Міця адчувае сябе пераможцам. Хоць яго і не катавалі. Галоўнае, не спалохаўся, яго не зламалі і не зломяць. Проста трэба быць разумнейшым. Ён зрабіў пакуль мала, але зробіць больш, будзе змагацца. Радасць безмежная, бездумная, эгоістычная.
Так у першую хвіліну адчувае сябе баец, які, бегучы в атаку, пераскочыўшы небяспечны рубеж, радуецца, што куля мінула яго. Ён жывы, будзе жыць. Іван Лобік, Вілюга, Шура, з работы ён адпрасіўся, хаваюцца ў старога Бондара. Дзедава сядзіба за чыгункай воддаль ад шляху паміж мястэчкам і вёскай Кавенькі. 4 вялізныя дубы стаяць на гэтай сядзібе, выдзяляючы яе як востраў сярод жытнёвага поля. Дзед ваяваў і ў імперыялістычную вайну, і ў грамадзянскую. На вайне ў яго 4 дарослых сыноў, з якіх 1 камбрыг, але стары не страціў жвавасці, рухавасці. Цяпер ходзіць у разведку мястэчка. Хлопцам прыйшлося расказаць дзеду свае тайны. У Вілюгі на другі дзень пасля арышту Сергея быў вобыск. Трэслі ў хаце ў хляве. Ні ў Шуры, ні ў Лобіка вобыскаў не было. Такія звесткі прынёс дзед. Лобік кіпяціцца, абвінавачваючы Вілюгу. Ясна, басняк выдаў, гаварылі ж вам, папярэджвалі, не звязвайцеся. Што вы пра яго ведалі? Старшы лейтенант, адэсіт. Вось табе адэсіт. Цяпер Лобік асцярожны. Да дзеда перабраўся ў той жа вечар, калі падклалі міну. Разбіты 3 вагоны, пашкоджан паравоз, забіта некалькі немцаў. Вілюга не тоіць разгубленасць. У дадатак да таго, што яго шукаюць немцы, яму і павестка ў Германію. Людскімі жыццямі ў гэтыя дні распараджаюцца 2 установы, якія проста не ўзгаднілі паміж сабой сваёй дзейнасці. Жандармерыя хоча Вілюгу арыштаваць, цывільная ўлада паслаць у Германію. Хлопцы сядзяць у хляве на вышках, паўзмрок, душна. Праз шчыліну ў сцяне прабіваецца сонечны прамень. Але ўражанне такое, што на дварэ ноч. На шляху ён не так далёка ад дзедавай сядзібы, крыкі, лямант. Дзяўчаты хлопцаў з вёсак вязуць на станцыю для адпраўкі ў Германію. Там эшалон 40 вагонаў. На першы погляд ясна, што рабіць. Меці ў тайнік ведаюць. Там урэзак і вінтоўка, дамоўлена з вясны. Зброю забірае той, каму ў мястэчку аставацца болей нельга. Але нельга ісці ў лес. Нічога не ведаючы пра лёс Сергея, Міці. За Міколу спакойныя. Ужо з месяц ён не ў мястэчку, а ў ахове шпаларэзнага завода, які немцы наладзілі на месцы былой пільні непадалёк ад вёскі Грамы, дзе некалі Мікола настаўнічаў. Нядаўна быў, прынёс навіны. Пра знаёмую настаўніцу звязаўся з дэсантнікамі. Перадалі міну, якую трэба падкласці пад лакамабіль. Міна фабрычная, з гадзіннікавым механізмам. У поўдзень Вілюга саскаквае з вышак. Схаджу ў разведку, пранюхаю, што дома. Схопяць, пабярэджвае Лобік, пачакай, пашлём дзеда. Я жытам, агародамі, праз гадзіну буду тут. Мінула гадзіна, 2, 3. Вілюгі няма. Канчаецца ўсялякае цярпенне. Я пайду, падхопліваецца Шура. Гэтак здохнуць можна. Лобік устае са свайго логавішча. І я з табой. Ідуць сцежкай праз жытнёвае поле, ўжо вечарэе. Насустрач жанчына ў чырвонай паркалёвай хустцы.
скочылі ў жыта, стаіліся. Трэба яшчэ перайсці асушанае балота. Траву на ім пакасіліся, там прыбітая дажджом копы. За балотам агароды, густы кіяшнік, бульба. Пачакай мяне тут, просіць Шура, адводзячы позірк у бок. Не абавязкова абодвум лезці ў петлю. Ты на большым падазрэнні, у цябе збіраліся. Лобік астаўся, Шура пайшоў. Па балоце ідзе, не згінаючыся, хавацца некуды. Пераскочыў калектар, агародам разорай падабраўся да плятня, за якім шырокі вілюгаў двор, на двары ціха. Ніякіх слядоў пагрому, стаіўся, чакае. Рыпнуўшы дзвярамі сенечак, выйшла вілюгава маці. «Тётка!» Не вылазячы з засады, паклікаў Шура. «Падыдзіце сюды!» Жанчына ўздрыгнула, памкнулася было шуснуць назад у сенечкі, але, відаць, пазнаўшы Шура, ў голас пытнілася. «Не бойцеся, тётка!» — заве Шура. «Сюды падыдзіце!» Падышла, спляснула руками. «Это ты, Шурка! Ой, Боже, што робіцца? Туляецеся, бадзяецеся, як зладзеі! Дзе Базыль, тётка? Дзе ж ён можа быць, дзеткі? Пайшоў на станцыю, у Германію ехаць. А што ж рабіць? Нас жа, калі ўцячэ ў лес, усіх пастраляюць!» Крыўда, горыч поўняць Шуравы грудзі. Базыль гучней за ўсіх выхваляўся, здаваўся самым смелым, а тут нават не папярэдзіўшы таварышаў, рашыўся сам. Болей Шура хавацца не можа. Выскаквае з-за плятня, ідзе праз двор на вуліцы ціха, падымаючы густы шэры пыл, вяртаецца з поля статак, нехта, гакаючы калуном, сячэ дровы. Ля паварота на станцыі Шура спатыкае Грышу Цукара, таго самага, які летась замест прыёмніка пахваліўся пустой коробкай. Цукар ідзе, абвешаны слупалазнымі прычындаламі, працуе на пошце. «Што чуваць?» — пытае Шура. «А што пачуеш? Людзей столькі расстралялі, і вунь на станцыі ў Германію забіраюць нашых. Добра, што мы з табой на работу ўладкаваліся. А то паехалі б як міленькія». Станцыя як вялізны цыганскі табор. На запасным пуці доўгі эшалон з пульманаўскіх вагонаў. Сядзяць у вагонах, і ля вагонаў тут жа на насыпе гараць кастры, сноўдаюць паліцаі, не местачковыя, найбольш незнаёмыя з навакольных вёсак. Разам з сынамі і дочкамі прыехалі маткі, бацькі, праводзяць дзяцей у далёкую, страшную дарогу. Бегаюць ля вагонаў старасты са спісамі ў руках, выгукваюць прозвішчы. В адным вагоне рыпае гармонік, відаць, падпіўшы, спяваюць хлопцы. Маладыя, Шуравага ўзросту, твары бледныя, змізарнелыя, абнімаючы дачку, гучна літая маці. Лямант, плач, крыкі, мітусня. Шура хоча пабачыцца з вілюгам. Прайшоўшы 2 разы ўзбоч эшалона, разумее, што не знойдзем. Базыль у шматгалосым тлуме, як іголка ў стозе сена. Відаць, наўмысна зашыўся, а? Не вытыркае носа. Ахоплены самотай, роспачу, пабрыў прэч. На душы пустата. Хлопцаў расстралялі, свідруе думка. Было 6, асталося 3. Ды як далей будзе? Базыль не здарма, уцякае, адчувае, што нашкодзіў.
Ля паваротнага круга на запасным пуці стаяць здвоеныя паравозы пад парамі. Шура зазірнуў будку пярэдняга, нікога, задняга пуста. Думка нарадзілася імгненна. Такога выпадку болей не будзе. Калі перакінуць стрэлку ля штабеля шпал, прамая дарога на торфазаводскую ветку, калі я перашыта да палавіны да моста, мост узарваны. Думка працуе чотка, дакладна. Калі бег да стрэлкі пераводзіў яе, стараючыся не выклікаць нічыйго падазрэння, вяртаўся паскораным крокам назад да паравоза, не думаў ні пра Лобіка, ні пра сястру, якую, не папярэдзіўшы, пакідае у галаве адно: хутчэй бы. Ускочыў па прыступках у будку і рвануў ручку рэверса, націснуў на рэгулятар, чуў, як дзіка скрыгатнулі рэйкі, балюча стукнуўся спіной і патыліцай аб заднюю сцетку блудкі. Паравоз з месца ўзяў ледзь на поўны ход. Шалёная, помслівая радасць захліснула грудзі, не помнячы сябе, і рвануў гудок. Не чуў ні крыкаў, ні бязладнай страляніны там, ззаду на станцыі. Міця вярнуўся ў будку над вячоркам. Дома лагодная сцішанасць. Сядзяць, размаўляюць упоцемку, агню не запальваюць, ні бацька, ні маці не дакараюць. Міця расказвае з неахвотай, збольшага, але не дапытваюцца. Ведае ўжо ўсё пра Вілюгу, Шуру, Шнапса, пра вобыск, які быў у будцы. Драгуна не кранулі. Выйшаў апоўначы на двор, спаць у душнай будцы не хочацца. Ноч месячная, светлая, рыпнуў дзвярамі хлява. І тут здалося, што на агародзе побач з пудзелам, якое паставілі ад вераб'ёў, у ячмені мільганула чорная постаць. Стараючыся не выдаць сябе, зайшоў у хлеў, зачыніў дзверы, прынік вокам да шчыліны ў сцяне. Так і ёсць. У ячмені з процілеглага канца ад пераезда чалавек. Падняў галаву, агледзеўся, зноў схаваўся. Галоўнае, не баіцца вартавога, які на пераездзе. Ясна, шпік. Міця лёг на сена, задумаўся. Зусім па-інакшаму уяўляецца вызваленне з турмы. Чакаюць гасцей. Выпусцілі, як прыманку. Не самкнуў вачэй да світання. У турме спаў, дома не можа. Раніцай, не выспаўшыся, як на паказ, выйшаў на пераезд. Немец паставы акінуў Міцю здзіўленым позіркам, адвярнуўся. Стаяў на пераездзе, нібы нанава пазнаючы навакольныя мясціны. Лагчынка, паросшая кустамі, там расстралялі Шнапса. Пясчаны шлях, жытнёвае поле, сасна на выпаленым сонцам грудку. Всяго гэтага ён мог не ўбачыць, але жыве. Бачыць, радасць усплывае зноў. Не можа яе заглушыць нават успамін пра шпіка. Шпік сядзеў ноччу. Цяпер Міця адчувае, яго няма. Ёсць поле, на якім даспявае жыта. Буяе ярына, светлы летні ранак, чыстае, насычанае пахамі траў зямлі паветра. Сінее ўдалечыні асмужаны лес, з кустоў на дрот перапырхваюць птушкі. Гудзенне матораў парушае спакой раніцы. На шляху 3 нямецкія аўтамашыны
тупымі радыятарамі і шырокімі ёмістымі кузавамі. Па краях кузава, шчацініўшыся аўтаматамі і вінтоўкамі, шчыльнай сцяной стаяць немцы і паліцэйскія. Машыны прайшлі далей за кусты, і тут усё стала ясна. Апошні грузавік раптам спыніўся, немцы і паліцэйскія, якія дагэтуль сядзелі ў кузаве, саскочылі, грымнула некалькі вінтовачных стрэлаў, застракатала аўтаматная чарга. Міця не ўлавіў моманту, калі з грузавіка саскочылі двое. Аднаго ўбачыў забітым, чалавек у чорнай сародцы ляжыць ускрай канавы, выцягнуўшы рукі. Постаць другога мільгнула на загоне спалавелага жыта. Чалавек бяжыць да кустоў ускрай поля, па ім страляюць, адразу знік з вачэй, можа, паранілі ці забілі, а можа, папоўз. Немцы і паліцаі ім болей не цікавяцца. Укінулі ў кузаў, узяўшы за рукі і ногі забітага, ускочылі самі. І тады Міця ўбачыў, што кузаў поўны людзей. Яны сядзяць на дне, маўклівыя, шэрымі тварамі. Калі апошні грузавік падыходзіў да бярозавага гайка, данесліся аўтаматныя чэргі. Расстрэльвалі тых з пярэдніх дзвюх машын. Падаспела апошняя, і зноў цішыню парушыла стракатня аўтаматаў і гучныя адзіночныя стрэлы з вінтовак. Всё скончылася хутка, хвілін за 20. Вадейка расказваў сон, пранізвае смутная думка. Дакладна ўсё так, як цяпер наяве. Але ўцёк не ён. Міця ўздрыгнуў, адчуўшы на сабе чужы позірк. Парывіста павярнуўся, крокаў за 5 ля парэнчаў пераезда, тоўсты немец-салдат глядзіць на яго. Загаварыў, задыхаючыся, блытаючы нямецкія словы з польскімі. Нацый. Гітлер есть дьявол, Герман не wszystko нацыі, не przyjeźdź до нацыі. Азіраецца, рукі дрыжаць, на твары страх, нянавісць, нямая просьба, каб ён, Міця, паверыў. Ноц не ходзі, тутай шпек, шпіён. Павярнуўся, пакалыхваючыся мажным станам, рушыў на другі бок пераезда. Міця не верыць вушам. Немец папярэджвае, гаворыць пра шпіка, першы немец, якога можна не лічыць ворагам. Пра людзей, якіх нядаўна расстралялі, не думае. Наогул смерць пакуты ўспрымае як звычайная. Паснедаўшы, ідзе ў агарод, у ячмень, да месца, дзе стаіць пудзіла, распятая на паламаных граблях, напханая саломай, зношаная бацькава сарочка. Ячмень амаль не прымяты. Але горка недакуркаў сведчыць, што шпік тут сядзеў. Адсюль відаць двор і ўсе падыходы, курыў шпік не цыгареты, а самасад. Не надта плацяць яму. Шпік прыходзіў яшчэ 3 ночы. 4 кучкі недакуркаў з самасаду. На 4-й дзень завітаў Мікола. Павязка на рукаве пінжака, на плячы вінтоўка, казырае немцу паставому. Мікола з Міцем ідуць жытамі сцежкай да мястэчка. Праз гадзіну я паеду, гаворыць Мікола, хвалюючыся, прыйшоў сказаць: заўтра разгром у Кавеньках, я падслухаў. Старасту збіраюцца арыштаваць, ніхто з Кавенек не паехаў у Германію, нібыта ўсе захварэлі. Міця думае пра драгуна, як перадаць драгуну. Ісці самому рызыкоўна, гаворыць другое. Адзін хлопец са мной сядзеў з грамоў.
Стараста Гнятко яго выдаў. Прасіў адпомсціць старасту. Мікола хмурнее, развітваецца. Ну, я пайшоў. Дома Міця бярэ дзярушку, касу. Ідзе праз пераезд у жыты. Пачынаецца ўжо жніво. Кавенькі ад будкі бліжэй, чым па шляху. Варта мінуць поле, кустоўе, а там і вёска, відаць, у траве скачуць конікі. Пырскаюць з-пад ног, нібы нехта сыпле жменяй зерня. Неба сіняе, спакойнае. Убіўшыся ў кусты, Міця хавае дзярушку, ідзе з касой, стараецца ні аб чым не думаць. На вуліцы ў кавеньках бязлюдна. На полі людзей таксама не відаць. Мінуўшы некалькі хат, заходзіць у першыя расчыненыя вароты. Двор зарос муравой, конскім шчаўем. З-пад паветкі вылазіць стары, тоўсты чалавек з ускудлачанымі валасамі. Дзе тут жыве стараста? Я стараста. Здзіўляючыся са свайго спакою, Міця расказвае. Стараста ні аб чым не распытвае. Чухае патыліцу, уздыхае. Заляглі ў бульбе насупраць былога калгаснага двара. Дарога як на далоні. Далей ралістая груша, асушаныя тарфянікі, ззаду метраў за 200 алешнік. Адступаць ёсць куды. Шэлег ляжыць побач з Якубоўскім. Галава перабінтавана, вочы ўваліліся, чорныя ямкі. Ляжаць доўга, з ночы. Прагналі статак. Услед за каровамі авечкі кінуліся было ў бульбу, але, пачуўшы людзей, забляяўшы, адхлынулі назад на дарогу. Сонца паднялося высока, паліць спіны, галовы. Прайшлі 3 кабеты з сярпамі. У адной за плячамі лубяная калыска. Праехала фурманка. Конь вялізны, вайсковы. Сялянскія калёсы маленькія, як цацачныя. Не магу сабе дараваць, выдыхае Шэлег. Сам уцёк. А дзеці, жонка. Трэба было з зімы падумаць. Мог жа адвезці ў бярэзнікі, там цешча. Якубоўскі маўчыць, жуе травіну. Любіла фікусы. Чуть падрастуць, прадаваць трэба. 5 разоў пераязджалі. Прыехалі. Паспрабуй, вырві. Колькі ляжаць яшчэ не ведаюць, няма адчування часу. Сонца над галавой. Самы поўдзень. У бульбяніку горкі атрутны пах. Млосна цягне на рвоту. Якубоўскі здзіўлена разглядае зялёныя шарыкі на бульбоўніку. Ніколі раней не бачыў. На дарозе шэры слуп пылу. Якубоўскі прыўзнімаецца, імчаць 2 легкавыя, без аховы, без паліцыі. Не баяцца. Кавенькі ў гарнізона пад носам. На паўголасу каманда. Велюжыч. Першая машына. Батура. Другая. Гатоўсць. Некалькі імгненняў цішыня. І калі насупраць калгаснага двара паяўляецца чорны лакіраваны бенц, раздаецца гучны нястройны залп. Другі, трэці. Раз за разам раскаціста бухаюць гранаты. Партызаны выскакваюць з бульбоўніку, у іх перакошаныя чорныя твары, раскрытыя раты.
Страляюць на бягу. Першая машына праехала метраў 30, спынілася, дыміцца. Другая стала як укопаная, але страляюць па абедзвюх, рашэцяць кулямі. У адказ ні стрэлу. У першай машыне расчыняюцца дверцы, і на дарогу, як куль з мукой, вывальваецца нехта ў скураной тужурцы ў хромавых ботах, паўзе ракам у бульбоўнік, даганяюць, б'юць прыкладам па галаве. У апошняй машыне на бакавым шкле густыя зоркі прабоін. Звесіўшы галаву на баранку руля, хрыпіць шафёр. Другі жандар са срэбнымі пагонамі, зморшчаным старэчым тварам, падае на дарогу, як толькі дверцы адчынілі. Попалася акула! Сам Швальбе! Плешчынскага сцапалі! Адрывіста бухаюць стрэлы. Шафёр з першай машыны не паліцай, цывільны. Мітусня ля забітых, абразаюць кабуры, шараць па кішэнях. Плешчынскага, сутуленага, закрываўленым тварам, трымаюць за рукі двое. Падбягае з пісталетам Якубоўскі. Сям'ю Шэлега расстралялі? Маўкліва ківае галавой. Азяркову? Адварочвае твар, на губах пена. Якубоўскі нецярпліва махае рукой. Двое партызан хапаюць Плешчынскага, вядуць у алешнік. На дарозе, як падпаленыя копы, палаюць машыны. І Міколы няма. Там ля грамоў, дзе ён ахоўваў шпаларэзны завод, здарылася незразумелае. Перададзеная дэсантнікамі міна ўзарвалася ў руках, калі Мікола падкладваў яе пад лакамабіль. Лобік жыве ў дзеда. Шура, скінуўшы пад адхон паравозы, знік. Вінтоўку ўзяў з міцевага тайніка. Сувязным будзе Лобік. Ён пойдзе ўладкоўвацца на чыгунку. Міцю там рабіць нечага. Быў Міця ў драгуна, той загадаў да часу прымоўкнуць. Сюзанна папраўляецца. Твар у яе бледны, празрысты, як стэарынавая свечка. З мястэчка карнікі расстралялі болей за 500 людзей. Цалкам вынішчаны сем'і Шэлега, Азярковай, настаўніка Вадейкі. Фронт набліжаецца да Волгі, кубанскіх стэпаў. У Міці такі настрой, як у тую восень, калі толькі прыйшлі немцы. Памагае па гаспадарцы, жне ячмень, абівае снапы. Нібы развітваючыся з мясцінай, дзе прайшло жыццё, прыходзіць пад сасну. Яно зялёная, паважна спакойная. Усплывае ў памяці вядомы верш, які напісалі немец Гейне і рускі Лермонтов. На севере диком стоит одиноко. Чаму сосна марыць аб пальме, і чаму ад гэтых радкоў хочацца плакаць? Можа, сосна родная сястра пальме? Некалі, тысячагоддзі назад, шумелі тут трапічныя лясы. Потым насунуўся ляднік, усё жывое замерла, але не загінула. Першай у наступ пайшла сасна. Можа, это тая самая пальма, толькі баронячыся ад холаду, ад слоты, змяніла шырокае лісце на зялёныя іголкі і ўсё адно засталася прыгожай.
Кнігі, якія чытаў Міця, многа сказалі пра чалавека. Але не ўсё. Чалавек можа падняцца яшчэ вышэй. Хіба назавеш проста гераізмам тое, калі за радзіму людзі аддаюць не толькі сваё жыццё, але і жыццё родных, блізкіх. Ведаюць, што іх чакае, і аддаюць. Гэта той высокі парог, пра які не напісана ў старых добрых кнігах. Але і нізкім можа быць чалавек. Такім нізкім, як і ў далёкія часы стэпавых набегаў. Дык у чым жа сэнс верша пра сасну, напісанага двума вялікімі паэтамі? Можа, ў тым, што всё адолее чалавек, адолее і будзе жыць. Ніколі не перастане марыць, змагацца за лепшыя сонечныя дні, за прыгажосць. У гэтым аснова жыцця. На чыгунцы трывожна. На 40-кіламетровым прасцягу ад Гарбылёў да мястэчка штоноч выбухі. Немцы раз-пораз пускаюць ракеты, страляюць, каб заспакоіць сябе. Сцяпан Птах рад, што хутка пакіне службу, будку, дагледзець хату і ўсё. За які-небудзь месяц ён гэта зробіць. Дзень спякотны, млосны, не варухнецца на дрэве ліст, вакол жоўтае паспелае жыта. Ідзе па палатне, пастуквае малатком па стыках. З адхону злосны голас: «Ідзі сюды!» Азіраецца, з кустоў настаўлены на яго рулі вінтовак. На чыгунцы нікога. Кулём скатваецца з насыпу в адхон, дужыя рукі выхопліваюць гаечныя ключы. Не ўздумай толькі крычаць. Чуе ўзбуджаны шэпт: «Нямецкі вартаўнік!» Сцяпан расплюшчвае вочы, і ад страху здзіўлення па целе паўсуць мурашкі. Проста ў твар яму дыша чорны, потны Іван Гусоўскі, шафёр, крыва ўсміхаецца. Вось і сустрэліся, дзядзька Сцяпан. Ды не дрыжы ты, не бойся, не зачэпім. Пашкадуйце мяне, хлопчыкі. У мяне сям'я, дзеці. Не бойся, гавораць табе. Зробім, што трэба. Там на насыпе двое. Грымяць ключамі, развінчваючы рэйкі. Хвіліны, якія ляжыць пад адхонам, здаліся Сцяпану доўгімі. Цела пакрылася халодным потам. Азіраецца. У кустах чалавек 8, твары злосныя, зацятыя, не адыдуць, пакуль не зробяць свайго. Разумее, што ўсё скончана. Таго жыцця, якое было, пра якое думаў, не будзе. Неяк адразу спакайнее. Прыходзіць поўная яснасць. У памяці ўсплывае ноч, калі палілі вербічы. Размова на ганку з сынам. У тых на насыпе не клеіцца. Колькі часу прайшло, не могуць развінціць рэйкі. Вось-вось появяцца немцы. Сцяпан Птах торгае Івана за рукаў. Я сам пайду. Хутчэй будзе. Іван глядзіць здзіўлена, ківае галавой.
Птах кошкай каўзануўся па насыпе, дрыжачымі рукамі выхапіў ключ, тых дваіх як вадой змыла. На чыгунцы пакуль нікога. Развінціў адзін шуруп, другі, з адхону кінулі вяровачны жмут, здагадаўся адразу, выбіўшы болт, перахапіў рэйку вяроўкай, разматваючы за сабой жмут, кінуўся на адхон у кусты. Пот залівае вочы, сонца вялікае, як расплаўленае, яго не відаць. Перад крывой пачуўся гул цягніка.